Частка третья. Раздел першы. Калі паснедалі, мачыха не загадала Ганне, як звычайна, прыбраць са стала, не ўсхапілася і сама. Сядзела заклапочаная, нават нібы больш, як заўсёды, важная, чагосьці чакала. Але бацька маўчаў, глядзеў на край стала, не бачачы ні стала, ні мачыхі, нікога. Бацька заклапочана думаў. Заклапочанасць і нейкая асаблівая сур'ёзнасць, важнасць была на тварах усіх дарослых чарнушкаў. Яна кінулася ў вочы нават Хведьку, які вылез з-за стала, надзіва ціха знік з хаты так, што яго ніхто і не заўважыў. У юноў сушаных нізак 10 будзе, падумаў нарэшце ўголас бацька. Хунты 3 ці набярэцца, сказала мачыха. Усё-такі грошы, чарнушка пашкадаваў. Грыбы сушаныя, я ты год кажуць, не ў цане. Чарніць можна. Прося гаварыла, той раз іх вельмі куплялі. 2 нейкія купцы з самога Мозыра прыязджалі. Картоплю на бровары бяруць, толькі што грэц яго дзешаво. Трасцу ім. Лепей у нароўлю з'ездзі, а ў нароўлі не тое. Там да грошай насыплюць. Насыпаць не насыплюць, а болей дадуць. Дадуць, спадзявайся. Бацька пашкадаваў. Кабанчык малаваты шчэ. Месяцы б шчэ 3 пакарміць. І цяліца. На 1 дзень не хопіць. У мэн змелюць усё, як да стала дападуць. У голасе мачыхі чуўся страх. Карова добрая була б. Па тым, як гаварылі яны пра кабанчыка і цялушку, Ганна здагадалася, што рэзаць іх дамовіліся ўжо раней, можа, учора ўночы, калі яна была на двары. Цяпер бацька проста адгукнуўся на ранейшую гаворку. Як у прорву ядзяць, не магла стрымацца мачыха. То ж на змове нахадных. Сколькі расходу далі? Куды толькі, здаецца, падзелася? Ведамо, чужое. Все ласы на чужыя каўбасы. Разорыць нас вяселле тае. Толькі ж і паддавацца вельмі сарамата. Зять такі. Бацька не адгукнуўся на гэта. Думаў аб нечым затоена заклапочана. Ужо сабраўшыся выходзіць, сказаў мачысе: ты масла збі к нядзелі, колькі можна. Мо з яго толк будзе? Саб'ю. Гаворка аб тым, як узбіцца на капейку, што трэба зрабіць к вяселлю, зноў пайшла, калі сышліся абедаць. Цяпер у чарнушкаў, здавалася, усе толькі і думалі і меркавалі, што аб недалёкім вяселлі, якое унесла ў хату столькі рознага клопату. Прыбіраючы са стала посуд, Ганна чула, як мачыха бедавала. Колькі трэба ўсяго: смажанага, прэжанага, мяса, сала, яечні, каржоў, коржыкаў, аладак. Гарэлкі кеп нагнаць. Завод цэлы трэба. Гарэлкі будзе. Я таго добра нараблю, наробіш. Глядзі, кеп міліцынер не нарабіў табе. Як наскочыць шабета, будзе табе гарэлка. Не наскочыць. Не дурны ён, будзе цяпер каля тваёй восеці ацірацца. Ён не дурны. І я таксама. У такую глушыну апарат за пратору, што сам Міця ляснік грэц яго не знойдзе. Міця ляснік, горкі куранёўскі п'яніца, ведаў усе патаемныя схованкі самагоншчыкаў. Дзе б хто не гнаў, Міця знаходзіў, заяўляўся глынуць першаку. На 100 вёрст чую, дзе самагонкаю пахне, выхваляўся ляснік. Не кажы гоп, не пераскочыўшы, сказала мачыха бацьку. Потым параіла: пляшкі 2 гарадской? Калі хто чужы, бывае, прыткнецца. Вып'е і нашай. Цяпер паноў няма. А што самагонка? Што яе не нагоніш? Бацька не даў мачысе пярэчыць. Трэба падумаць, як.
маладую нашу прыбраць. Ён паглядзеў на Ганну, якая пры гэтых словах перастала выціраць стол. Чаго тут думаць? Адзенем? Перад жаніхом сорам не будзе. Жаніх жаніхом, айке перад самімі сорам не было. І перад людзьмі, кеп і адзета, і абута была як трэба. Што купіць, пашыць? Трэба падумаць. Спадніцу новую справіць трэба. Паддзёўку пашыць. Паддзёўку можна з таго, што я летась наткала, са свайго можна, і на спадніцу што ўзяць, не купляючы. Спадніцу няхай са свайго, а на кохту купіць трэба, горача абазвалася Ганна. Еш кохта, чырвоная аж заглядзецца. Дак працерлася на локці, латаная, самі ж знаеце. Кохту трэба новую, крамную. Няхай. Трэба, дак трэба, я што? Я хіба супроць? Хіба я не хочу, каб як найлепей, яна ж таксама сказаць, маё дзіця. Я толькі, каб расходу меней, расход расходам, а кохту трэба новую. Трэба, дак трэба. Можна і чаравікі новыя справіць, і хустку. Хустку, дак, канешне, купіць трэба. І не абы якую, а кашаміравую з кветкамі. Хустку трэба, а чаравікі добрыя і тыя, што ад маткі засталіся. Шчэ і дзецям будзе, якіх народзіць. Чаравікі добрыя, лепшых і не трэба. Ганна кінула позірк на бацьку. У Нохіма надысь перкаль бачыла белы, дзяшовы? Дак і купім яго. І годлі занясем пашыць. От толькі картоплі прадаць ды на кірмаш з'ездзіць, кеп капейка була. Гэтым спрэчка пра кофту і скончылася. Праз дзень Чарнушка завёз воз бульбы аж за Прыпяць у нароўлю, а ў нядзелю стаў выпраўляцца ўжо ў Юравічы на кірмаш. Ён устаў яшчэ да ўсходу позняга, ў гэту пору сонца, запрог коня каля павеці, вынес адну за адною дзве звязаныя авечкі, прывязаў у задку воза да ручак. Калі пад'ехаў да хаты, жонка пачала з Ганнай зносіць і ладаваць у возе тое, што было падрыхтавана на кірмаш. Нізкі сушаных грыбоў, уюны, густа начапляныя на дубцы, лутавая коробачка з сухімі чарніцамі, гаршчок з маслам, усё клалі ў сена, загортвалі, рыхтавалі к дарозе. Чарнушка ўнёс прыгрэбніка мех бульбы, уладкаваў задку. От можна і выпраўляцца, сказаў бацька і стаў адвязваць лейцы. Мачыха павярнулася к Хведьку, які хмурна сачыў з ганка за ладункам к дарозе. Яго не хацелі браць, пакідалі дома аднаго за вартаўніка і гаспадара. Да глядзіш, кеп з хаты нікуды, і ў хату нікога чужога, зачыніся і не пускай, і барані Бог з вугольчыкамі балувацца. Не буду. Хведька ледзь стрымліваўся, каб не заплакаць. Да знаюся, дабра не чакай, шкуру спушчу. Мачыха загадала напаследак: ідзі ў хату і зачыніся. Хведька неахвотна, расчаравана падаўся ў сенцы. Ехалі ўтраіх, ззаду на коўдры бацька і мачыха, спераду, звесіўшы ногі цераз драбінку, Ганна. Конь цераз сяло бег трушком, парыпваў гужамі, калёсы часта і дробна сакаталі на мёрзлай зямлі. На вуліцы было цёмна, толькі дзе-нідзе цьмяна, варухліва выглядвалі вокны. Гэта былі водсветы ад агню ў печах. За сялом абхапіў іх з усіх бакоў адзін змрок. Цёмная дарога, цёмнае поле, чорныя паскі лесу, якія каля балота падышлі ў сутыч, сціснулі з двух бакоў і не выпускалі да самых алешнікаў. Дажджоў яшчэ не было, і цераз падсохлую за лета дарогу за няскончанай грэбляй перабіраліся без асаблівага страху. На алешніцкім полі змрок стаў паволі радзець, адыходзіць, а калі выбраліся на шлях, пакацілі між радоў згалелых рослых бяроз, няяркае і негарачае сонца зачырванела ўжо ў дымным
як бы туманным небе. Базар, мабуть, будзе непаганы, прамовіў бацька, бачачы, што калёсы на Юравічы цягнуцца і наперадзе, і ззаду. Паганы ці непаганы, будзе відно, калі паедзем дадому, асцярожна зазначыла жонка. Неўзабаве ўехалі ў лес, невялічкі і голы, але цудоўна прыгожы нават у гэтую пару, нібы спрачаючыся адзін з адным, уздымалі высока ў неба, магутна раскідвалі ў бакі крывое голле, сілкі, дубы і вязы. «Унь там наша поле было, за перавельскімі кругамі», — сказала мачыха. Ад лесу пачыналася ўжо глінішчанскае поле. «Зямля тут, мабуть, не тое, што ў нас», — параўняў. «Такой у куранях і каля цагельні няма». Ганна бачыла, што ў лесе там і тут тырчалі шырокія жылістыя пні, круглыя вярхі якіх былі чорныя, шэрыя, белаватыя і зусім белыя, свежыя. І ёй стала шкада. Столькі тут высечана ўжо гэтых дубоў і вязаў. Лес быў рэдкі, між дрэваў за недалёкім узлескам добра віднелася куп'істае балота. За ляском зноў ціха, задуменна шумелі бясконцыя рады бяроз, тужліва, загадкава гаманілі правады, яны гулі ўвесь час, і калі збоку адыходзіла дарога на глінішчы, і калі мяняліся вузенькія шэрыя дзе-нідзе весела падзялёныя рунню палоскі, мусіць, ад гэтай загадкавасці і тужлівасці гулу правадоў Ганне рабілася таксама. Тужліва станавілася шкада чагосьці вельмі добрага, дарагога, што, здавалася, назаўжды адыходзіла з дарогай. Калі праехалі рудую грэбельку над вадавіцкім балотам, шлях пачаў паволі ўздымацца, і неўзабаве не так ужо і далёка забялела Юравіцкая цэркаўка. Цэркаўка гэта, як звычайна, абудзіла ў Ганне чулую, бесклапотную згадку пра маленства. Даўно-даўно дробненькай дзяўчынкаю убачыла яе ўпершыню. Убачыла быццам незвычайнае, недасяжнае, дзівоснае. І з той пары, хоць ужо вырасла, пасталела кожны раз, як убачыць зноў. Той дзіўна чулы ўспамін, нібы зноў вяртае чароўнасць маленства. Тады першы раз таксама ехалі на кірмаш. Які цудоўны быў ён ёй, той кірмаш. Царква, спуск з Юравіцкай гары, якая здавалася высачэзнай, страхотнай, радасць, што нарэшце спусціліся, што конь не панёс, вір столькіх людзей на плошчы, салодкая боязь застацца адной без бацькоў, згубіцца. А вакол цуды цудныя, хусткі адна за другую, прыгажэйшыя каснікі, белыя булкі, пернікі, абаранкі. Адзін абаранак прынёс ёй бацька. Яна толькі трошкі паспытала і схавала за пазуху. Шкада было адразу застацца без такога дзіва. Царква ўсё набліжалася, вось падышла ўжо горка-гарбок, курган з бурай някошанай травой і маладымі дубкамі. Бацька, праязджаючы паўз курган, як і раней, кожны раз казаў: «Разбойнік ляжыць, асілак. Першы на ўвесь свет быў, казалі. Людзей перавёў. 1 мільён». Мачыха трывожна перахрысцілася. У дарозе, далёка ад дому, яна заўсёды прыкметна гублялася, мякчэла і ціха, лёгка прызнавала бацькаву сілу і ўладу. За курганам, за полем, перарэзаным крывымі маршчынамі яроў, абчэпленым там і тут кучарамі кустоў, купкамі дрэў, узвышша адчувалася, спадала ў нявідную шырозную лагчыну. Сіняя града з чорнай істужкай лесу ўздымалася за лагчынай у далёкай, прытуманенай смугою далечы. Ганна стала ўзірацца в сіняватую смугу перад градою, выглядваць жаданую ясную паску, якая іншы раз на момант выблісквала з-за ўзвышша. Яна ўбачыла гэты цуд у той далёкі дзень, калі першы раз ехала тут. «Што е то?» — здзіўлена шмарганула яна бацьку за рукаў. Бацька абыякава павёў позіркаў. «А,
Рэчка, Припять. Ганна аж ускочила. Припять? Припять. Рака-казка, легенда. И на той раз и засталася легендою загадкавая Припять. Бліснула на міг прамяністаю паскай і знікла, колькі не ўглядалася Ганна, не паказвалася зноў. Як тады Ганне цяпер захацелася зноў убачыць знаёмую вясёлую паску, але ракі не было відаць, затуманеная далеч хавала яе. Каля царквы бацька суняў коня, і ўсе злезлі з воза. Пачынаўся той самы калісьці такі страшны спуск у мястэчка. Як заўсёды бацька адчапіў вяроўку з задка калёс, прывязаў кола за спіцу да галавашкі, каб яно не круцілася. Беручы коня за абродь, загадаў жанчынам: «Паддзержвайце калёсы». Ён пайшоў наперадзе, трымаючы за кілзанага коня за абродь так, што конь як мог задзіраў галаву, шчэрыўся жоўтымі зубамі, аж прысядаў на заднія ногі, прыпыняючы калёсы, што наязджалі на яго. Дарога была мёрзлая, гліняная са жвірам, і нерухомы жалезны вобад кола, які цёрся аб яе, аж вішчаў. Ён пакідаў за сабой роўную бліскучую стужку з белымі меткамі на каменьчыках. Супакойваў бацька коня. Што гэта была за дарога незвычайная, дзіўная, непадобная на ўсе іншыя дарогі ў балотнай старане. Паволі паварочваючы, яна ішла ўніз і ўніз, абрэзаная з бакоў двума глыбокімі раўчукамі, па якіх дажджлівымі днямі раўлі патокі вады. Разам з тым, як дарога спадала глыбей і глыбей, абапал яе раслі горы з размытымі дажджом берагамі, з дрэвамі, што віслі, выстаўляючы карэнне, уздымаючыся горы ўсё больш і больш затулялі неба, здавалася, падпіралі яго, і кусты і дрэвы, што раскідвалі галіны свае, як крылы, як бы збіраючыся паляцець, былі ўжо не на зямлі, а на небе. Над самай высокай стромай гары тырчаў з пяску вялізны аблізаны камень, гатовы кожны момант рынуцца ўніз. І Ганне стала жудасна, што калі ён цяпер. Але камень і на гэты раз не зваліўся. Як толькі праехалі пад ім, выглянула ў роступе гор крывая чарада местачковых хат, што сыходзілі з прыгорка, абступалі вуліцу. Дапаўшы да раўнейшага месца, непадалёк ад драўлянага дома на два паверхі, у якім была воласць, бацька зноў спыніў коня, адвязаў кола, і далей паехалі ўжо на возе, з выгляду строгія, важныя, а ў душы нясмелыя, занепакоеныя. Не сваё сяло, горад вялікі, чужына, якай належыць, коня бацька сцебануў, пагнаў трушком. Уз'ехаўшы на брук галоўнай вуліцы, калёсы пакаціліся са страшэнным грукатам і ляскатам, пакуль не ўткнуліся ў чаргу вазоў, што цягнуліся к рыначнай плошчы. На плошчы, акружанай драўлянымі каменнымі будынкамі, крамамі і крамкамі юравіцкіх гандляровай кааперацыі, было ўжо даволі густа вазоў і людзей. Людзі варушыліся, хадзілі, і вазы ў гэтым людскім возеры, здавалася, танулі, паказваючы адно дзе-нідзе задраныя аглоблі ды конскія галовы. Чарнушкі ўехалі ў гэтую мітусню, як у неспакойнае шырокае разводдзе. Справа, злева, наперадзе іх былі цяпер людзі. Людзі маладыя, пажылыя, зусім старыя, жанчыны і мужчыны, адусіль абкружалі іх світы, кажухі, каптаны, шапкі, апаноўваў шматгалосы гоман, бэльканне авечак, парасячы віск. Чарнушка, узняўшыся на коленцы, выглядзеўшы вольнае зручнае месца, пакрыкваючы на тых, што лез пад коня, стаў паволі праціскацца з Ганнай, з мачыхай, з авечкамі, з усім сваім скарбам на возе да прыпынку. Калі воз спыніўся, мачыха сказала, што стаяць тут нядобра. Не на віду, сюды мала хто і падыдзе, але Чарнушка заявіў на гэта: каму трэба, той і ў чорта за пазухай знойдзе, і, не раздумваючы, пачаў распрагаць коня. От, скажы ты, саранча людзі
Не стала спрачацца, мірна паскардзілася мачыха. Усюды захопяць дзе лепей. Ніколі не ўправіўся за імі. Яна зірнула на авечак. Тыя ціха ляжалі сабе ў задку воза, ужо даўно звыкшыся з прывязкаю, страціўшы якую-небудзь надзею вырвацца на волю, толькі вушамі ўздрыгвалі пры блізкіх воклічах. «Выкапай все, што ў сене, да раскладзі на коўдры», — сказала мачыха Ганне, абтрэсваючы з андарака травінкі. «А я пайду, колькі што каштуе, дазнаюся». Пакуль Ганна ладавала на коўдры гаршчок з маслам, нізкі грыбоў, сушаныя ўюны, мачыха вярнулася расчараваная. «Дзешава ўсё, дзешава, даром, можна сказаць, хочуць». Нейкі час усе ўтраіх стаялі моўчкі, сачылі за тымі, хто падыходзіў блізка, глядзеў на іх дабро, сачылі па-рознаму. Ганна амаль абыякава, сумна, затоена, бацька спакойна, час ад часу папраўляючы сена, якое цягнуў мяккімі губамі конь. Мачыха ж проста лавіла позіркі, нецярпліва маліла: «Вось гэты, вось гэты». Але як на злосць, падышоўшы, амаль ніхто нават не пытаўся пра цану. Прабяжыць вачыма па коўдры і адыдзе, як бы багацей які, як бы яму нічога не трэба. А калі запытаецца, то толькі так, для прыліку, бо сам нават не прыгледзіцца добра, кідае позіркам ужо далей. «От табе і добры базар», — не ўтрывала мачыха. Яна, каб не тырчаць попусту, стала прыбіраць каля авечак. «Е, то ще не базар», — пераканана прамовіў Чарнушка. «Базар ще будзе. Купцы самыя ще чай дома п'юць». Народу і праўда прыбывала, плошча запаўнялася вазамі, людзьмі, все гусцей і гусцей, станавілася ўсё цясней, рос шум, гоман, крыкі. Зусім блізка, каля суседняга воза, сталі таргаваць карову. Жанчына, завязаная зрэбным шматцём замест хусткі, і мужчына у абношанай, абадранай свіце, напэўна, муж і жонка. Нясмела, неяк падазрона аглядвалі, абгладжвалі, мацалі рудую рагулю, недаверле слухалі другіх жанчын і мужчыну, якія расхвальвалі свой скарб. Хваленне гэтае было, відаць, не толькі не ўлагоджвала купцоў, але нават павялічвала іх недавер'е. Яны слухалі і прыглядваліся да кароў усё з большай падазронасцю, а неўзабаве адступілі і зусім. Пабраліся між людзей пра нешта шэпчучыся. Неўзабаве яны з той жа недаверлівасцю, прыдзірлівасцю разглядвалі, мацалі другую карову. Купцоў снавала ўсё больш і больш, шукалі, пыталіся, таргаваліся, ішлі далей, руху, гоману было хоць адбаўляй, але гандаль ішоў вельмі скупа, ва ўсякім разе тут, дзе стаялі Чарнушкі са сваім возам. Усе прыглядаліся, пыталіся, і амаль ніхто не купляў. Ні Ганну, ні бацьку такое становішча ніколі не здзіўляла. Яны былі самі такія ж, як людзі, што снавалі перад імі, не кіткія, разважлівыя палішукі, ледь не кожны з якіх 100 разоў прыцэніцца, перш чым купіць. І чаго тут было здзіўляцца, калі прадаўцоў так многа, а грошай у купцоў лічаныя капейкі. Не здзіўлялася і мачыха, толькі ж вельмі сумна было стаяць ёй ды чакаць попусту. І, нудзячыся, пакутуючы, злуючыся, яна як бы не магла ўжо бачыць, што чакае попусту. Марнее не адна, што так жа марнеюць амаль усе. Бачыла добра яна толькі воз, які нібы знарок тырчаў перад вачыма, і на якім завабліва чырванелі гаршкі, макатры, міскі. Ёй так трэба добры гаршчок, і хоць бы 2 міскі. Трэба купіць не купіш, не бяруць нічога. Пакуль тут прадасі што-небудзь, ніводнага не застанецца. Трэба ж такое, там як на ліха ціснуцца жанкі, круцяць перад сабою ёй недаступную чырвань гаршкоў, быццам дражняць. «Застануцца», — абыякава сказаў Чарнушка. «Не етыя, дак другія». Мачыха не магла ўтрымацца. Швэндаюцца, о, разявы, толькі з панталыку збіваюць другіх.
Тут хіба дабрацца з-за іх купцу? Дабярэцца, калі паявіцца. Дабярэцца, а не. Мачыха не верыла і нават тады, калі купец гэты нарэшце падышоў, хоць чула, што ён не разявака, што пытаецца, пачым у юны не так сабе купіць хоча. Яна ведала, у юноў блізка не прадаюць. Заламала паўрубля за нізку. Купец здзівіўся. Паўрубля? А што ж? Дорага, можа? Яна прамовіла так, нібы гаварыла, ды ці павернецца язык у каго-небудзь сказаць такое, а сама са страхам сачыла, ці хоць не напалохаўся, не збіраецца адступіцца. Стараючыся не выпусціць, заспяшалася мякка і лагодна. Вы ж паглядзіце, колькі іх тут у адной нізцы. Бачыце, колькі? Я і палічыць не палічу. Столькі за цэлы дзень не набярэш. Яны ж як забярэцца ў тван, который і капай, пакуль вукапаеш. Тут жа мяса таго толькі, што яны сушаныя, а мяса якое, то не якая там смярдзючая рыба. Уюн! Уюн-то уюн. Купец яўна збіраўся адыходзіць. Мачыха бачыла гэта, надзея гатова была вось-вось прапасці. Чарнушчыха з адчаем падалася да купца. Ну, добра, дорого. А вы скажыце сваю цану. По 19. По 19? Дык я ж вам і так, можна сказаць, за нішто аддавала. Мачыце зноў трапіўся на вочы воз з гаршчкамі. Ну, няхай, бярыце, колькі штук. Ён браў усе 10 нізак. Хопіць, мабыць, і на гаршчок, і на 2 міскі. Павінна хапіць. Ешце на здароўе. Ледь чалавек адышоў, затульваючы нізкі рукавом паліто, мачыха, сціснуўшы грошы ў кулаку, хутчэй заспяшалася да воза з гаршкамі і міскамі. Яшчэ, здаецца, не позна, не ўсё прададзена, толькі хутчэй трэба, ўжо зусім мала астаецца, а жанчыны ідуць і ідуць. Яна вярнулася назад, паспакайнелая, шчаслівая. От, прыдбала. Мачыха пазваніла па гаршку, сухімі костачкамі пальцаў паслухала. Гамоняць, як званы. Посуд дабрэнны, толькі што дарагавізна. Абгарнуўшы міскі і гаршчок сенам, укладвала іх у возе так, каб, барані Бог, не разбіліся. Ці каб не ўкраў які-небудзь лайдак злодзей, якіх тут бадзяецца процьма. Калі зноў пачала выглядваць купцоў, заўважыла неспадзявана. У натоўпе паявіўся Яўхім. Ён ішоў з Ларыонам павольна, штурхаючыся, з папяроскай на губе, паглядваў на ўсіх з задаволенай, задзірлівай усмешачкай. Эх вы, людзі, мурашкі мітуслівыя, драбяза. П'яны? Ці так проста шмялеў, малады, багаты, удалы. Всё, даецца, абы захацеў. Зачапіць, мабыць, захочацца каго-небудзь, каб паказаць, які ён. Мачыха замахала яму рукой. Яўхімко! Ён заўважыў чарнушкаў. Пайшоў да іх. Ну, як торг? Голасна, зухавата запытаўся Яўхім, акідваючы позіркам тое, што ляжала на возе. Ды вы тут з авечкамі няўрокам баіцеся разлучыцца? Ён зарагатаў. Не бяруць авечак грэць яго, спакойна сказаў Чарнушка. І не глядзяць, Яўхімко. А мы думалі, што разлучыцца баіцеся, падтрымаў Яўхіма Ларыон. Ён як бы чакаў, што і Ганна засмяецца на жарт, але ў той нават кончыкі губ не варухнуліся. Яўхім стрымаў рогат, глядзеў ужо весела. Да кажаце, авечкі прадаеце. Дак чаго ж іх не купляюць? Купцоў унь колькі. Ат, купцы, сказаў. Разявакі то, Яўхімка, не купцы. Разявакі, а і купцы. Трэба толькі ўмець знайсці іх. Ды і зачапіць на кручок. Зачэпіш іх. Яўхім раптам адарваў прыклееную цыгарку, кінуў пад ногі, рашуча сказаў прыяцелю. Ларыон, трэба купцоў знайсці на авечак. Ну, калі трэба, дак хадзем.
Зірнуўшы на Ганну, Яўхім спрытна павярнуўся і ўрэзаўся ў натоўп. Каршуковым позіркам азірнуўся, пашукаў, штурхаючыся, адціскаючы ў бок тых, хто трапляўся на дарозе, рушыў за Ларывонам, які верна дыбаў след у мітусню між вазоў. На іх адварочваліся, лаялі іх, а яны не азіраліся. Вось прысталі да адной групкі людзей, паслухалі, да другой прыблізіліся, вярнуліся з гарадскім чалавекам у кароткай паддзёвачцы, з заечым каўняром і ў пальчатках, спачатку ўдвух, купец і Ларывон. Яўхім падышоў толькі пасля таго, як чалавек паглядзеў авечак і стаў прыцэньвацца. Падышоў нібы незнаёмы, падміргнуўшы чарнушкам, каб маўчалі, сур'ёзна, голасна запытаўся: «Чые авечкі?» Ларывон адказаў: «Ды, тут уже я купец». Яўхім грубавата штурхануў чалавека, як бы адціскаючы яго: «Мала што я. Мы паглядзім, хто лепшы купец». Ён зірнуў на чарнушку: «Вашы авечкі?» «Мае». «Не лезь», як бы зазлаваў Ларывон. «Тут ужо є купец, ён першы прыйшоў, яго чарга першая. Не сунься, чуеш? Не замінай. Першы, ды горшы, ён год таргавацца будзе». Яўхім, здавалася, хацеў, чтоб не было перахапіць авечак. Ён нават палез рукой пад паддзёўку, як бы хочучы дастаць грошы, але калі скоса зірнуў на купца, убачыў расчаравана. Той і не думаў хапацца браць авечак. Аддаваў сваё права Яўхіму, не спрачаючыся, нават ахвотна. «Не зачапілі», – падумаў Яўхім. Не ўдалася гэта выдумка і з другім купцом, якога прывёў Ларывон, і толькі трэці, задзірысты кірпаносы вясковы хлопец у расшпіленым шынялі, калі Яўхім нахабна ўлез у яго гаворку з чарнушкам, абурана загарэўся: «Авечак я напытаў». Мала што напытаў. Напытаў, не купіў. Яўхім палез к чарнушку: «Пачым прадаяце?» Хлопец раззлаваны адрэзаў: «Я бяру авечак». Ён ашалела выхапіў з кішэні гімнастёркі кашалёк, стаў адлічваць акуратна згорнутыя рублі, важкія медзякі, рукі яго з крывымі неспакойнымі пальцамі непаслухмяна дрыжалі. «Дзешава прадалі», – пашкадаваў Яўхім у голас. «Я болей даў бы». Ён падміргнуў Ганне, якая сачыла за ўсім дзіўна сумна, і адышоў, быццам бы незадаволены. Аднак, як толькі хлопец у шынялі, ведучы ўжо сваіх авечак, адышоў ад чарнушкі, ён вярнуўся да воза, гарэзна, голасна зарагатаў: «Ха-ха-ха! Все-таки адзін папаўся!» Мачыха, павесялелая, амаль шчаслівая, глянула на яго з захапленнем. «Ой! Вось жа малайчына! Зух! От дзякуй табе, Яўхімко! Выручыў ты нас, выратаваў проста, бо мы б тут да вечара пратырчалі б, і то ці збылі б». «Глядзець ніхто не хацеў», – згодна адгукнуўся Ганнін бацька. Яўхім адказаў сціпла: «От, чаго тут дзякуваць? Як чужому ўсё адно. Свае ж цяпер сказаць. Адна сям'я». «Свае, праўда, Яўхімко». Яўхім закаханымі вачыма зірнуў на Ганну. «Дак мо, пройдзем, паглядзім, дзе што робіцца». Ідзіце, ідзіце», – ахвотна падтрымала яго мачыха. Ганна не пярэчыла, не толькі таму, што нявесце недобра было б пярэчыць жаніху, свайму будучаму гаспадару, але і таму, што даўно хацелася ёй у людскую мітусню, якая, здавалася, таіла ў сабе столькі цікавага. Стоячы каля воза, яна бачыла так мала, ды і стаянне гэта надакучыла да ліха. «Гануля», – бацька адазваў яе ў бок, цішком, як вялікі дарунак, даў скамечаны потны рубель. «Можа, захочаш купіць што-небудзь?» Ганна падзякавала, загарнула паперку ў насоўку, пад аховай двух сваіх дужых хлопцаў, рушыла к другім вазам у мітусню і гоман людскіх натоўпаў. Першы час побач з Яўхімам чула яна сябе няёмка.
як бы не дзяўчына ўжо, нявольная жонка яго. Але няёмкасць гэта неўзабаве прыціхла, адышла. Увагу, думкі яе захапілі відовішчы кірмашу. Вось дзед стаіць, абапёршыся на воз, мабыць, чужы, стаіць, нібы дрэмля. На плячах дзеда вісне нізка звычайных лазовых лапцяў, здаецца, не прадаў ні аднаго, а колькі корпаўся з імі, як, пэўна, натаміўся, цягнучыся сюды старымі нагамі. Жанчына таксама немаладая, хваравітая, трымае на руках ношаную, пафарбаваную лушпайкамі цыбулі зрэбную сарочку. Яшчэ адна за возам са скруткам палатна. Хлапчанё бялявае, з насцярожанымі дзікаватымі вачыма, прадае шапку-кубанку. Скураны верх яе вышмараваны да белага. «Украў?» — падскочыў раптам да яго Яўхім. «Сам ты украў! А от зараз праверым, от зараз у міліцыю! Ззаві!» Хлапчук глядзеў адважна. Потым, неспадзеўкі, яны і варухнуцца не ўправіліся, мільх і знік між вазоў і людзей. «От шпана!» — пакруціў галавою Яўхім, рагочучы з адабрэннем. «Як верабей! З дзядома, мабуць!» Яўхім і цяпер ішоў, штурхаючыся, весела, задзірыста пакрыкваючы, каб расчысціць дарогу, там і тут спыняўся каля вазоў, каля людзей, якія прадавалі, разглядаў жывёлу і тавар, быццам прыцэньваўся. «Цётка, пачом шкілета етаго прадаеш?» — запытаў ён, паказваючы на карову, што задуменна жавала сена. Карова была як карова, не вельмі і худая, і цётка пакрыўдзілася. «Сам ты шкілет, байструк салдацкі!» «Я не байструк, цётка, у мяне і тато, і матка є. От яны знаюць!» Яўхім кіўнуў на Ганну і Ларывона. Ларывон пацвердзіў: «Е! От чуеце, а пра шкілет я так, смешкамі, а вы ўжо і ругацца. Хіба ж я не бачу, што карова ў вас хоть на выстаўку. Малака, мабуть, дае, заліцца!» Жанчына глянула недаверліва, прамаўчала, але Яўхім не адступіўся, вельмі сур'ёзна, дзелавіта запытаў: «Дак пачым жа прадаяце?» Жанчына завагалася. 30. Як аддаць? Дорого. Яўхім аж губы падціснуў. «Столькі заламала! А ты? Сколькі б даў?» «І бясплатно не ўзяў бы такую здыхляціну!» Ён зарагатаў проста ў вочы ашалелай жанчыне і пайшоў сабе далей. Ларывон падаўся ўслед, таксама душачыся рогатам. «От упёк! Ай, от упёк дык упёк!» Толькі Ганна не смяялася. Ёй нават было шкада жанчыны. «Нашто табе ето?» — сказала яна Яўхіму з дакорам. «А чаго ж не пасмяяцца? Дзе і пасмяяцца, як не тут?» Дурэючы, ён ціха заспяваў: «Мы на гора ўсім буржуям міравы пажар раздуем, міравы пажар крыві, Господі, благослови!» Яму, відаць, гэтая песенька здавалася пацешнаю, як і Ларывону, які гудзеў за ім. Ганна ж быццам і не чула іх гарэзнага спеву, поўнячыся ўся адчуваннем вялікага чалавечага віру. «Цабры, цабры кому, цабры новыя, асінавыя, сасновыя, дзешкі, бочкі, дзешкі, дзешкі, дзешкі! Абады кому, на 100 гадоў ездзіць, дзецям і внукам хопіць! Пацвінка прадаю, нядорого, пацвінка, можна карміць, можна забіць! Рыба свежая сягоння з рэчкі, толькі што вылавілі, дзёгаць, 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 рыба, рыба, рыба!» Всё было дзіўна перамешана. Вазы, каля якіх драмалі пакорліва і сумна падласы і рагулі, ціснуліся з вазамі, на якіх бялелі цабры і бочкі.
Наравістыя бараны, неспакойныя свінні варушыліся між вазоў з лазовымі каробкамі, кашамі і кошыкамі, коламі, абадамі. Мяшаліся галасы, беднае жывёльнае зборышча ўплятала ў людскі гоман, рыканне, іржанне, бэльканне, рохканне, прарэзлівы візг. «Казу! Казу прадаю! Каму казу трэба?» — крычаў нехта. «А дзеўкі няма!» — зарагатаў Ларыон. «Мне б дзеўку! Венікі, венікі, бярозавыя венікі, хоць хату падмесці, хоць памыцца!» Чаго тут толькі няма. І граблі, і зубы ў граблі, і нават лаза, верчыкі лазы на лапці. Всё, што можна і няможна, сцягнулі людзі сюды, каб прадаць. А гораць капейку памяняць на нешта. І колькі ж іх, гэтых людзей, колькі клопатаў, жаданняў, надзей ходзіць, гамоніць, кліча і з гэтага боку Прыпяці, і з другога зарэчнага. Тым, якія за ракой цераз вялікую ваду перабірацца прыйшлося, перад паромам выстойваць, лодкі шукаць, а ўсё ж прабіліся, сышліся з гэтым берагам, зліліся ў адным гаманлівым разліве на Юравіцкай плошчы. «Ёмкі, качэргі, не трэба?» — таямніча запытаўся дзядзька з абсмаленым вусам, мусіць, каваль. «Не трэба. Не жаніўся яшчэ», — адмахнуўся Яўхім. За кавалёвым возам ціснуліся цікаўныя. Чародка гарачых цыганоў абкружыла дзядзьку, які трымаў порсткага жарэбчыка. Цыганы наперабой аглядвалі, абмацвалі коня, так жа наперабой лаялі яго, пагардліва паказвалі на яго калені, тыцкалі пальцамі ў капыты. Яны крычалі так дружна, што цяжка было зразумець словы. Гаспадар, вялізны, нязграбны, слухаў іх моўчкі, як бы не чуў. І цыганоў гэта злавала, яны насядалі яшчэ гарачэй. Дробны, цагляна-чырвоны, старэйшы, відаць, між іх і раз, і другі. Хвацка працягваў руку, чакаў, што той падасць сваю на згоду. Але селянін усё стаяў, як глухі. З натоўпу вакол сыпаліся падчэпістыя воклічы, чуўся рогат. Цыганы ж не заўважалі нікога, толькі старэйшы азірнуўся, тыцнуў пагардліва пальцам на селяніна, просячы ў людзей падтрымкі сабе, потым плюнуў і рушыў прэч, ведучы і ўсю хэўру. «Вазьмі мяне!» — крыкнуў Ларыон, і цыган, не разумеючы, спыніўся. «За жарабца вазьмі! Да сваёй, да цыганкі!» Цыган штосьці сказаў па-свойму і пайшоў далей пад крыкі, рогат натоўпу. Мінуўшы натоўп, падышлі да вазоў, над адным з якіх тырчала фанерная шыльда. «Камуна — росквіт жыцця». Хоць прадавалі тут бульбу, капусту і яблыкі, пабадзяліся між вазоў, паглядзелі ўсё з асаблівай цікавасцю. Пра камуну хадзіла столькі гаворак. «Капуста ўрадзіла», — сказала здзіўлена Ганна, любуючыся вялізным лабастым качаном. «Зямля ў іх не наша, панскую забралі, як масло, зямля», — растлумачыў Яўхім. Чалавек у ватоўцы, абветраны, заплупленым носам, ухмыльнуўся з-за воза. «Зямля панская, ды капусты такой у пана не было». «Такой, можа, і не было», — згадзіўся, здавалася, Яўхім. «Дак була не такая, лепшая». «Не было, ні лепшай, ні такой», — зноў ухмыльнуўся чалавек у ватоўцы. Яўхіма усмешка гэта чамусьці ўзлавала. «Канешне, не было. Ваш пан быў дурны, як лапаць, а вы разумныя. І вам Бог камунаўскі памагаў. Кажуць, у камунаўцаў таксама Бог є, і яму кожны дзень моляцца». Ларыон зарагатаў. Ганна таксама засмяялася, гледзячы мімаволі на капусту. «Ну і качаны ж! Є, канешне, Бог, а як жа, не без Бога. Всё, кажуць, ад Бога». «А, — узрадаваўся Ларыон, — а як яго завуць, вашага Бога? Па-партейнаму? Карло Маркс? Навука завуць яго. Агратэхніка. Абрацехніка.
Як жанчыну, ці што? Ларыон хацеў яшчэ штосьці сказаць гарэзнае, але, зірнуўшы на Яўхіма, які не думаў смяяцца, перамаўчаў. Ерунда! Агратэхніка ваша ета, зямля, от што Бог. Е зямля добрая, так і ўсё будзе. А качаны етыя выраслі ў нас, між іншым сказаць, і не на зямлі. Чалавек ухмыльнуўся яшчэ хітрэй. На балоце. Ганна не поверила. На яком балоце? На звычайным, на дрыгве, у якой коні тапіліся, асушылі, от, калі ласка. Качаны. Ганна зірнула на чалавека, смяецца, напэўна, байкі гаворыць, але той не смяяўся, трымаўся так, нібы ўсё праўда. Як бы хочучы дазнацца, праўду ці няпраўду, сказаў чалавек у ватоўцы, взяла на рукі качан, узважыла, важкі ж які, памацала, не качан, а дзіва, і на балоце, падумаць. Яўхім взяў яе за локаць, пазваў, адыходзячы кінуў чалавеку. Прыязджайце к нам, капусту садзіць, у нас балото вялікае. Ларыон засмяяўся. За камунаўскімі вазамі яны наткнуліся на будачку, збітую з дошчак, над якой на чырвоным палатне былі намаляваны дзве рукі ў поціску і надпіс «Горад і вёска, злучымся». Ніжэй палатна была прыбіта шыльдачка «Саўгас, шлях да камунізма». У ларку прадавалі мяса. Сек і важыў мяса малады хударлявы хлопец у белым халаце. Усе трое, убачыўшы гэты халат, сталі, як доктар, не ўтрываў Ларыон. Як усё адно ў бальніцы якой. Яўхім коса зірнуў на Ганну, працадзіў. Культура, шлях да камунізма. Яны былі ўжо з краю плошчы каля будынкаў, у якіх мясціліся крамы. Яўхім успомніў, як бацька даваў Ганне грошы, запытаў, табе, здаецца, купіць нешта трэба? Ат, дробязь розную, я потым змачхаю. І не хацелася, каб Яўхім стаяў, бачыў, як яна будзе выбіраць гузікі, аплічкі, інтымныя дзявочыя драбніцы. Ну так, можа, сюды зойдзем? Яўхім кіўнуў ёй і Ларывону на дзверы, па баках якіх на высокіх і вузкіх шыльдах былі намаляваны міскі, лыжкі, бутэлькі і чаркі. Шыльды былі вельмі падобныя на тыя, што віселі на дзвярах у шаўцоў і краўцоў, толькі што тут замест ботаў ды шапак красаваліся міскі і бутэлькі. Над аблезла-сінімі міскамі клубіліся шэрыя воблакі, чаркі таксама былі поўныя нечым шэрым. А што там рабіць нам? Запярэчыла Ганна. Ну, што? Тое, што і другія. Яўхім падміргнуў Ларыону. Ну, морсу вып'ем, сушыць нешта ў горле. Яўхім амаль сілком увёў Ганну ў памяшканне, у якім за столікамі сядзела нямала людзей, што пілі, елі, гаманілі. Яўхім знайшоў каля століка ў кутку два вольныя зашмальцаваныя табурэты, прынёс сабе яшчэ адзін і пайшоў к буфету. Пралезшы цераз чародку людзей, якія таўкліся там, ён пагаварыў аб нечым з тоўстым паголеным чалавекам, гаспадаром сталоўкі Ёселем, і вярнуўся да стала з 3 налітымі шклянкамі. «Ето нам!» Паставіў ён шклянкі з гарэлкаю сабе і Ларывону, потым урачыста панёс шклянку з віном Ганне. «А ето табе?» Ганна сказала, што піць ёй не хочацца. Хочацца, не хочацца, а трэба выпіць, калі ўгашчаюць. Ад угашчэння адказвацца не можна. Ён засмяяўся. Прывыкай, прыйдзецца яшчэ папіць. Хлапчук, Ёселев сын, прынёс хлеба, закускі, гуркоў, котлеты з патоўчанай бульбай. Сам Ёсель, рухавы, увішны, з чорнымі вясёлымі вачыма, падбег з талерачкай, на якой быў ружовы брусок нейкага печыва. Міргнуў Яўхіму, як знаёмаму. Калі ласка, для дамы, вам па заяўцы вашага кавалера. Ёсель паставіў талерачку. Яўхім, можа, яшчэ чаго трэба? Яўхім па-сяброўску ляпнуў Ёселя па плячы. Пакуль
хопіць я таго. Калі Ёсель адбег к буфету, Яўхім, задаволены, што можа ўразіць Ганну такою навінкай, прамовіў: «Пірожнае для жанчын шляхетных робіцца спецыяльна». Ганна паглядзела на нявіданы брусочак, зацікаўленая. Які ён на смак? З чаго яго зрабілі, чаму толькі для жанчын? Але запытацца стрымалася, гэта яе магло б прынізіць перад ім. Яўхім узняў шклянку, паднёс да Ганнінай: «Вып'ем, каб усё добра было». Ганна паспытала. Віно было прыемнае, салодкае, не тое, што куранёўская самагонка. Усё да дна напаўна яе Яўхім, калі яна намерылася паставіць шклянку, не пакідаць зла. Каб не спрачацца дарэмна, не выклікаць лішняй увагі да сябе тых, хто сядзеў побач, паслухалася, выпіла ўсё. «А цяпер от вазьмі каклетку ці гурка». Яўхім выдаваў сябе за гасціннага, клапатлівага гаспадара. Ад віна хутка стала цёпла і лёгка, хмарныя думкі зніклі. Не было ўжо ні шкадавання аб дарагім, што назаўсёды страціла, ні трывогі пра тое, як будзе далей. Взяла пірожнае, паспытала: «Аказваецца, салодкае, само нібы ў роце растае. Мабыць, з белай марымонскай мукі, з яйкамі і цукрам». «Мо, шчэ вып'ем?» — нахіліўся Яўхім. Яна рашуча захітала галавой. «Не», заспяшалася ўстаць. Калі выйшлі разам з ветлівым Ёселем, які правёў на ганак, прасіў не забываць дарогі к яму, кірмаш здаваўся вясёлым святам, і ўсё навокал выглядала бесклапотным, бесхмарным, святочным, і верылася ёй: будзе добра, будзе добра. Зноў патаўкліся трохі ў людской мітусні каля вазоў, гледзячы на дабро раскладзеныя на сене. Зайшлі в адну другую краму, якіх таксама ціснулася багата народу. Больш за ўсё, відаць, разявак. «Скажы, што табе хочацца купіць? Такое, каб даўно хацелася», — сказаў Яўхім, акідваючы вачыма палічкі, на якіх было раскладзена і развешана мноства ўсякіх прынад. Вядома, Яўхім не быў бы Яўхімам, каб у яго словах не пачула яна пахвальбы. «Магу што хочаш купіць». Але Ганна больш заўважыла цяпер тое, што яму хочацца зрабіць ёй добры дарунак. Яна бачыла, што яму вельмі хацелася, каб яна папрасіла. Ганна на міг завагалася, і ўсё штосьці стрымала яе. Нічога. Ганна адразу ж сабралася ісці з крама, але ён не пусціў. «Пастой! Няма чаго выдумляць. Не чужыеш? Ты не нагледзела». «Дак я нагледзеў». Яўхім крыкнуў прадаўцу: «Падайце хустку тую». Ён сам накінуў ёй хустку на плечы, падвёў к люстру, прыбітаму да сцяны. Якой неспакойнай здавалася Ганна хвіліну назад, але калі зірнула ў люстра, твар яе, смуглявыя, крыху выпкнутыя шчокі, заяснелі зачаравана. Якая квяцістая, якая вогненна яркая, цудоўная! Век такой хусткі не насіла. А акурат да твару, узрадаваны, таксама зачараваны, сказаў Яўхім. Ён задаволены пайшоў к прадаўцу. Жанчыны, якія стаялі за ёй, глядзелі з зайздрасцю, гаманілі, хвалілі. Добрая хустка да твару, нічога не скажаш. Ганна ж не магла вішнёвых воч сваіх адарваць ад люстра. Ашчасліўленая, замілаваная. Ці яна гэта? Такая незнаёмая, такая паглядная, такая... Штосьці раптам занепакоіла, штосьці нібы дакранулася да чулай шыі,
Дзіўна халодная і гарачая. Яна, не разумеючы, мімаволі павяла няцямным позіркам, і гарачая чырвань у момант заліла яе твар. Васіль! Калі ён увайшоў, ці, можа, быў ужо між людзей тады, калі яны з Яўхімам паявіліся, Ганна не ведала і не думала пра гэта. Яе ўсё поўніла неспадзяванае відовішча. Васіль! Яны глядзелі адзін на аднаго. Позіркі іх у люстры скрыжоўваліся. Толькі момант было гэта. Васіль знік з люстра. Гэтак раптоўна, як і паявіўся. Але хоць яго не было відно, яна не магла варухнуцца. Ён нібы скаваў яе. І, не бачачы яго, яна чула дзікаваты, важкі, разам з тым разгублены позірк з-пады лба, крыўду і роспач на яго самалюбных губах. Гарачынь, чырвань сораму ўсё не сыходзілі з яе твару. Якое недарэчнае было тое, што сказаў вярнуўшыся Яўхім. Ну, от и концы с концами. Видно, что невеста. Яе абразіў яго смех. Падарыў, а ўсё адно як сабе. Не з хаты, а ў хату. Ад гэтага смеху Ганне захацелася плакаць. Выходзячы з Яўхімам, яна падумала пра Васіля. Тут ён яшчэ ці пайшоў, але поўнае неперажытае хвалявання азірнуцца не пасмела. Быў Васіль ці не быў у краме, а ёй здавалася, што ён каля яе сочыць за ёй. На ганку, стараючыся не сустракацца позіркам з Яўхімам, яна сказала, што трэба ісці назад. Бацька і мачыха даўно зачакаліся. Хай прывыкаюць. Не столькі яшчэ чакаць прыйдзецца. Ён заўважыў, што яна спахмурнела, незразумела перайначылася, але распытваць не стаў. У яго быў па-ранейшаму бесклапотны настрой, непадатны для падазрэнняў ці якіх-небудзь непрыемных думак. Я дайду ўжо адна, сказала Ганна, калі ён трохі правёў яе. Яўхім не запярэчыў, не здзівіўся ці зрабіў выгляд, што не здзіўляецца, моўчкі адышоў. Яна была рада, што ён лёгка адстаў. Увесь час, пакуль стаяла з бацькамі каля воза, не сціхаў ёй успамін пра Васіля, пра яго паяўленне, пра яго позірк. Трэба ж, каб так здарылася. Думала, ўсё з ім кончана. Застаецца толькі забыць, і вось жа сустрэча гэтая. Як зачырванелася, не згарэла ледзь? Нібы скрадзеным злавілі. Застаўшыся адна, без Яўхіма і Васіля, яна старалася абдумаць усё, вярнуць сабе разважлівую яснасць. Не, ёй няма чаго саромецца. Всё, што было з Васілём, кончана. Проста не прывыкла яшчэ, але прывыкне. З задумак сваіх яна амаль не чула ні зайздрослівага мачышынага войкання, ой, якая хустка, ні бацькавага неспакою аб тым, што людзі ўжо раз'язджаюцца, а мех бульбы так і ляжыць. Бацька запрог коня, каб ехаць дамоў. Калі к ім падышла чарнявенькая, кволая дзяўчына ў кароценькім гарадскім паліто і шапачцы, запыталася, ці не маюць яны бульбы. Бацька так узрадаваўся гэтаму, што не стаў і таргавацца. Уже і не думаў, што купец знойдзецца. Як Бог паслаў на шчасце, дак хай і вам карысць будзе. Богам пасланы купец папрасіў, каб бульбу завезлі на кватэру. Калі ехалі, мачыха з вясковай гаварлівасцю паведаміла: грошы вельмі трэба, дачку ад замуж аддаём. Белы, нездаровы тварык дзяўчыны павярнуўся да Ганны. Віншую. Добры хлопец, мусіць? Да як сказаць, не гарбаты, не кульгавы, не горшы за другіх, здаецца. Добры, красивы, багаты, умяшалася мачыха. Яўхім Глушакоў. О, прамовіла дзяўчына далікатна, зірнула на Ганну пільнымі, дзіўна строгімі вачыма. Вы любіце яго? Ганна
Не адразу адказала, падумала. Худенькая, якая нібы нядужая. Вецер, здаецца, падніме і панясе як пушынку, а вочы такія строгія. Люблю ці не люблю? Ці ўсім, канешне, любіць выходзячы. Каб усе ішлі толькі тыя, што любяць, дак болей за палавіну ў дзеўках век сядзела б. І ўсё-такі, як жа жыць без кахання? А так і жывуць, сцерпіцца, злюбіцца, кажуць. Дзяўчына прамовіла, любуючыся і дзіўна спачуваючы. Вы такая прыгожая. За Яўхімам пражыве прыпяваючы, зноў умяшалася мачыха. Само шчасце сказаць, у рукі ёй прыйшло. Дзяўчына не адказала на гэта, запытала з той жа строгасцю. Хорошае сяло ў вас? Нічого. Грыбоў процьма, маліна, ягада всякая. Канешне, не тое, што глінішча, ўсё-такі нічого. Мачыха пацікавілася. А вы? Хто самі будзеце? Нешта не бачылі мы вас ніколі? Я ў Мозыры жыву, вучуся. А тут у дзядзькі ў гасцях. Строгія вочы памякчэлі. Настаўнічаць к вам от прыеду. На той год канчаю. У яе аказалася такая мілая усмешка, пяшчотная, з ямачкамі, і рот прыгожы, маленькі, добры. Прыязджайце, толькі школы ў нас няма. Пашкадаваў добры раток. Дзяўчына мачыха дазналася ўжо, што яе завуць Параска, прывяла воз на двор воласці. Сказала, што яна жыве тут, на першым паверсе, збоку двара. Ледзь толькі ўехалі, як на ганак выйшаў Апейка. І дзяўчына радасна крыкнула яму: «Ну, от я купіла!» Яна гарэзліва пахвалілася: «І нядорага!» Пакуль Чарнушка наматваў лейцы на ручку, Апейка паставіў мех і, прысеўшы, пачаў прыладжвацца плячыма, каб лаўчэй узяць на сябе. Чарнушка не чакаў такога, як-ніяк валасное начальство, няхай сабе і з простых людзей, паспрабаваў быў паправіць становішча. «Дайце ўжо я, каб не падарваліся з непрывычкі». «Не падарвуся», — адказаў Апейка, з натугай падымаючы мех. Чарнушка памог яму, ніякава пайшоў след, падтрымліваючы мех ззаду. Калі яны вярнуліся на ганак, Апейка гаварыў: «Дык вы з Куранёў, тот-то твар знаёмы. Картопля добра ўрадзіла?» «Картопля небагано, а жыта, можна сказаць, няма. Жытам з пшаніцай пагана ў нас у многіх сёлах. Цяжкая зімка будзе і вясна». «Ага», — успомніў Апейка, «тут у нас быў пад арыштам з Куранёў. Дрозд, здаецца, не, Дзяцел яго прозвішча». Ганна замерла, стала ўслухоўвацца. «Як ён жыве?» «А што? Нічога. Жыве сабе. Добра, сумленна жыве. Нічога, як усе». Ганна яшчэ не сцішыла хваляванне, якое выклікаў раптоўны напамінак пра Васіля, як з дому выбегла Параска, строга і сур'ёзна падала штосьці загорнутае ў газету. «Гэта вам ад мяне, к вяселлю». «Нічога другога няма, студэнтка, кніжка добрая». Яна схамянулася. «Чытаць вы ўмееце?» «Можна сказаць, не». Параска задумалася. «Што ж рабіць? Памог Чарнушка», — сказаў Ганне. «Бяры, ды дзякуй». Едучы назад, Ганна трымала ў руцэ кнігу, везла ў памяць апошні строгі і жаллівы дзявочы позірк. «Вы любіце яго? Як жа можна жыць, не любячы?» «А так і жывуць, многія жывуць», — быццам спрачалася яна са строгай наіўнай дзяўчынай. Яна ведала гэта, была пераканана, што так было і будзе, але калі згадвала, як хадзіла з Яўхімам, Васілёва паяўленне, на душу важка лажылася трывога. Клопаты.
Клопаты. На другую раніцу Чарнушка зноў выправіўся ў дарогу, цяпер ужо купляць Ганне на кофту. Дарога была недалёкая, хоць і даводзілася яшчэ ехаць у аб'езд, на прасткі пакуль толькі хадзілі. І гадзіны праз паўтары чарнушкавы калёсы круціліся ўжо ў Глінішчынскую вуліцу. Дом Нохіма стаяў каля краю сяла, на самым людным месцы, якое чамусьці называлася Коварат, і ў якім сыходзіліся канец вуліцы, дарога Залешнікаў і дарога на Юравіцкі шлях. Крама была ў прыбудоўцы да вялікага старога дома, і Чарнушка, прывязваючы каня к штакеціне, мімаволі адзначыў: «Перабраўся ўжо, багацее Нохім». Едучы нядаўна з Юравіч, Чарнушка убачыў, як клалі зруб прыбудоўкі, а вось ужо на табе крама, да і сам дом. Ці даўно з часоў польскай навалы стаяў пусты, без вокон, і сад за ім недагледжаны, абшарпаны, ці даўно туліўся. А вось на табе, як ні глянь, дык навіна, то крама ў доме, то паравік, то прыбудоўка, яблыні новыя, маладыя ў садзе. Багацее, хітры сабака. У краме, што пахла ўсярэдзіне свежым дрэвам, селядцамі і газаю, стаяў за прылаўкам старэйшы Нохімаў сын Іцка. Акрамя яго былі толькі двое глінішчынцаў, якія прыйшлі, мабыць, пагаманіць, бо купляць нічога не збіраліся. І Іцка адразу навастрыўся позіркам на Ганну і Чарнушку. Чарнушка па даўняй сваёй звычцы спярша пачаў браць розную драбязу, што дзешавей: 3 карабкі запалак, 5 фунтаў солі, 2 фунты мокрых, з едкім пахам селядцоў. Ён ужо намерыўся падступіцца да самага важнага і цяжкага, да самай вялікай траты, калі паявіўся і сам Нохім. «А, Чарнушка, здароў быў!» Радасна, як добрага знаёмага, прывітаў ён. Нохім ведаў амаль кожнага не толькі ў Глінішчах, але і ў бліжэйшых вёсках. «Здароў быў і ты. Багаты будзеш, чуў я. Дачку аддаеш замуж?» «Аддаю». Нохім момант абмацаў Ганну такім пільным позіркам, што яна пачырванела. «Красуня? Яўхім толку бабах знае. Сам бы жаніўся на такой, каб маладзейшы быў, і не жыт. Бо ты б не даў за жыда, а? Стары ты, Нохім, грэх такое гаварыць. Стары, я стары». Нохім зірнуў на Іцку, які весела засмяяўся, потым на сялян. Адзін з іх падтрымаў: «Самы сок, акурат жаніцца. О, чуеш, Чарнушка, а ты кажаш, Нохім стары». Ён адразу ж амаль тым жа тонам прамовіў: «Але ты, мабыць, прыехаў ка мне не толькі для таго, каб паказаць дачку. Купіць што хочаш?» «Перкаль, кажуць, у цябе на кохту є», — наважыўся бацька. «Дзеўка надысь бачыла». «Є? Трохі яшчэ засталося. О, твая дзеўка, ці мог, бачу, ведае, што добра, а што дрэнна». Нохім падаў невялікі скрутак. Калі Чарнушка мяў паркаль кручкаватымі, як сухое алехавае карэнне, чорнымі пальцамі, чамусьці разглядваў на святло, Нохім параіў: «Ведаеш, ці мог, што я табе скажу? Калі ў цябе ўжо такое свята, то я дам, чаго нікому не даваў. Саціна у мяне є, атласная. З Кіева самога, блішчыць, пераліваецца, як шоўк. Прыбраўшыся ў яе, дзеўка твая будзе, чыстая каралева». На каралеўскае, Нохім, у мяне, грэц, яго кішэня малая. Эге, у яго на саціну кішэня малая. Саромеўся б, ці мог казаць такое. Ну, добра, як хочаш. Бяры, не бяры, я не набіваюся. Паглядзі хоць, што яно такое. Да што глядзець, калі ўсё адно не вазьму, а ты паглядзі. Я за разгляд грошай не бяру. А што глядзець, калі яно дорого? Дорого? Вы чуеце, ён кажа дорого. Ён яшчэ не бачыў крам, не знае, колькі каштуе, ўжо кажа дорого. Яго яшчэ ніхто не рэжа, і ён крычыць: «Ратуйце».
Нохім спрытна падкаціў да Ганны, далікатна схіліўся перад ёй. Прашу прабачыць, грамадзяначка, але трэба прыраўняць крам на вашага твару. Каб ваш бацька пабачыў усё натуральна, бо мужик такі, што не паверыць, пакуль не пабачыць сам. Нохім прыклаў разгорнуты край белага саціну да Ганніных плеч і шыі. Глядзіць мог, калі е вочы, і калі ты добра хочаш дачцэ, калі ты хочаш, каб яна была першая красуня на вяселлі, а не даруй, задрыпанка якая. Бацька пачухаў патыліцу. І праўда ж, крам ліха яго матары цудоўны, так і пераліваецца, як вада на сонцы. Ганна ў ім, нібы ўжо і не Ганна, красуня з казкі. І ёй, відаць, крам даспадобы вельмі, бач, як вочы зіхцяць, хочуць, просяць. Але ж капейкі ўсе лічаны. Нядорого кажаш? Колькі ж яно? Не бойся. В цябе застанецца яшчэ капа грошай. Смяешся ты ўсё, Нохім. Каб хоць хапіло, хопіць, кажу. Нохім перастаў смяяцца. Я знаю, Тимох, што ў цябе зараз няўпраўка. Сам жаніўся і знаю, што такое вяселле. І хоць ты не пазавеш мяне, я дам табе палёгку, вялікую палёгку. Можаш цяпер, Тимох, не плаціць усяго. Заплоціш толькі рублёў якіх 3, а астатніе можаш і зусім не плаціць. А дробіш якой-небудзь дробяззю. З'ездзіш зімою ў Мозыр, па крам і адзін раз у Юравічы. Чарнушка пачухаў патыліцу. 3 рублі, грошы такія пакласці, ды яшчэ потым у Мозыр і Юравічы халадэчаю перціся. І ўсё ж, пэўна, трэба ўзяць. Вельмі ж Ганне да твару. Але ж дорого страх. Столькі ні грошай, язды і жартачкі сказаць. Ой, які ты скупы, Тимох. Ну, добра. Яшчэ капеек 20 скіну. Калі ўжо цябе расход такі, вяселля. Што не кажы, не ўсё плаціць адразу, якая не ёсць, а палёгка там. Бог, бацька. Пакуль, дай Бог, вяселля агораць. Чарнушка выняў з-за пазухі латку, раскруціў яе, стаў лічыць грошы. Ну, мерай уже. Нохім спрытна крутнуў пак, разгарнуў, адмераў драўляным аршынам адрэзаў. Перш чым злажыць адрэзаны, ён правёў яго на сваёй далоні, каб усе бачылі, як зырчыць, пераліваецца тканіна. Акуратна загарнуў паперу. Насіце на здароўе, мадамазель дзяўчына, і будьце шчаслівыя ў гэтай кофце. З Нохімам ужо загаварыў другі пакупнік, але калі Чарнушка пайшоў да дзвярэй, гандляр перапыніў гаворку, пацікаўся: а дзе ты, Тимох, шыць будзеш? Такі крам сапсаваць не штука. Да от, думаю, Годлі. Ідзі Годлі, што б ёй на тым свеце 133 разы перавярнуцца кожны дзень. За яе паганы язык, якім яна менціць всякую несусветціцу на Нохіма. Але Нохім не злы, не помсціць. Ён прадае крамы, сам пасылалі людзей, каб падтрымаць гэтую дурную бабу, якая гатова ні за што ўтапіць свайго чалавека. Так і скажы, што паслаў сам Нохім. Годля жыла блізка ў чорнай, паточанай шашалем хатцы з чорнай саламянай страхой і дробнымі акенцамі. Чарнушка ведаў, што хата гэта дасталася ёй ад глінішчанскага бядняка, які падаўся ў прымы. Купіла хату яна гады праз 2 пасля вайны. Сама, казалі, напытала, сама старгавалася, сама прывезла з нароўлі галодных дзяцей разам з ціхім, нявідным чалавекам сваім, Элем. Але найбольш выклікала людской цікавасці, чуў Чарнушка, дзіва, якое ўнесла ў хату. Дзіўны
столик на жалезных ножках з бліскучым колцам і мудрымі шпенькамі. Дзіва гэтае, якое звалася нажной швейнай машынай, і падобнага якому не было не тое, што ў глінішчах, але і ў другіх сёлах, куды дасягалі глінішчанцы. Ужо само па сабе паставіла Годлю на паважнае месца між людзей. Яшчэ больш павага гэта вырасла, калі пабачылі, як хітра Годля ўпраўляецца з мудрай сваёй машынай, якія ўдалы аддае дзяўчатам і хлопцам спадніцы і сарочкі. Чарнушку шыць у Годлі не даводзілася, абыходзіліся, дзякуй Богу, самі і пралі, і ткалі, і шылі, але Годлю ён добра ведаў. Вельмі ж асаблівая была яна сярод вясковых жанок. Хуткая, мітуслівая, ніколі не пройдзе ціха, ўсё бегам. Адзінае вока яе, таксама хуткае, жвавае, ўсё заўважае, ўсё разумее, і да ўсяго яшчэ такая дзіўнасць, пра якую было гаворкі па ўсёй акрузе. Усю зіму і ў мароз, і ў мяцеліцу без хусткі, толькі гугат ірчыць на патыліцы, і хоць бы калі прастудзілася. Уваходзячы ў сенцы, у цемры якіх залапаталі куры, Чарнушка ўвагнуў галаву, дзверы нізкаватыя, нядоўга і гузак на лоб паставіць. Годля, цалечыся ў печ, з якой варушыліся водсветы агню, падграбла пад чыгун жар, паставіўшы качаргу ў кут. Яна адказала на Чарнушкава прывітанне, хутка кінула адзіным вокам бацьку і Ганну, скамандавала: «Соня, дай госцю табурэтку. А вы?» Яна кінула позірк на Ганну і раптам крикнула: «Фаня, возьми свае латкі з услона». Чарнушка зняў шапку, але сесці не захацеў, не рассяджвацца прыйшоў. «Нічого, пастаім, я тут з дачкой па справе. Годлі ўсе прыходзяць не гуляць. Кохту пашыць ці спадніцу?» Чарнушка падаў ёй свой пакунак, успомніў пра наказ Нохіма. Нохім сам паслаў. «Ой, які ён добры!» — прамовіла пліва Годля. «Сам паслаў Годлі, вы чулі?» Бліснула яна вокам на печ, дзе сядзелі дзеці. «Сам паслаў ка мне! А да каго ж яшчэ ён пашле, калі тут адна Годля і шые?» Яна звыкла і спрытна паглядзела на сацін, запытала, колькі заплацілі Нохіму. «Ой, абдзірала!» — пакруціла яна галавой з гугаю. «Абдзярэ чалавека голым без сарочкі, даруйце, адпусціць, ды яшчэ дзякуй яму скажыце. І такім круцялям савецкая ўлада волю дала, такім паганым нэпманам. Трэба было рэвалюцыю рабіць, кроў праліваць, каб Нохім абдзіраў людзей». Яна кінула позірк да печы, крикнула: «Эля, там малако выходзіць!» Эля падбег к печы, стаў завіхацца з вілкамі каля агню. Годля дастала са скрыначкі ў машыне мерку, але толькі запыталася, які Ганне фасон хочацца. Як Чарнушка, перахапіўшы Ганне адказ, прадбачліва завёў гаворку пра плату. «Можа, яшчэ і не старгуемся, чаго ж тады агарод гарадзіць?» Баяўся, што Годля заломіць і многа, і грашыма. Ён прыкметна памякчэў, калі Годля сказала, што можа ўзяць мукою ці бульбаю. Але хоць Годля брала і нядорага, як яму і казалі тыя, у каго ён выведваў загадзя, Чарнушка ўсё ж патаргаваўся. Не таму, што чуў гэтым неабходнасць, а таму, што так было заведзена ва ўсіх. Усе так рабілі. Годлю таксама не злавала спрэчка торг, не першы раз такія гаворкі вяла. Як толькі згода была ўстаноўлена, яна быццам і не спрачалася, зусім спакойна і дзелавіта пачала хадзіць вакол дзяўчыны з меркай. Хоць меранне яе выглядала збоку вельмі проста, у тым, як яна рабіла яго, маўкліва і сур'ёзна, як памераўшы, прыплюшчваючы вока, углядалася ў лічбы меркі, было штосьці таямнічае, недаступнае. Гэта мімаволі прымушала сачыць за ёй з увагай і пашанай. Уражанне незвычайнасці дапаўнялася самой абстаноўкай у хаце, якая рабіла хату ўсярэдзіне непадобнай на вясковыя. Праўда, і ў Годлі стол
І ўслоны былі такія, як ва ўсіх, самаробныя, нефарбаваныя нават, але затое ля сцяны стаяла, няхай абадраная, абабітая, а ўсё ж гарадская чырвоная камода. І ложкі былі, і на ложках не рыззё, не коўдры дамашнія, а пярыны з чырвоным сподам. Пярыны таксама старыя, абшмараваныя, і нават карціны на сценах віселі старыя, заседжаныя мухамі. Небагата ж грэц яго, і ты жывеш, Годля. Годля якраз мерала, адказала не адразу: а з чаго мне быць багатай? Машына свая, шыць умееш. Многа толку з той машыны, адгукнулася Соня, старэйшая дачка. Калі ў месяц прыедзе з паўволасці 3 чалавекі, то яна і рада. Соня, помаўчы. Не пухнем, як у нароўлі з голаду. Не пухнем, бо агарод свой, куры, карова. Соня, ты стала вельмі разумная. Кончыўшы мераць, Годля агледзела Ганну заклапочаным вокам, нібы праверыла, ці не памылілася, абміраючы у чым-небудзь, нечакана сказала: у горадзе жанчыны ліфчыкі на грудях носяць, а ў вас не для мужчын, кажучы, лепей, як у каторай з ліфчыкам. Ганна пачырванела, але не ўтрывала, няўпэўнена запыталася: якія ліфчыкі? Якія? Конечно, адкуль вам знаць? Ліфчык — это от тут такія, як лепей сказаць, такія кошыкі з краму на пасках. А, не зразумела Ганна. Яны, каб грудзі былі прыгожыя, як у дзяўчат, каб не віселі. А то, бывае, у каторай грудзей зусім няма, дак яна напхне ў ліфчык хваты і ходзіць, як з сапраўднымі грудзямі. Это чуў я ў салдатах, грэбліва прамовіў Чарнушка. Ён плюнуў з агідай. Распуста. Ён коса зірнуў на Ганну. Неёмка было слухаць такую гаворку з дачкой, але Годля заўважаць нічога не хацела. Канешне, у нас не дзіва, што жанчына, прабачце, дзяўчына пытаецца, што такое ліфчык. У нас у глінішчах ці куранях, можа, мала хто знае, што такое райтузы. Дык райтузы — жаночыя штаны. А іх не знаюць, бо ніхто іх не для мужчын, кажучы, не носіць. Чаго не хапала, каб жанкі у штанах хадзілі. Канешне, нашым глінішчанскім ці куранёўскім жанкам і так добра. Нібы ім самсім не холадна, як гарадскім. З распусты прыдумалі ето гарадскія, пярэчыў Чарнушка. Ай, не кажыце, дядька Чарнушка, бо я тады забуду, што тут ваша дачка, і скажу вам такое, эля. Які моўчкі сачыў за гаворкай, весела засмяяўся. Годля дзелавіта запыталася ў Ганны: вам, канешне, трэба скора пашыць. Да суботы, кеп. Все просяць, каб я ж пяшалася, як на пажар. Усім трэба хутчэй, ну добра, няхай будзе, як вы хочаце. Да суботы, так да суботы у пятніцу можаце забраць. Калі выйшлі на вуліцу і сталі ладавацца на возе, Чарнушка сказаў задаволена: ну от, будзе ў цябе кохта. Не сорам будзе перад людзьмі паказацца. Хоць глушак, хоць Бог сам. Раздзел 2. Перад самым вяселлем прыйшла ў дом глушака яшчэ непрыемнасць. Чутка, што будуць рабіць перадзел зямлі. Хоць даўно ведаў, што земля ў парадкаванні павінна быць, усё ж спадзяваўся, можа, неяк абыдзецца, мінецца, і цяпер, калі спадзяванню гэтаму прыходзіў канец, вельмі затрывожыўся. Праз гэта думкі пра вяселле прыціхлі. Не балела ўжо так душа ад баламутнага ўчынку сына. Бяда іншая, куды большая, насоўвалася, як хмара з градам, гразілася яго дабрабыту. Ад таго, што бяда гэтая была такая вялікая, ён, чалавек цвярозага погляду, хоць і чуў небяспечную блізкасць яе, всё ж неяк не хацеў паверыць. Не хацеў траціць надзею на добрае. Ціхі,
лагодны, востры позіркам і слыхам, снаваў ён у дзіравым кажушку па сяле, прыліпаў да людскіх купак, прыслухоўваўся. Амаль усюды толькі і было гаворкі, што пра упарадкаванне зямлі. «Все-таки зробят, деточки», — казал купцы куранёўцаў, што курылі на прызбе зайчык. «Думали, Дуля, она тебе, правда?» «Каморніка уже назначили», — прамовіў Грымок. «Толькі што ён другім пакуль робіць, а як толькі закончыць там, так адразу да нас. Так, можа, пакуль ён там убярэцца, тым часам тут снег ляжа». Міканор тое ж казаў, але апейка, таскаць, аўтарытэтна заявіў. «Скора!» — умяшаўся Андрэй Руды. «Вы, — наказаў, — куранёўскія грамадзяны, толькі ўпраўцеся падрыхтавацца, а я, следовательно, не зачакаецеся». «Апейка, так?» — перапытаў Дзятлікаў Васіль. «Апейка». «Апейка, цана капейка», — дурасліва ўставіў зайчык, але ніхто не засмяяўся. Хоня з павагай сказаў: «Тут не тое, што капейкі, а і рубля мало». «А якая тут падрыхтоўка трэба?» — не так запытаўся, як запярэчыў Васіль. «Чого тут рыхтавацца?» «А таго!» — ахвотны павучальна адгукнуўся Руды Андрэй. Стары глушак, бачачы, з якой важнасцю сабраўся Руды тлумачыць, падумаў са злосцю: «Хлебам не кармі, пустабрэха, дай яму слова ўтыркнуць». Стары насцярожыўся, здагадка падказвала: пачуе нешта непрыемнае. «А таго! Тут такое дело, абы як наўскасяк не зробіш. Народ увесь закранае яно, следовательно, з навучным падыходам зрабіць трэба, чтоб камар носу не падтачыў. Найперш перапісаць трэ ўсіх, колькі ў каго зямлі, колькі душ і рабочых і дзяцей, потым узяць на ўлік всю агулам зямлю і ўсіх людзей і, таскаць, паглядзець, колькі ў каго народ прыпадае. Са ўсіх бакоў праверыць», — памог Рудому Грыбок. «Са ўсіх, то са ўсіх. Да толькі ж зямля не ва ўсіх адзінакая», — накінуўся на іх Васіль. «Я то правільно», — згадзіўся Ігнат. «У каго зямлі нібыто зямля, а ў каго такі пясок, што ніякі чорт расці не хоча. Трэба, чтоб яны разабраліся, якая дзе зямля. А без падману. Разбяруцца», — запэўніў Хоня. «Разбяруцца. Як прыедзе каморнік, дак яму і заслепіць вочы гарэлкай», — сказаў Васіль. Алёша губаты паспрабаваў супакоіць: «Міканор сам правяраць будзе». «Трэба, кеп Міканор. Таго Міканора каморнік 40 разоў абкруціць вакол пальца, такога грамацея, як Міканор, не абкруціць». Ляснік Міця, які прыблукаўся сюды са сваёй заўсёднай стрэльбай, засмяяўся. «Яшчэ і дзяльба не пачалася, а ўжэ гатовы за грудкі ўчапіцца. Добра табе адзін у лесе, як цар», — пазайздросціў Грыбок. «Жыву, не плачу». «Пачакай, мой паплачаш», — адгукнуўся зайчык. Алёша ўпэўнена напрарочыў: «Дабяруцца і да цябе. Няхай дабіраюцца. Дабраліся ўжэ. Толькі ў мяне ўсё чысто, як у царкве. Дакуль то ты будзеш гайсаць, таскаць, як бяздомны? Жонка ўся звялася з гаспадаркаю, з дзецьмі. Шкілет, таскаць, адзін застаўся, ён хоць бы што, яшчэ хваліцца. Аб маёй бабе не твой клопат. Ты от пастарайся другі раз у лесе не пападацца, бо як запарву на шкодзе, упяку штрапу, паенчыш». «А ён з паўлітра», — падчапіў Хоня. «Плюю я на таго паўлітра». «Даўно я то». Мужчыны зарагаталі. Пад рогат гэты глушак устаў і ціха патупаў да сваёй хаты. З выгляду нібы спакойны, ён увесь поўніўся трывогаю, адчуваннем бяды, што сунулася ўсё больш блізка, неадхільна. Паразяўляліся, аж дрыжала штосьці ўсярэдзіне ад бездапаможнасці і лютасці.
Не ва ўсіх пароўну народ прыпадае, не пароўну. Толькі і знаюць, што разяўляць рот на чужое. Прымелі б, з'елі б ураз усяго. З'елі б, дай крычалі яшчэ не пароўну, не пароўну. Голадранцы вашывыя, трасцы вам, а не зямлі саранча ненажэрная. Ён успомніў, што сказаў малады дзятлік. Зямля не ва ўсіх адзінакая. Не адзінакая, бо і людзі не адзінакія. Адзін гнецца дзень пры дні, абрабляе кожную лапіну, а другі вылежваецца, да і хоча, каб добра было. А потым разяўляецца, што зямля не адзінакая. Злосць была на ўсіх. Усе чуў, гатовы накінуцца, расцягаць яго зямлю. Але асабліва кіпела ўсярэдзіне, калі ўспамінаў дзятліка, які ўсё пачаў. Ты купіў яе? Урабіў я ту зямлю, што учапіцца хочаш, удот ты смярдзючы. Такое малое, а такое зялластае. Шчэ мог і той на барадзе расці, мабуть, не хоча, а яно куды сягае, а? Ці давно ж, здаецца, як рыба нямы туліўся пад маслаковым абрэзам. Не бойся і рота разявіць, тады баяўся дыхаць, і то, можа, не асмельваўся, не тое, каб падумаць што-небудзь насуперак. Забыў, пасмялеў, як пабілі маслака. І ўсе пасмялелі. Хіба ж, бывала, наважыўся б хто разявіць так рот на чужое, на яго, Глушаковае. Жылі ціха, па-божаму жылі, баяліся. Цяпер жа Грыбок і той галаву падымаць стаў. А гэты руды пустабрэх дык балбоча смела, бо які юравіцкі камісар. Стары Глушак пашкадаваў, каб быў цяпер маслак жывы, каб чулі яго дух з лесу. Увесь дзень стары нездаволена бурчаў сам сабе, крычаў на спалоханую жонку, на дзяцей. Бяды давялося чакаць нядоўга. Ужо на другі дзень склікалі сход і выбралі камісію, якая павінна была праверыць нанава, ці правільна запісаны ў спісах сям'і колькасць працаздольных дзяцей, а таксама колькі ў кожнай гаспадарцы запісана зямлі. Гэтай камісіі даручылі ўсю зямлю абмераць, дзе б яна не была заарана, на агародзе, у полі ці на якой-небудзь паляне. Аб усім наказалі далажыць на наступным сходзе. Апоўдні камісія ўвалілася ў хату Глушакоў. Дзядзькі на лапцях уцяглі з вуліцы ў хату ліпучай чорнай гразі, але толькі глушачыха заікнулася буркнуць, як Глушак грозна абарваў яе. Лагодна запрасіў няпрошаных гасцей сесці на канапу, падсунуў табурэт. Ніхто не сеў. Нават лічыў жа сваяк Чарнушка, які няёмка туліўся ззаду ўсіх каля дзвярэй. Нельга сказаць, каб вельмі смела трымаліся і некаторыя іншыя. Затое Міканор, які ўвайшоў першы і стаяў наперадзе, паводзіў сябе так, быццам быў у сваёй хаце. У вас ўсё правільна запісано, сказаў ён строга, бязлітаснымі блакітнымі вачыма гледзячы на Глушака. А што там запісано? Глушак. Міканор павёў парэпаным пальцам па паперы, нібы не помніў. Едакоў. 7. Якія то ў вас 7 едакоў? 7? 7 є. Калі запісана, то значыць є, я, Куліна, жонка, значыць сын, Яўхім, Сцяпан, дачка Антося. Якая Антося? Якая? Дачка? Адна ў мяне дачка. Антося. Дак яна ж уже замужам. Замужам не лічыцца. Чаму это не лічыцца? Як усё адно ўжо не мая. Была ж дасюль мая.
Глушак, не тоячы крыўды, нават знарок паказваючы яе, прасіпеў: адну аддаў, а другая от прыйдзе ў хату. Глушак кіўнуў на чарнушку, які ціха адгукнуўся: змовіны булі, а спіскі, дзядзько, улавіў глушак у хоневым голасе кпінку, складалі яшчэ ўвесну. Якія то вы загадзя вымеркавалі? Меканор зірнуў строга. Ну, няхай, 5 уже є. А дзе яшчэ 2? 6, казаў уже Антося. Глушак ледзь стрымліваў лютасць. Як бы яна ўсё адной не дзіця маё, як бы не я выгадаваў яе. Ён жаласна заморгаў вачыма, ледзь не заплакаў, уздыхнуў. А астатні? Іван? Іван не ваш, Іван парабак. Мне бацько яго, зноў цвёрда загаварыў Глушак, прыпаручыў як сына. Значыць, ён мне ўсё адно як сын. Што Сцяпан, што ён адзінакія дзеці, памагла глушачыха. Вы, цётко, не кажыце. Меканор заявіў, як канчаткова: Івана не сакрэт, мы запішам за парабка. Які ж ён бо парабак? А мо ён не робіць на вас? Каго вы абдурыць хочаце? Я не абдурваю. А як ён корміцца пры мне, то і рабіць нейкую драбніцу мусіць, як і ўсе дзеці. Робіць на вас, на чужога чалавека, значыцца парабак. Меканор не даў сказаць Глушаку: а вы знаеце, які закон аб парабках? Глушака прорвала. Да калі вы гаворыце, што ён парабак, то мне яго не трэба. Няхай хоць сягоння бяжыць дадому, сам абыдуся. Дык тады павінны разлічыцца за ўсе дні, што ён рабіў на вас по закону. Я ўжо разлічыўся. А можа, не саўсім? Зноў кальнуў Хоня. Саўсім, шчэ і лішне. Глушак забедаваў. Колькі я скарміў на яго, да колькі паперавёз яго бацьку ў моку, то ён і палавіны не зарабіў. Нічога, дзядзько, мы не сакрэт, все праверым і зробім по закону. Меканор строга запытаў: а зямля правільна у вас запісана? Зямля? Зямля уласць надзяляла, уласці запісвала? Сказаў абыякова, сам падумаў са злосцю, з трывогай: от яна, бяда. Вы на ўладу не ківайце, вы кажыце прамо. Я і кажу. Налогу налічылі процьму. Дыхнуць няма як. Капейку ніколі не агораеш, на корт які. Ужо ж збяднелі, не ўтрываў Хоня. Я не збяднеў. Кеп от байчэйшы быў, дак на начальство падаўся б, дабіўся б, няхай бы знялі хоць частку, па справядлівасці далі. Значыцца, ўся зямля запісана? Што ты, ей-бо, прыліп як ліст, уся. Була б яшчэ там зямля як зямля, што столькі крыўды цераз яе. Вам, дзядзько, грэх жалувацца. Кеп ва ўсіх була такая. У другі була лепш. От, чтоб другія гнуліся на і столькі, ні дня, ні ночы не бачачы. Я то з людской крывоты здаецца, што мне лепшае папалася. Зайздрасці. Людское вока крывотлівае. А ўсё-таки вы, дзядзько Глушак, так і не сказалі прама. Усё ці не ўсё запісано? Сказаў же. Значыць, усё. Усё. Мы праверым. Правярайце. Глушак пачырванеў ад злосці. Але ўсё ж утрымаўся, перамог сябе, нават нагнаў на твар лагоднасць. От бо недаверлівыя сталі ўсе, хоць яно сказаць так і трэба. Верыць цяперашнім часам асабліва нельга. Всякаго цяпер напладзілася. Ну, да і сказаць, выбраныя людзі, камісія. Стары вінавата пакруціў галавою, папракнуў сябе. А я, гнілы пень, так рассіпеўся, да яшчэ перад сваім сватам. І Меканор сказаць, першы раз у хату глянуў. Глушак затупаў каля стала.
Пасядзім от трохі, дзе каму спадобней, той там няхай садзіцца. Уважце сватоў ды маладых перад вяселлем, не пагрэбуйце сказаць. Ён хацеў ужо бегчы па пачастунак, але Міканор непахісна заявіў: не трэба, не час. Час, Міканорко, самы час, вяселле скоро, змовіны згулялі. Пакаштуй, што мы тут гасцям рыхтуем, замітусілася глушачыха, і ўсе няхай пакаштуюць. Будзеш потом, мяркуючы знаць, ісці ці не ісці к нам у госці. Глушак заўважыў, некаторыя дзядзькі былі б не супроць таго, каб пасядзець, пажвавеў, а часу заўсягды будзе мало. Управіцеся яшчэ, клопат не воўк, воўк не воўк. Няма калі, дзядзько. Дак жа дзеля вяселля, дзеля маладых, шануючы свата майго, выбранага ў камісію, все адно. Не сказаўшы слова глушаку на развітанне, Міканор скамандаваў усім: пайшлі! І сам першы рашуча затупаў чаравікамі в сенцы. Чарнушка, які ад самага прыходу ліп да дзвярэй, прапусціў усіх, памуляўся хвіліну ніякава, мнучы ў руках шапку, вінавата падаў руку і... Мне тым часам трэба. Калі ён выйшаў услед за Міканорам, глушак стаў тупаць у кутку, корпацца ў прыпеку, але рабіў усё без ладу, без мэты, перастаўляў з месца на месца, кідаў, сам не ведаў, што рабіць. У грудях кіпелі крыўда і лютая злосць на дамецікавага смаркача, што ўзяў сабе сілу, на ўсіх, якія памагалі яму, на тое, што гнуўся перад імі, як парабак, на бездапаможнасць сваю перад імі. Праверым! Гняла душу страшная пагроза. Жонка, што збірала са стала неўшанаваны пачастунак, не то пашкадавала, не то папракнула. Трэ было зразу пасадзіць, як увайшлі. Глушак кінуў з раздражненнем: зразу ці не зразу, адзін чорт. Як узялі б гарэлкі чарку ды сальца, дак памякчэлі б, будь можа. Памякчэлі б. Я-то зараза памякчэе. Ну, ўсё ж такі людзі, дамецікаў еты, чалавек, знайшло чалавека. Глушак не мог больш трываць, крыкнуў люта: не ўтыкай носа! Куды не трэба. Тут здарылася такое, чаго глушак ніяк не чакаў. Далікатны, няхай сабе няўдалы, няздатны да гаспадаркі, але ж ціхі, паслухмяны сын Сцяпан, які, пакуль не пайшлі нязваныя госці, не абазваўся і адным словам, неспадзявана ўскочыў ад акна, стаў каля маткі, загадаў старому: не крычыце! Глушак заморгаў вачыма. Што? Не крычыце, кажу, на матку. Паўтарыў ціха, строга Сцяпан. Ты то мне? Ты мне указ? Самі вінаватыя. Дак не спаганяйте на другіх. Я вінаваты? Ты то бацьку? А калі праўда? Праўда? Глушак наліўся крывёю. Молчы, шчаня! Няхай шчаня. А толькі трэба вам тая зямля, што пад лесам? Всё мало, мало. Ты знаеш, колькі мне трэба зямлі? Ды калі б не тая зямля, калі б бацько не паперываў на ёй жылы, ты б даўно з голаду апух. Хваціло б без яе. А калі ўжо прыбралі сабе, дак няхай бы прызналіся, што не ўся запісана. Сцяпан зачапіў балючае. Все ж адно знойдуць. Глушак затросся ад гневу. Замолчы! Ты, вош, гніда! Можаце, як ахвота зваць, а толькі... Глушак не ўтрываў, не помнячы сябе ад шаленства, што напоўніла яго гарачай лютасцю, даў сыну па твары. Той не зварухнуўся.
слова не сказаў. Толькі штосьці нядобрае, непрымірымае вспыхнула ў незнаёмым, дарослым і самастойным позірку. Але глушак не хацеў бачыць гэтага. Шалёная злосць, лютасць на сына, што асмеліўся пярэчыць, папракаць, вучыць яго, нясцерпна праглі патолі. Гніда, смаркач, вывучыўся, вывучыўся на бацькаў хлеб, вывучыўся, ды падзякуваў. Чорта, хваціць, гной будзеш вазіць. Скаціну даглядаць. Трохі паменшае розуму. Ніякія пагрозы нібы і не даходзілі да Сцяпана. Ён не толькі не паў ніц, але і выгляду не падаў, што шкадуе аб тым, што адразу страціў. Глушаку не давялося спазнаць палёгкі. Гневу не было патолі. За парабка будзеш рабіць. Ён паедзе дадому, а ты за яго гной вазіць, карміць свіней. Глушак стары яшчэ доўга сіпаў, гразіўся, злосна снуючы з кутка ў куток, аж пакуль не ахрып, не знямогся зусім. Тады зваліўся на калені, узняў дробны бледны твар з пакутнымі вачыма насустрач Богу, што глядзеў з-за залочанага абраза, з надзеяй замыляў, сухімі губамі зашаптаў. Але і пасля малення спакою на душы не было. Дзе б не хадзіў, што б не рабіў, помніў, ні на міг не забываў. Там на яго полі ходзяць, мераюць, як гаспадары, топчуць яго поле, яго дабро, распараджаюцца, не пытаючыся. Злосць пякла, асабліва, калі ўспамінаў сутычку з сынам, маўклівую постаць жонкі, якая слова не сказала гэтаму смаркачу. Калі вячэралі, Яўхім сказаў: «Перамералі ўсё наша, хай ім на тым свеце!» Засіпеў стары глушак, але не дакончыў, пільна зірнуў на Яўхіма. «Гаварыў з кім?» «З цесцем, з Чарнушкам. 3 дзесяціны найшлі, кажа, неўпісаныя. Найшлі. Як ляжала зямля век вечны без карысці, дак ахвоты не было нікому да яе. А як узяў, абрабіў, абсеяў, дак выражуць цяпер? Выражуць. Дай, мабуць, не 3 дзесяціны, а ўсе 5. 5? Е то чаму? Калі там усяго 3 было. І без таго найшлі, лішак у нас быў. Лішак. Лішак, усё лішак, а? Мой сам я ўжо лішак. Што б ім на тым свеце? На гарачым вуголлі. Злосць змянялася крыўдаю, лютасць кволасцю. Тады чуў сябе няшчасным, адзінокім, бездапаможным, ледзь утрымліваўся, каб не паскардзіцца. Ды перад кім было кволіцца? Перад дурною старою? Перад гэтым смаркачом, які стаў супроць бацькі? Пасля вячэры, калі Сцяпан падаўся гуляць, а старая выйшла ў хлеў, сказаў Яўхіму: «Паразяўляліся. Кеп прымелі, з'елі б». «З'есці не з'ядзяць, спакойна», з разважнасцю прамовіў Яўхім. «А кавалак сцягна, мабуць, уваруць. Жывое рвуць клыкамі. Бога ім няма». Яўхім зноў сказаў разважна, як бы старэйшы: «Нічога не зробіце ім, тато. Волі багато далі ім. Уласць ім прыяе». Пасмялелі. Зноў брала старога лютасць, раздзімала грудзі. Пасмялелі
як маслак прапаў. Жыў бы быў, нябось сядзелі б, як жабы ў карчах. Шчыра горка ўздыхнуў. Эх, прапаў чалавек да пары, як і не было. Маўчалі. Потым Яўхім дзіўна сказаў: а мо ён і не прапаў? Хто? Ён, маслак? Глушак аж тузануўся насустрач, дыхнуў горача у Яўхіма ў твар. Чутно што? Будзе чутно. Як я то будзе чутно? А так? Возьме ды зноў паявіцца. Дак я то няпраўда? Глушак быў так расчараваны, што гатоў быў зазлаваць. А як няпраўда, дак што? Не было праўды? Дак няпраўда паможа, абы памагла. Разумна гаворыць. Прыкрасць адразу прапала, глушака занепакоіў клопат. А як не павераць? Павераць. Адзін не паверыць, другі, а багато хто і паверыць. Дай Бог, каб паверылі, прыціхлі б трохі. Глушак падумаў уголас: е то праўда, ён маслак, ці няма, абы пра яго чулі, зналі, як будуць знаць, ён і будзе ўсё адно, што жывы. Яўхім сказаў: яго і цень пужаць будзе, абы ён варушыўся. А то ўсё праўда. Ноччу глушак доўга не мог заснуць. Апаноўвалі ўспаміны, як год за годам, можна сказаць, всё жыццё гнуўся, выжыльваўся дзеля сваёй зямлі, якую прагавітая галота за нішто хоча парэзаць. Колькі ўведаў гораў, абраў пакуты, каб адно прыдбаць тую лапіну, што каля цагельні. Всё дабро сваё, пасаг увесь жончын перавёз на кірмаш, збіраючы грошы. Долю сваю, можна сказаць, знявечыў праз гэта. З-за пасагу ж пабраўся з няўдаліцай лантуховай кулінай. Гнілога лантуха бацько яе ўсцёг сабе на шыю, каб пралічыць, дадаць да сваіх блішчастыя лантухоўскія залатоўкі. Яго ашукалі. Залатовак аказалася многа менш, чым думалася, толькі удала прадаўшы лантухоўскую палоску, змог нарэшце купіць тую прываблівую лапіну, што каля цагельні. Всё рабіў, жыў, можна сказаць, дзеля тае зямелькі, што каля цагельні, потам, крывёю рабіў всю. А тая, што каля сажалкі, ці лёгка дасталася? Адзін Бог ведае, колькі паперадаў дабра таму свістуну аднаногаму, пакуль не стаў гаспадаром на яго палосцы. Колькі потым яшчэ плётак перанёс, колькі людской крывоты перанёс за нішто. Всё-такі, што не было тады, на Бога грэх скардзіцца. Непагана ішло ўсё тады ў пачатку вайны з германцамі. І ад службы Бог паспрыяў уратавацца. Правая рука не служыла, як мае быць, але, пэўна, не паглядзелі б на яе, каб няўдалы кадоўбчык масла доктару. Не, як каму яму, тую вайну Бог прыяў, самы час быў жыць. У другіх не ўпраўка, яму ўдача сама ў рукі ішла, неўзабаве пасля таго, як прылучыў зямельку ад аднаногага, прыдбаў яшчэ трохі ў дзятлікавай удавы. Дзятліха не вельмі таргавалася, ёй усё адно ні на што была тая зямля без чалавека, без працаўніка. Тады зяўласты яе смаркач Васіль толькі знаў, што цягнуць за падол ды ныть: дай есці. Ён даў смаркатаму, ледзь падрасло трохі хлеба, заробак даў, узяў нібы за пастушка, хоць які там з яго пастух быў. Выратаваў, можна сказаць, а яно, убраўшыся ў сілу, як аддзячыла. Всё потым пайшло на глум, усё, што датуль быццам бы зычыла шчасця. За што? За якія
Грахі всемагутны Божа пусціў на зямлю эту страшную кару, навалу, пошасць, рэвалюцыю, якая ўсё перакруціла, пераблытала, дала волю рознай галадранай ненажэры. Як і не было. Прапаў цвёрды грунт з-пад ног, знікла трываласць у жыцці. То бойся, як бы пасля пана ашалелыя і на цябе не накінуліся, як бы не ўчапіліся клыкамі, то бойся немца прыблуды, то дурня паляка асцерагайся. Немец то яшчэ сюды-туды, з немцам ужыцца можна было б, а вось балахоўшчыкі, тыя, як прыпяклі іх бальшавікі, самі ж ледзь не ўкоцалі яго, калі хацеў берагчы ад абозу коня. Не паглядзелі, што не галадранец, а гаспадар. Зямля пад нагамі была, як дрыгва, вагалася, гатова была кожны момант прарвацца, праглынуць яго разам з усім дабром. Набачыўся ўсяго всякага, натрошшыся, ужо не вельмі давяраўся, калі стала патрохі аціхаць, наладжвацца. Але год ад году ішло раўней, і дыхнуць ужо лягчэй можна было. Стаў зноў, здаецца, папраўляцца, убірацца ў сілу, весялей глядзець навокал, як на табе. На якое зло, Божа! Гэтая бяда, новы перадзел зямлі. Зноў успомніўся прыход камісіі, як трымаўся і што гаварыў Меканор, і злосць закіпела гарачэй. Землю набываць не смей, нават да той, якая ляжыць без ужытку пад хмызняком і травою, не датыкайся. Бо лішак будзе, бо ў другіх меней, бо другім галечы гуляшчай. Вочы, Коля! Мала таго, што да зямлі, дак шчэ й да парабка прычапіцца трэба. Парабка ім шкода. Парабку плаці, як пану. А можа і рабіць за яго, за парабка загадаюць. Всё, вочы, Коля, ва ўсё влезці гатовы з капытамі. Нібы не ты, а яны на тваім двары, на тваёй зямлі гаспадары-валадары, галадранцы вашывыя. Асабліва ж гэта зараза васпаватая, да мецікаў прыблуда. Без яго, мой, ціха было б, дык не ж, прынесла заразу, прыперла гада падкалоднага, каб яму на тым і на гэтым свеце, як гадзюцы, на ражне круціцца. Думкі аб зямлі, аб Меканору мяшаліся з думкамі пра сыноў, пра жонку. І тады зноў ажывалі крыўда і гнеў на Сцяпана. Даўно прыкмеціў, што надзеі вялікай на малодшага мець не трэба, нязграбны, няўдалы да гаспадаркі, але думаў, цешыў сябе, што, можа, навукай карысны будзе. Аж вось табе, дачакаўся карысці. Вывучыўся, сынок, няма чаго сказаць, выадукаваўся. На бацьку гырчаць. І то падумаць, вельмі каваўся, а? Ну, трэба... Это ж трэба верыць цяперашнім настаўнікам, якія адно на бальшавікоў стараюцца і з Богам не лічацца. Трэба было спадзявацца, што яны чаму добраму вывучаць. Але не толькі. Іх тут віна нямала, мусіць, і жонка вінавата, шкадавала, песціла, нянчыла і данянчылася. Выгадавала яблычка. А Яўхім, дзякуй Богу, здаецца, за розум узяўся. Каб не звязаўся з гэтай галадранкай, дык можна было б адно радавацца, гледзячы на такое дзіця. Але, можа, і так яшчэ выправіцца. Можа, гэта хвароба, любоў, не высушыць усе мазгі. Глушак падумаў, што хвароба любоў перадалася сыну не інакш ад маткі. У той з моладу і пазней у галаве многа глупства всякага вадзілася. Думаў, пра глупствы гэтыя не так горача, як раней. Новыя бядоты глушылі даўнейшую крыўду. Да таго ж адгаворкі з Яўхімам у гэты вечар была ў душы нейкая прасветлена.
Яўхім адзін разумеў яго. Адзін быў надзейны супольнік. З маслаком то непагано прыдумана. Як прыстрашыць добра, дак мо вся круцельня васпаватаго і сыдзе на нішто? Злосць на Міканора ўсё ж не спадала, паліла няўціхна. Гад, ну і гад, і ўсе гады, галеча ненажэрная. Яўхім так спрытна пусціў чутку, што пад поўдзень у куранях не было такога чалавека, які б не ведаў, што маслак, жывы і дужы, аб'явіўся зноў, і што ў любы зручны момант можа апынуцца тварам у твар. Ведалі ў куранях, што маслак зноў не адзін, а з бандаю, аб сіле якой хадзілі самыя розныя чуткі. Адны казалі, што ў ёй 1,5 дзесятка, другія, што больш за 100 бандытаў. У тым, што маслак і праўда аб'явіўся, амаль ніхто не сумняваўся. Вельмі ж добра помніўся ён усім з нядаўняга, калі яго таксама не ўсе бачылі, але ўсе адчувалі. Да таго ж цяпер называлі сёлы, каля якіх ён быў, і людзей, якія натыкаліся на яго, прычым расказвалі да драбніц аб акалічнасцях гэтых сустрэч. Задоўга да паўдня чутка з сарокаю вярнулася назад у Глушакову хату. «Жывы!» — сказала са здзіўленнем загадкава сарока. «Не бярэ ні хвароба, ні згуба, не зламала яму хоць бы зуба». Глушак прасіпеў абыякова. «Пра што это ты?» «Век не ўгадаць, не знаючы. Тьфу!» Глушак нават пакрыўдзіўся. «Знайшла з кім дурэць. Я табе смаркач які, чтоб у загадкі гуляць. Век не ўгадаў бы, кепі хацеў. Угадаў бы, не ўгадаў. А не для мяне этае глупство». «Глупство? Это ён глупство?» Сорока таямніча важна помаўчала. «Маслак? Што?» У Глушака вочы палезлі на лоб, так уразіўся чалавек. Перахрысціўся ад страху, не паверыў. «Ты што пляцеш?» «От, як перад Богам!» — паклялася сарока. «Брэшаш, праўда чыстая!» Глушак аж аб'ехаў на канапу, так разгубіўся. Пашкадаваў ад душы. Выкруціўся ваўкарэзіна. Кінуўшы вострым вокам на сароку, падумаў, што скора паўсяла будзе ведаць, як ён уразіўся, і напалохаўся. Злосна папракнуў: «Чо ж звоніш так, галава? Шчэ смешкі строіць. А табе чаго баяцца?» — лісліва супакоіла сарока. «Ты ў чым-небудзь перад ім вінаваты? А то не. Не кляў яго, гада. Дык каб не вінаваты быў, хіба ён пытацца стане, вінаваты ці не? Пытацца не будзе. Сам знае, які Ігнат вінават. Чуў, кажуць, пра Міканорчыка і пра другіх. Наказуваў, кеб ждалі. От, мабуть, грыбок трасецца. Ён, маслак еты, калі сказаў, што прыйдзе, то няхай хоць зямля праваліцца, а ён аб'явіцца. Зноў гайсаць стане поцемку пад вокнамі ваўкарэзіна». Глушак схамянуўся, трывожна агледзеўся. «Трэба ж такую хваробу на нашу галаву. І не кажы», — падтрымала сарока. Сапсаваўся настрой у Глушака. Так сапсаваўся, што не мог з сабой саўладаць, нездаволена папракнуў сароку. От жа прыперла на віну, як нябожчыка прыцягла. Хмурны, нездаволены, і развітаўся. Нават і не памкнуўся пачаставаць чым-небудзь. Па ўсім было відаць, збіла з тропу, устрывожыла чалавека. Толькі калі сарока сышла з вачэй, Глушак даў волю радасці, цешыўся Яўхімам. «Маладзец, адно слово, маладзец! Бацькава насенне!» У радасці зацяплела надзея. Цяпер, можа, астынуць тыя упарадкавацелі. З такім настроем весялей было
порацца ў гумне, на прыгуменні. Трывога, праўда, не прападала. Не мог не бачыць, што ўсё ўперадзе тоне яшчэ ў няўпэўнасці, якая невядома, як павернецца. Всярэдзіне нядобра ныла, але хоць спакою і не было і ранейшай бездапаможнасці. Жыла, падбадзёрвала душу прасветленка надзея. Чуючы пра маслака, можа, не асмеляцца, пабаяцца на ражон перціся. Можа, і васпаваты гэты абвяне адумаецца, як-ніяк нікому няма ахвоты лішне рызыкаваць галавою, а не адумаецца ён, дык другія асцерагуцца. Всё роўна яму аднаму разгарнуцца не будзе як. Всё ж трывожнасць тачыла душу. Хацелася штосьці рабіць, чыніць штосьці такое, каб пагроза бяды адышла, прапала зусім. Пачуў, як цупае за 2 гумнамі цэп у зайчыкавым гумне. Пацягнуўся на гэтае цупанне. Малаціў сам зайчык. Пад латанай сарочкай хадзілі худыя рухавыя лапаткі, біч цэпа, то пабліскваючы, лёгка ўскідваўся, то лажыўся на снапы. Глушак тхарыйнымі вострымі вочкамі акінуў амаль пустыя застаронкі, адзначыў на всякі выпадак: канчае малаціць. Мігам успомніў, колькі зайчык звёз вазоў, падумаў: больш як да каляд на сваім яму не пратрымацца. Памагай Бог! Прасіпеў, улучыўшы момант. Зайчык апусціў цэп, азірнуўся. І вам таго ж. Ён павесіў цэп на сучок сахі, пачухаў за спінаю, сеў на сценку застаронка. Памагае ён, ліха яму, не ўпапад. Няма таго, чтоб жытам памагці, дык ён адно дзяцей падбаўляе. Глушак перахрысціўся, папракнуў строга: грэх казаць такое. А калі ж праўда? У зайчыка была, як казалі, поўная хата дзяцей. Сам зайчык, калі пыталіся, колькі ў яго іх, жартаваў, што ніяк падлічыць не можа. Лічыў, ды і збіўся. Адны на свет паяўляецца, другіх Бог забірае. Глушак і праўда добра не ведаў, колькі ў зайчыка дзяцей, ці то 8, ці то 9, ды 4 ці 5 на могілках. Чутно, жонка зноў скора рассыплецца, сказаў глушак, які даўно прыкмеціў, што зайчыха цяжарная. Скора, да кеп чорт лысага, зразу 2 не стрэліла, нешта ж тоўстая, як Дзянісава калода. 2, так 2, не з хаты, а ў хату. Прыбутак, паспрабаваў пажартаваць глушак. Прыбутак. Є то такі прыбутак, што ўсё дай ды дай. З гэтым прыбуткам бяры торбу, ды в старцы ідзі. Пачухаўся зноў, папракнуў. Няма таго, кеп хлебам урадзіць, дак падкінуў яшчэ аднаго, ну. Слепаваты ён на старасці, мабуць. Не бачыць, што трэба рабіць. Глушак строга пакруціў галавою. От ён і карае, пэўна, цябе за такія твае гаворкі. Ён, Бог, таксама не любіць, калі не шануюць. Сам сатварыў такога мяне, сам і не любіць. Зайчыку, відаць, хацелася падражніцца з глушаком. Я хіба вінаваты, што ён такі язык мне ўдзяліў? Язык языком. А на што галаву ён на плечы даў? Каб думаць, што да чаго. А не мянціць гэтым языком всякае глупство. Глушак добра помніў, што прыйшоў сюды не лаяцца, сказаў мірна: на хрысціны пазавеш? Як ахвота е, так хоць хросным. Зайчык засмяяўся, думаў, падкалоў старога, але той прасіпеў проста як роўны. Можна і хросным. Зайчык жвава зірнуў. Глушак не жартаваў. Грэза ўлавіў, што ў гэтай нечаканай згодзе нешта тоіцца, але і выгляду не падаў. Схаваў здагадку за жартам. А хросную пад пару папрашу, маладую, ядраную.
Старыя для маладой. Я то ще паглядзець трэба. Глушак перавёў гаворку на іншы лад. Забуў ты нешта дарогу ў маю хату. Забуў, зайчык падумаў, не памыліўся. Штосьці плясці намерыўся стары павук, сказаў весела: у сваю хату і то іншы раз дарогу забываю, як вып'ю. Зайчык, як і многія куранёўцы, выпіць, пагуляць любіў. Глушак весела ў лад зайчыку папрасіў: заходзь, пасядзім, сказаць, пагамонім. Дык можна і пагаманіць, калі будзе на што паглядзець. Можа, выкапаю якую слязіну. Увечары зайчык сядзеў поцемку ў глушаковай хаце падвыпілы, чвякаў салёнымі гуркамі, всё ніяк не мог даўмецца, на што спатрэбіўся хітраму старому. Глушак таксама не вельмі цвярозы скардзіўся: і ў мяне є ты год сказаць, няўрода, пустое вырасло. Так, толькі салома на выгляд, а калоссе пустое. Не кажыце, дядько Халімон, кеп у мяне такое вырасло, як у вас, дак я і вуз бы не дуў, буў бы самому каралю кум. Няўрода, пустое, як перад Богам кажу. Глушак падсунуўся бліжэй да зайчыка, паклаў руку на плячо яму. Але калі на тое і ты, Іван, сказаць, не вельмі бядуй, калі што якое, чым-небудзь паддзержу. Не знаю, як і дзякуваць за вашу ласку, а няма чаго дзякуваць. Я добрай душы паддзержую, калі ты мяне паддзержуеш. Дак і я цябе паддзержую. Хто мне прыяе, таму і я всёй душой. Змушаны беднасцю хітраваць, кемлівы ад прыроды, зайчык адразу пачуў, што размова вось-вось падыдзе да той мясцінкі, дзе схавана тайна. Ён насцярожыўся, падрыхтаваўся, каб не схібіць, не пралічыцца. Я к вам, дядько, і сам заўсёды, можна сказаць, з дарагой душою. От жа і я, Іванко, от калі на тое хоць цяпер. Возьмі кавалкі 2 сала, борщ ці бульон, які закрасіць, а то ж, мабуть, няма уже свайго. Дзе там? Ой, закалоў вясной парася, скацяня ростам. Дак і агледзецца не ўправіўся, з-пад рук маіх пахапалі, як гайня якая ірвалі. Неведама сказаць, галодная дзетва. Глушак патупаў у каморку, вынес сала, паклаў перад зайчыкам на стол. Возьмі от пакуль што, а там будзем бачыць. Як вам і дзякуваць не знаю. Кеп я багаты быў, кароль які, то аддаў бы за вашу дабрату всё царства. Не трэба мне нічого. Ужо не таіўся, паскардзіўся. І тое, што некаторым вочы коля. Прымелі б сказаць, з'елі б. Такія, чтоб далі волю, горло паперагрызалі б адзін аднаму. Зайчык ужо ведаў, што трывожыла старога. То ж тае ліху яму земляное ўпарадкаванне выдумалі. З пагардай плюнуў. Трэба яно тут, як сабаку рогі ці карове чобаты. От няма чаго рабіць некаму. Выгуляецца на гарадской волі, з якой вымаляваной, пытляванай маладзіцай пад руку, пад'есць булак колькі хоча, дык ён і выдумдае. Ай, цёмнае наша балото. І рада. Нашым абы злосць пагнаць на кім-небудзь. Ён гаварыў амаль шчыра. Сала ж было проста перад вачыма, паддавала ахвоты. А што гаварыў не тое, што нядаўна думаў, не сваё, што гэта не толькі не турбавала, але нібы
і не заўважалася самому. Хіба ж першы раз рабіў ён другому даспадобы. Глушак ухапіўся за зачэпку. «Это ж, кажуць, уже обмерали ўсіх і сход собираются созвать. А толку, дядько, з этого сходу? Не кажы, Иванко. Начальство нібито будзе нейкае, і як усе выступяць да скажуць рабіць перадзел, дак і зробяць. Перарэжуць всю зямлю зноў. Ето ще, дядько, вілами по воде пісано. Чуў, можа, што кажуць?» Маслак аб'явіўся. Не вельмі то кожны і асмеліцца вылазіць, бо як маслак возьме ды заявіцца. Баяцца цяпер таго маслака. Як я сказаць, вужа якога, цяперашнім часам я такія, што ні бог, ні чорт яму ніпачом. Зайчык скеміў, да чаго хіліць стары. А калі на тое, дядько, дак я самы першы выйду к столу, к самому начальству и заявлю: просто в вочы не мутите воду, не тревожьте людей и едьте себе назад по-доброму, покуль. Смелые мы все, Иванко, позову Олю, а як придется до дела, так и язык нібито присыхае. У кого присыхае, а у кого и не. У мяне, дядько, такого ще не було. Я не тое, што крываротаму. Каму хочаш, не побаюся праўду ўрэзаць. Потым, як ахмялелы гарачы зайчык гаварыў, было відно, не попусту хваліцца, не побаіцца ні перад кім, але глушак не поверыў. Наліваючы чарку, сказаў, як хвальку: «Дай Бог, чутая бачыць». Зайчык загарэўся яшчэ больш. «А і ўбачыце, калі на тое пайшло». Ён рашуча перакуліў чарку. Калі зайчык, трымаючы пад пахай загорнутае ў латку сала, зачапіўшыся плячом за слуп, выбраўся са двара, глушак яшчэ доўга не лажыўся спаць. Чуючы, як і яго трохі водзіць ад гарэлкі, стаяў перад абразамі, глядзеў цёмны кут, шаптаў малітвы. Шэпт яго няўчас перабіла сабачае выццё. Ён пазнаў, што вые сляпы, падумаў, што, мусіць, пачуў ваўкоў на балоце. Сабака выў амаль без упынку, і глушак збіваўся. Выццё спляталася з малітвай, наганяла сум. Гэты сум застаўся і пасля малітвы. Калі, накінуўшы кажушок, выцягнуўся на холад к свірну. Сабака перастаў выць, пачаў, скуголячы, бразгаючы ланцугом, церціся аб ногі. Ні тут, каля свірна, ні з ганка глушак не ўбачыў, не ўчуў цемры нічога падазронага. Ціха, пуста было і ў баку балота, і стары падумаў пра сабаку. З нуды, мабуть, выў. Глушак вярнуўся ў хату, лёг побач з жонкай, але пачуў, што засне не хутка, сон не браў. Было клопатна. А тут яшчэ ў цемры на двары зноў цягуча, як па нябожчыку, завыў сабака, як ашалеў ваўкарэзіна. Пад гэтае выццё і ішлі, круціліся в неспакойнай глушаковай галаве думкі. Хоць і верыў, што зайчык можа спраўдзіць абяцанне, трывога ўсё ж не адыходзіла. Небагата толку ад той зайчыкавай падмогі. Пролентарыят то пролентарыят, я ты, зайчык. А от кеп начальство поддержало, то совсем иначай повернулася б усё. Думка пра тое, каб дабіцца заступніцтва начальства, упарта зырчала ўсярэдзіне, вярэдзіла душу. Даўно думаў пра гэта, але стрымлівала звыклая
Асцярожлівасць з начальствам не тое, што з зайчыкам. Там, паспяшаўшыся, не толькі насмяшыць людзей, але і загубіць усё нядоўга, ды прыкрасці якой набыць. Таму і кружыў, як коршак, што выбраў небяспечную здабычу, і так і гэтак выглядваў, вылічваў, вымяркоўваў. Даўно падвучыў Яўхіма, каб пазнаёміўся бліжэй, убіўся ў прыяцелі крываротам у сельсавета. Сам, можна сказаць, амаль што влез у кампанію. Ужо 3 разы, як крывароты заходзіў, спрабаваў моц яго глушакоўскай гарэлкі, падвесялелы ляпаў, як таварыша Яўхіма па плячы, ды і з ім, са старым глушаком, трымаўся бы, нібы са сваім чалавекам. Нават сп'яну абняў адзін раз. Змалацілі яму за нішто жыта, цягалі малатарню чорт ведае куды, цераз такую пагібель па багне, можна сказаць. І сала тарбіну жонцы ўручылі. Ён сам, праўда, зрабіў выгляд, нібы ведаць не ведае, але ж быць не можа, каб жанчына ўцярпела, не пераказала. І ўсё-такі пэўнасці цвёрдай на яго падтрымку няма. І не толькі пэўнасці такой няма, але і чорт яго ведае, што ён потым яшчэ можа выкінуць, нават як падступіцца да яго, каб намякнуць, закінуць слова, і то думаць, гадаць трэба. Старому ўспаміналася, як крывароты п'яны ў дым хваліўся Яўхіму. Ты, глушак, не думай, што калі я п'ю, то і розум прапіваю. У жизни такога не было, чтоб я пропіваў галаву з-за этой паскуды. Не было. Я, глушак, п'ю, а сам увесь час кумекаю. Што да чаго? Увесь час. Не страчваю розуму на маёй работе. Розуму страчваць не можна. Мне не тое, што другому. Выпіў, ну і выпіў. Можаш хоць под плотом валяцца. Я выбраны чалавек, уласць. Голову павінен дзяржаць прямо і чуць увесь час, што да чаго. Крывароты ўзяў Яўхіма за сарочку, падсунуў да яго чырвоны твар. Я от сяджу з табой, глушак, п'ю, і ты мне таварыш, першы таварыш. А калі я на работе, ты мне все одно, что не знаёмы. Я тебе знать не знаю. Ты мне такі самы, як кожны другі. Что ты, глушак, что другі? Мне все одно, бо я выбраны. Власть. А власть советская да ўсіх роўная. І то не тое, што пры цары было. Цяпер што багаты, што бедны, што брат, што сват, все аднакія. І я да ўсіх аднакі, да ўсіх, па закону. І праўда, чуў ад людзей стары глушак, ні свату, ні брату палёгкі ніякай крывароты не даваў. Гэта і непакоіла старога, стрымлівала дабівацца якой-небудзь падтрымкі ад непадступнага знаёмага. Але выбару не было, ісці больш не было да каго. А тут надзея, хоць і няпэўная, ўсё ж жыла, звала паспрабаваць. Чуў душою, што самому і патыкацца да крываротага няма чаго. Калі можна хоць драбніцы якой дабіцца, то толькі аднаму Яўхіму, папросту, па-прыяцельску. Таму і не лажыўся, чакаў сына, калі Яўхім, згаладалы, прагавіты, накінуўся на хлеб, на халодны боршч, прасіпеў. Ты ўжо прасіў крываротаго на вяселля? Яўхім, жуючы, выціснуў. Не. Дык, можа б, заўтра схадзіў ды сказаў, упраўлюся. Ці заўтра, ці паслязаўтра, ўсё адно. Лепей заўтра.
Стары помаўчаў, перш чым прыступіць да галоўнага. Як будзеш гаварыць, то, можа б, закінуў слова пра землю? Еўхім не адказаў, жаваў па-раўнейшаму, але стары чуў, што словы яго не прапусціў міма ўвагі, думае: скажы яму, як і што, пра абмеры, што чутно абрэзаць хочуць, і выведай, ці не памог бы ён. Чорта лысага даб'ешся ў яго, ўсё адно папробовать трэба. А то ж ад гэтай васпаватай заразы ратунку ніякаго. З'есць, як маўчаць будзем. Всяго не з'есць, укусіць можа укусіць, а там падавіцца, можа і з'есці. У гэтага зубы здаровыя і зяба шырокая, абламаць можна, калі вельмі ашчэрыцца. Не вельмі то абломіш, не на тое ідзе, абломім, запэўніў Еўхім, і старому трохі палягчэла на душы, хоць ведаў цану сынавым словам, як бы паверыў, хапіўся за падмогу. А ты ўсё-такі схадзі да гэтага, сказаў напаследак, залазячы пад коўдру. Схаджу. Як і абяцаў, Глушак-малодшы на другі дзень выправіўся ў сельсавет. Стары ледзь дачакаўся, калі ён вернецца. Што б ні рабіў, думкі кружылі каля Еўхіма. То няпэўна недаверліва спадзяваўся, то весь аддаваўся неспакой. Ну, што? Кінуў Еўхіму, ледзь той ступіў на двор. Прыйдзе, сказаў. Патым, як прамовіў сын, як нядобра павёў позіркам, стараючыся не сустракацца з яго вачыма, стары Глушак усё зразумеў. Але такая вялікая, неадольная была трывога за зямлю, што не вытрываў, што пра абрэзку. Нічога. Всё-такі сказаў што-небудзь? Сказаў. Што? Што трэба, тое і зробім. І пасля на вяселле прысунецца. Прыйдзе? Папрасілі ж? Папрасілі. Стары корч мацюкнуўся. Даўно Глушак не чуў сябе так пагана, як у той вечар, калі выпраўляўся на сход аб перадзеле зямлі. Мусіць, лепш, спакойней для душы было б не ісці на сход, каб не мець лішняй прыкрасці, але як ты не пойдзеш, калі ні на каго іншага, а цябе самога рэзаць павінны. А можа, трэба будзе сказаць што-небудзь, заступіцца за сябе, абараніцца. Хоць радасці, якой чакаць на сходзе не прыходзіцца, а ўсё-такі, калі ты будзеш перад вачыма ўсіх, то, пэўна, не такія смелыя будуць. Не так будуць плясці языкамі. Калі туліцца ў хаце сваёй будзеш, дрыжаць, чаго добрага і зусім утапіць могуць. Хочаш, не хочаш, а ісці трэба. Глушак перахрысціўся, усцёг лапляны кажушок, насунуў пабітую моллю старую шапку. На крысе кажуха заўважыў закарэлыя белыя языкі картаплянай мешаніны для свіней, але сціраць не стаў. Не ў царкву, не ў госці збіраецца. Да і то падумаць. Цяпер такія знакі ў пашане, як дакумент, што свой чалавек не гуляшчы. З картаплянымі языкамі на кажусе, з трухой на каўняры і на шапцы, і патупаў пастарэчы з хаты. Так вымеркаваў ісці, каб не быць на сходзе ні першым, ні апошнім. Прыпрэшся першы, кінецца ўсім, што баішся, пасмялеюць, апошні прыпаўзеш, каб позна не было. Абнюхаюць са сваімі, згаворацца. Народу яшчэ з двара, адзначыў, сабралася ўжо нямала. Трывога і непрыхільнасць варухнуліся ў душы, прымусілі сціснуцца, нарыхтавацца да небяспекі. Збегліся.
навастрыліся клыкамі на чужое дабро. Толькі каманды чакаюць. Многа тоўпілася куранёўцаў і ў сенцах. Праўда, больш ні гаспадароў, нават не хлопцаў і дзяўчат, дарослых, якім сваё кубло. Ведь недалёка, а драбязы рознай смаркатай дзятвы. Шпектакль знайшлі. Дручком бы поскудь, кеп не смярдзела. У хату нашылася таксама нямала маладых, але багата было і гаспадароў. Каля прыпечка Пракоп барадаты разважліва гаваніў з чарнушкам. Сарока селася на палаці, таўхала ў грудзі зайчыка, які весела рагатаў. Прыпёрся, вядома, Андрэй руды, прыляпіўся к самаму сталу, к начальству. Глушак падумаў быў прыбіцца да Пракопа і чарнушкі, але яны былі лішне на віду, а яму, можа, і ні да чаго было выпірацца на людскія вочы. Хто яго ведае, як там яно пойдзе? Як там будзе сядзець на віду? А калі на тое, то і так усе прыкмецілі ўжо, што ён не дзе-небудзь, а тут жа чуе ўсё і бачыць, так што можна і тут у куточку сагнуцца ды выглядваць. От толькі блізка аказаліся Хоня і дзятлікаў Васіль. Дзятлік, які заўважыў яго, Яўхімавага бацьку, позірк адвёў у бок ад злосці, вядома, за тое, што Яўхім адбіў Ганну, бровы насунуў на вочы, затаіў штосьці нядобрае. Мач ты, такое маладое, а таксама з хванаберыяй, таксама гаспадар, дзюба смаркатая. Але каб і не зважаў на дзятліка, гнуцца ў куце было не в ахвоту, хоць бы хто асеў поблізу людскі, каб сказаць слова, адвесці душу, хаваў трывогу, пацеў у кажушку, калі ўсунуўся Ларывон і стаў як дуб, узвышаючыся над усімі, Глушак узрадавана памкнуўся аклікнуць яго. Не пазваў. З-за Ларывонавай спіны раптам паказаўся сянец Міканор, за Міканорам паявіўся дубадзел, яны абышлі Ларывона, праціснуліся паўз Глушака, сталі прабірацца к сталу. Глушак пачуў, што трывога яго пацяжэла. За дубадзелам праціснуліся к сталу яшчэ двое незнаёмых. Каморнікі, мабуць, падумаў стары, разглядаючы то аднаго, то другога, як бы хацеў уведаць пра свой лёс. Адзін быў ужо не малады, лысаваты, у зацяганай паддзёўцы, з выгляду нібы і не зласлівы. Але Глушак, які ўсяго ўсякага пабачыў і падрыхтаваўся да ўсяго, падумаў пераканана, ціхі то ён ціхі. А толькі калі скамандуе, то нож усадзіць, пэўне, і не паморшчыцца. Другі, зусім не падобны да гэтага, маладжавы, далікатны тварам, трымаўся смела, важна, перад тым, як сесці за стол, стройны, па-вайсковаму прамы, дзіўна пасміхваючыся, скінуў паважна фуражку, зняў вайсковы шынель, разгладзіў моцнаю рукой вайсковы жмундзір з вялікімі кішэнямі на грудях. Седзячы за сталом, аднаго за адным пачаў аглядваць куранёўцаў. Спакойна, павольна падступіў позіркам да Глушака. Старому захацелася ўшыцца ў каўнер, калі вочы вайсковага пайшлі мацаць яго. Позірк быў востры, пранізлівы, нібы прабіваўся ўсярэдзіну і такі ўпэўнены, што рабілася нядобра. Ой, я таго рука не здрыганецца, я ты і бацьку роднага ўтопіць, калі трэба, за савецкую ўласць. К этаму і не падыходзь блізко, не прасіся на літасць, партейны ўвесь, да нітачкі зразу відно, падумаў Глушак, калі вайсковы пайшоў позіркам па другіх. За думкамі закарцела Глушаку дзіўнае адчуванне, нібы сустракаў ужо недзе гэтага чалавека. Ён колькі часу намагаўся прыпомніць, дзе гэта было.
Але як ні стараўся, успомніць не мог. Мабыць, бачыў выпадкам, мелькам, на вуліцы ці на дарозе, інакш хіба б забыў такога. Глушак зноў паглядзеў на лысаватага. А гэты, можа, і праўда, ціхманы і добры. Пэўна, можна было пасцярожна паспрабаваць падступіцца. Відаць здалёк, што не надта соладка жывецца. І паддзёвачка ўнякая, і яды не лішне, шчокі аж уваліліся. Каб зрабіць акуратна, мусіць, не адмовіўся б ад сцягенца свінячага. Але цяпер і думаць не думай такога. Лысы і блізка не падпусціць, калі побач гэты партыйны да нітачкі. У глушака раптам з'явілася падазрэнне. А можа, гэты партыйны і не каморнік зусім, а які-небудзь начальнік з ГПУ, можа, прысунуўся. Вынюхаць, што і як. Харчава, прыяцель. Разважаючы, мяркуючы, стары уважліва слухаў, што казаў Дубадзел, але хоць глушак і не прапускаў ні слова, багата чаго, як і многія другія на сходзе, ён не разумеў ці лічыў нявартым увагі. Крывароты доўга і нудна нешта гаварыў не пра справу, а пра палітыку. Толькі калі Дубадзел перайшоў да землеўпарадкавання, стары насцярожыўся. Дубадзел, аднак, зноў доўга плёў пра тое, для чаго трэба перадзельваць зямлю і якая гэта важная задума землеўпарадкавання, таміў, палохаў глушака туманам няпэўнасці. Чым больш плёў ён, тым больш прападала у глушака кволая надзея на тое, што, можа, абміне, абыдзе яго гэтай бядою. Стала прыкра млосна ўсярэдзіне, калі Дубадзел абвясціў. У нас таксама камісія, якая была выбрана па ўсім законам на агульным сходзе вёскі Курані, знайшла розныя факты, а именно няправільную запіс зямлі сельсавету, што прывяло ў сваю чаргу да няправільнай аплаты налогу з боку етых укрывацеляў. А хто такія етыя укрывацелі? Не ўтрываў Андрэй Руды. Можна і назваць, хоць выбраны старшыня этой камісіі вашай вёскі, дяцел Міканор у сваім рапорце пасля мяне ўсё доложыць сам. Ето такія асобы, як Чарняк Пракоп, дяцел з метро. Ён, мусіць, выказаў бы ўсіх, але ляснік Міця, пачуўшы сваё прозвішча, абарваў яго, заявіў на ўвесь голас: «Это ўсё ерунда!» Дубадзел абурыўся. «Што ерунда?» «Всё!» З п'янай непахіснасцю растлумачыў Міця. У хаце засмяяліся, зарагаталі. «Неправільно запісано!» Адгукнуўся не вельмі ўпэўнена, больш, відаць, для прыліку Пракоп. «Вы, дядько, помаўчалі б!» Не ўтрываў, ускочыў Міканор, гатовы рынуцца абараняць свой гонар. Дубадзел даў яму знак сесці. «О, тут грамадзянін нашай вёскі Курані, дяцел з метро!» Загаварыў ён зноў паважна, тым жа тонам кіраўніка і прамоўцы. «Заяўляе, заяўляў і заяўляць буду, ерунда!» У хаце зноў засмяяліся, Дубадзел пачырванеў. «Грамадзянін дяцел з метро, вам слова не давалі. Прашу не перабіваць. Тым больш, што сваімі выкрыкамі вы некультурно замахваецеся не толькі на сельсавет, але і на выбраны ўсім народам вашага сяла орган, камісію. Пляваў я на твою камісію!» Міця рваўся к сталу, але яго стрымлівалі. Ён кіпеў. «Камісія! Таксама мне указ, начальство! Я ў лесе сам начальство! Над усімі елкамі і палкамі! І сею, дзе хачу! І не суйся!» «Добра!» злавесна сказаў Дубадзел. «Мы табе пакажам, куды можна і куды не можна сунуцца выбранай камісіі сельсавету, які ёсць поўная ўлада на месцы. Пакажы!» Міця не слухаў гавораў бліжніх, душыла крыўда.
Всякое лезе ў начальство, а таго не допетрить, что у меня свой закон, своя власть. Все свое у тебе, правильно, подчапіў з рогатом Хоня. Смех і вясёлы гоман, што ўсё мацнелі ў хаце, падагравалі Міцю. Невядома, як закончылася б гэтая перапалка, калі б за сталом не падняўся незнаёмы ў вайсковым кітелі. Спокойно, твердо загадал: «Прошу вывести пьяного». Митю окружили, взяли под руки, под веселые смешки Хони силком вывели с хаты. Почакаўшы, пакуль не ўціх гоман, чалавек абцягнуў кітель, ужо дзіўна лагодным голасам абвясціў: «Калі ёсць якія-небудзь прэтэнзіі да камісіі па землеўпарадкаванню, і калі такія прэтэнзіі могуць з'явіцца заўтра, як бы выдзеліў апошнія словы незнаёмы, прашу заявіць іх або камісіі, або мне асабіста». «А хто ты такі?» — крикнула яму сорока. Чалавек з усмешачкай глянуў на Дубадзела. «Ваша віна, што не здагадаліся пазнаёміць у час». Дубадзел не так назваў, як папракнуў сороку за невуцтва. «Товарищ Зубрыч ето, спецыяльны упаўнаважаны з воласці». Зубрыч кіўком галавы пацвердзіў гэта, зноў загаварыў да ўсіх: «Такім чынам, таварышы, са ўсімі скаргамі, якія ўзнікнуць, прашу звяртацца да мяне. Мы іх, не адкладваючы, тут жа на месцы разам з вами праверым і вырашым, як быць далей». Зубрыч лагодна усміхнуўся. Гэтая усмешка Зубрыча старога глушака не толькі не супакойвала, але насцярожвала. Нават калі смяяўся ўпаўнаважаны з воласці, чуў стары, што гэты чалавек заўсёды сабе на ўме. Смяецца, а усмешка як бы не яго, падумаў глушак, чужая нібы. Другім жа Зубрыч, было відаць, прыйшоўся даспадобы. У хаце пасля яго слоў стаяў гул ухвалы. Правільна, па-справядліваму трэба разабрацца разам з людзьмі. Упэўненая строгасць Зубрыча да Міці і абыходлівасць з людзьмі выклікалі пашану да яго і давер'е. Зубрыч раптам стаў жывой надзеяй куранёўцу. Ён адчуў гэта, лёгка, непрыкметна ўзяў кіраўніцтва сходам свае рукі, аб'явіў, што слова мае старшыня камісіі па землеўпарадкаванню дзяцел Міканор. Міканор выйшаў з-за стала, і Дубадзелу, так і не дагаварыўшы, хочаш не хочаш, давялося сесці. «Так от, тут дядько Прокоп», — адразу рынуўся ў наступ Міканор, «сказаў, што камісія няправільна памерала. Не я адзін. Міця унь болей гаварыў», — прагуў, апраўдваючыся Прокоп. «Міця той п'яны і выйшаў з хаты. Ну так што, калі выйшаў? А тое, што пра п'янага, да якога яшчэ няма тут, няма чаго і казаць. Так калі ён, Прокоп, выйдзе, і пра яго не будзе гаворкі», — уварвалася ў спрэчку сарока. «Аге, праўда», — ухапіўся за падтрымку Прокоп. Ён, было відаць, хацеў толькі адступіць з годнасцю, ухіліцца ад удару, але Міканора гэта распаліла яшчэ больш. «Вы не круціце, дядько! Чаго ты ўсеўся на мяне?» — раптам загарэўся Прокоп. Шыя яго налілася крывёю. «І праўда прычапіўся?» — падтрымала зноў сарока. Глушак думкаю быў на баку Прокопа, але стрываў, не заступіўся за яго. Кінеш слова насуперак гэтай васпаватай заразе, толькі бяды лішне наклічаш. А тут і без таго невядома, што будзе, як самому адбівацца прыйдзецца. «Але ж зараза, от жа зараза, скажы ты», — падумаў пра Міканора, «і такое нахабнае, пра маслака нават і не думае, бы той яму нішто. Няўжо я паскі не ўзяло, што ён можа паявіцца?» Глушак пры гэтай думцы пачуў сябе кволым, бездапаможным. «Я на вас не ўсеў!
не адпускаў Пракопа Міканор. А толькі я не люблю няпраўды. Не люблю, калі обмануюць, ды яшчэ другіх потом вінавацяць. А ён не вінаваціць нікога, ні чорта, ні бога, заступілася сарока. Не вінавачу, дык не кажыце, што няправільна памералі. Вы 1,5 дзесяціны не ўпісалі. А што яму? Самому ўпісаць трэба было? Абазваўся Ларыон, і глушак кіўнуў знак згоды. Тут у спрэчку ўлез Хоня падкалоў. Папрасіць трэба было каго, хто граматны. Міканор пабег позіркам па хаце, некага шукаючы. О тут яшчэ адзін забыўся памераць сваю зямлю. Ад адных гэтых слоў глушак уведаў, пра яго зараз гаварыць будзе. Не дамераў без 4 сажняў 3 дзесяціны. Хто е то? Вылез Андрей Руды. Е то? Глушак, Халімон. Твар, плечы, рукі глушака наліліся нечым важкім, як гарачая гліна, але ён перамог злосць, сказаў спакойна. Ну, так дзякуй за то, што перамераў. Няма за што, укалоў Міканор. Ну, пастараўся ж, пахадзіў сюды, бо я сам, можа, век бы не сабраўся памераць. Вы сям'ю палічыць не сабраліся, лішняга ўпісалі. І за то дзякуй, што памог. Глушак захінуў полы кажуха і зноў нагнаў на твар санлівасць. Не зразумець было, ці то слухае чалавек, ці дрэмля. Але ўсярэдзіне ў яго ўсё кіпела. Перамераў, падлічыў. Няма каго, што перамераў цябе па спіне дубінаю, ды падлічыў твае рабрыны, трасца шалудзівая. Ён ад злосці аж не мог слухаць голасу Міканора, але і не слухаць нельга было. Самае важнае, цвяроза мяркуючы, было яшчэ наперадзе. Наколькі ж пастановяць абрэзаць яго? Тое, што гэты васпаваты выскачка тыцнуў яго ў гразь, яшчэ паўбяды. Сорам не дым, гразь можна і выцерці з твару. Прыйдзе нарэшце такі момант, што і самога прыблуду гэтага тыцнуць у гразь можна будзе. Ды так, што ён не абатрэцца, не абмыецца. А зямля гэта зямля, не дым, не сорам, рэжучы яе. Всё роўна, што рэжуць сэрца. Да кот, кеп не было такога, вярэдзілі глушака Міканоравы словы, такога, што в аднаго поля на вярсту, а ў другога, як баба сядзе, дак спадніца ўсё і закрые, трэба каму-нікаму падбавіць зямлі. Ад каго-нікаго не сакрэт, канешне, адрэзаць. Кеп не было. У аднаго густо, а ў другого пусто. Гэтыя словы Міканора адгукнуліся ў хаце задаволеным гоманам. Рады чужога добра ўварваць, плойма гуляшчая. Дзе толькі навучыўся хітрасці да мецікаў прыблуда. Пачаў гаворку пра перадзел не з таго, у каго трэба абрэзаць зямлі, а з таго, каму і колькі падбавіць трэба. Все роўна як бы прывабліваў, зваў да сябе. І гэта яму было, відаць, удалося, хоць і з асцярогай, не выскокваючы вельмі, людзі слухалі яго з ухвалай. Глушак мімаволі адзначыў, што больш за 0,5 дзесяціны адрэзалі зайчыку, амаль столькі ж дзятлікаву Васілю. У гэтага смаркача, калі пачуў, колькі прыбавяць, аж вочы загарэліся. Як бы ўжо браў зямлю, глядзеў, ці добрая, ці не замала. Ад жа прагавітая дзюба. І зайчык, хоць бы слова. Падманілі абяцанка, ён і гатоў, перабег. Але думкі гэтыя прайшлі амаль без знаку перад тым вялікім і панурым, што грозна, страшна наблізілася. Колькі ж абрэжуць? Ету зямлю нам ніхто з неба не скіне,
говорил Миканор. «Ни бог, ни царь, ни герой, как говорится в нашей песни «Интернационал». Цара ни секрет, давно уже нема, и костки погнили. Як уже доказано, бога и не было ніколі, а герой цяпер. Я то народ і устанаўлюе. Цяпер парадак, народ і дзеліць зямлю, так, як было справядліво. Так от і мы павінны абрэзаць зямлю ў тых, у каго лішне. Глушак аж зубы сцяў ад гэтых слоў. У каго лішне? Ледзь утрываў, каб не закрычаць, чуў, ведаў, што ўсё адно ніхто не падтрымае лішне. Кеп табе зае то лішняе ўвесь век на тым свеце гарэць. Так от, ад такіх людзей мы павінны адрэзаць. Голас Міканора як бы пацвярдзеў. Рашуча непахісна абвясціў. Ад глушака Халімона 5 дзесяцін. Ого! Распарадзіўся, першы адгукнуўся Еўхім, які стаяў недзе ў сенцах. Старога глушака душыў гнеў, ледзь адолеў, за дух раз'ятрана выціснуў. Ты даваў мне іх? Я 5 дзесяцін? Что распараджаешься? Это рашэнне камісіі. Камісія твоя дала мне эту землю? Крикнул Еўхім. Советская ўлада дала, заявіў Зубрыч. Глушак ашалелы хацеў мацюкнуцца, але час трымаўся. Еўхім выбраўся з сенцаў, праціснуўся на сярэдзіну хаты, гатоў быў, здавалася, рынуцца к сталу ў бой. Советская ўласть дала, заговорил, закричал ён. Так яна дала яе эту землю не на тое, чтоб вы ее отбирали. А мы не отбираем. Мы образаем лишнее. А ты пытался у меня? Лишнее на не? Трасучыся, просипел Миканору стары. Мы и так знаем. Як же это ты дознался? Советского закону. Вельми ты знаешь, я тыя законы грамацей, стаяў, пырскаў слінаю стары. Нічога, прамовіў упэўнена і разам з гразьбою Еўхім. На вас таксама управа є. Дужы, шыракаплечы, кепцы, хвацка ссунутай на вуха. Ён павярнуўся спінаю да стала і цвёрда, рашуча, тоячы нейкую пагрозную упэўненасць, рушыў зноў к сенцам. Стары глушак захінуў кажух і, чуючы, што ўсярэдзіне ўсё яшчэ дрыжыць ад гневу і лютасці, сеў. Заўважыў, як ціха стала ў хаце. Калі і трэба было ціснуцца, прэць тут у гэтай хаце, то хоць бы для гэтага моманту. Все няхай бачаць, што ён так сабе не папусціцца, не дасць за нішто абабраць сябе. Еўхім маладзец, так удала выйшаў і праўпраўча сказаў. Не кастылі многія, все-таки баяцца. У глушака зноў ажыла надзея. Можа быць, не асмеляцца браць, адмовяцца, сорвецца ўсё можа. Міканор сабраўся гаварыць зноў, але яго апярэдзіў зайчык. Є тут неяснасць адна. Якая неяснасць? А такая, ты, Міканорку, мабуть, прасветліш яе, як старшыня. Зямлёю етай заадно, Міканорку, коней не прырэжуць? Дураслівае пытанне гэта абазвалася смешкамі, асабліва сярод моладзі, дзе зайчык-штукар быў не ў абы якой пашане. Смеяліся не толькі таму, што ён ужо сказаў, але загадзя і таму, што яшчэ выкіне. Ведалі, што зайчык вымудрыў нешта. Міканор, захоплены спрэчкай з глушакамі, не адразу зразумеў дзіўнае пытанне і смешок. Пра што это вы, дядько? А вот пытаюся, коней тым, которым прыразаюць землю, не прырэжуць заадно?
Падсмешкі зайчык растлумачыў: каму, маўляў, коня, каму паў коня, каму чвэртку, каму хвост, а каму грыву. Дятел, тут табе не вячоркі, строга аб'явіў яму дубадзел. Так я і сам бачу, што не вячоркі. Бачыш? Дык няма чаго крыўляцца, сур'ёзнае дело разбіраем. Ето табе не камедія. А хто кажа, што кумедія? Кумедія ето от уся гаворка пра землю, пра перадзел. Зайчык не даў дубадзелу перапыніць сябе. Што мне тая зямля, як я, коня не маючы? Всё адно абрабіць яе не магу. Глушак асцярожна, але задаволена кіўнуў. Стрымаў сваё слова зайчык, заступіўся і таксама пару. Ён падумаў, што трэба будзе неяк аддзячыць за гэта, каб падахвоціць на другі раз. Тут жа, праўда, адзначыў сабе ў тым, як казаў зайчык, чулася не так жаданне памагчы яму, як боль за сваю няўдачу, але глушак гатоў быў дараваць гэта. Всё-таки памог. Чым я засяваць яе буду, эту вашу землю, калі дзеці ад вясны з дубовай кары пухнуць? Светлыя зайчыкавы вочы па чарзе прабеглі па Міканору, дубадзелу, зубручу. Да кеп не пухлі яны, зямлі трэба, следовательно, павучальна адгукнуўся Андрэй Руды. Ето мне напамінае байку пра таго дурня, што купіў залатую, як у пана, міску. Сеў каля яе і думаў, што яна сама карміць будзе. Яна зямля, як карова, дасі ёй накорміш, дак і яна табе дасць. А што мне зямля етая, калі з яе нічога? У хаце згодна загаманілі. Глушак падумаў: рады былі б, каб да зямелькі ды яшчэ коней дадалі і насення. Пажадаў зларадна: тросцы вам, а не коней, падавіцеся вы этай зямлёю, палыном ды лебядою абсяваючы. Радасці, аднак, не было. Увайшоў у душу неспакой, каб, барані Бог, хэўру гэтую ненажэрную, на коней і на насенне яго не напусцілі. У трывозе зірнуў на зайчыка інакш, з падазрэннем. Памочнік называецца, адной рукой, здаецца, выцягвае, другой як бы ўтапіць гатоў. Дядько правільно кажа, згадзіўся з зайчыкам Міканор. Набыўшы зямлі не сакрэт з бяды, не выкруцішся. Так от жа я і казаў, што кепадолець ліха етае. Згуртоўвацца трэба, разам, усёй грамадою ваяваць, таварыство арганізаваць на ўсё сяло, насенне якое ў каго є, разам сабраць грошы са ўсіх і разам коней купіць. Міканор гаварыў горача, пераканана, але слухалі яго большасць людзей ці недаверліва, ці нават непрыхільна. Чым больш ён гаварыў, тым больш рос нездаволены гоман. Пачуліся воклічы: зноў тыя таварыствы, як не надакучыць, ей-богу. Грэблю не кончылі, а яшчэ таварыство. От скажы ты, прычапіліся да чалавека. Прыйдзе маслак, ён арганізуе табе таварыство, крыкнуў нехта. На тым свеце закаяшся. Думка пра маслака, мабыць, увесь час на сходзе жыла між людзей, бо пры напамінку пра бандыта ўсе заварушыліся, загаманілі толькі аб ім. Міканор паспрабаваў перасіліць гамонку. Всё ето з таварыствам страшно толькі таму, што яшчэ не спробувалі. А як паспробуем, пажывём, дак каб хто хацеў, потом ад таварыства не адарваў бы. Ён апярэдзіў шум пярэчання. А што да маслака, то тут не сакрэт. Нечая выдумка. Сумно некаму. Без маслака, звонкім голасам падтрымаў Міканора Хоня. Ажывіць захацелася, дадаў Алёша Губаты. Брахня, заявіў і дубадзел. От як заявіцца сюды, пакажа брахню. Чыкацца не будзе.
Чарнушка попрасіў: «Няхай прадстаўнік з воласці растлумачыць пра маслака». Зубрыч устаў, усміхнуўся: «Я проста здзіўлены тым, якую ўвагу вы аддаеце нейкаму пігмею, нейкаму адшчапенцу, які туляецца ў балоце». «Няма нікога тут», — заявіў зноў Дубадзел. «Плёткі ўсё е то, што маслак жывы». «Я таксама лічу, што плёткі. Ды калі б і праўда была, калі б сапраўды ён дзейнічаў тут, ніякіх падстаў для панікі, для страху ўсё роўна няма. Ён адзін, іх нікчэмныя адзінкі, а вас легіён. За вас вся краіна, армія, народ. Ёсць каму за вас заступіцца. Заступіцца то заступяцца. Ды пакуль тая заступка прыйдзе, і раней заступнікі былі. От бо перапужаліся ўсе», — пакпіў коня. «Аднаго духу маслаковага. Значыць, у воласці, так сказать, нічога не известно пра эту асобу, пра маслака і яго атрад?» Хацеў дабіцца яснасці Руды. «Я, шчыра кажучы, не цікавіўся гэтымі весткамі, але думаю, што калі б яны былі, то мяне папярэдзілі б. Аднак, вярнуўшыся, я праверу іх, і калі будзе патрэба, абяцаю прыняць адпаведныя меры». «Пакуль вы гэтыя меры прымеце, дак ён спраўдзіць сваю гразьбу. Сказаў накорміць зямлёй і накорміць». «Няўжо вы, — лагодна здзівіўся Зубрыч, — настолькі напалохаліся здані нейкага маслака, што ад землеўпарадкавання, ад таго, каб навесці парадак у карыстанні зямлёй, гатовы адмовіцца? Калі з-за этой лапіны зямлі губіць сябе, то хай чорт бярэ. Дружыну сарганізаваць трэба», — крыкнуў хтосьці з хлопцаў. «Не паткнуўся б, а паткнуўся б, дак далі б па зубах». Зубрыч пахваліў хлопцаў. Потым мякка, з дакорлівай усмешкай загаварыў пра тое, што абы як адносіцца да землеўпарадкавання, як некаторыя тут на сходзе. Гэта паказваць поўную сваю несвядомасць, непавагу да дзяржаўных інтарэсаў. Дзяржава даўно хоча навесці парадак у землекарыстанні, знішчыць анархію самавольства, і абавязак кожнага сумленнага грамадзяніна всемерна памагаць ажыццяўленню гэтай вялікай мэты. Глушака аж злосць узяла. Так стараўся за дзяржаву валасны ўпаўнаважаны. Все толькі знае, што дзяржава ды дзяржаўныя інтарэсы. Як знаў, гадаў, бацьку роднага для дзяржавы сваёй не пашкадуе. Гаварыў паўнаважаны лёгка, прыгожа. Відаць было, разумны, вучаны чалавек. Слухалі яго уважліва, даверліва, але чым больш слухалі, тым больш станавіліся маўклівыя, асцярожныя да гэтай не так мужыцкай, як дзяржаўнай справы землеўпарадкавання. І як не хваліў паўнаважаны яе і дзяржаву, асцярожлівасць не толькі не прападала, а мацнела. Вядома, тут былі немало вінаваты чуткі пра маслака, але і прыезджы, заўважыў Глушак, таксама даў хібу, перастараўся, заступаючыся за дзяржаўныя інтарэсы. Як не высільваўся, не так паправіў становішча, як астудзіў, затуманіў людзей. «Старательны ты вельмі, — падумаў Глушак, — распінаешся за сваю савецкую ўласць, а таго не знаеш, як да мужика падступіцца, чым спакусіць. Все-таки, мабуть, з гэтым перадзелам пачакаць лепей», — прамовіў разважліва Чарнушка, і ў Глушака знова жыла надзея. «Не чакаць, а канчаць трэба!» — крыкнуў Хоня. Яму не давялося сказаць больш ні слова, бо раптам ускочыў нецярплівы, ашалелы Васіль. «Чакаць! Чакаць! Усё чакаць!» Крыўда, роспач і лютасць кіпелі ў яго ляманце. «Дакуль жа ўсё ето будзе? Чакаць ды чакаць! Усе ўсёды даўно ўжо парабілі, а мы ўсё чакаць!
Дакуль жа мы будем мучыцца? Каму, а табе можна было б і памаўчаць, заявіў Ларывон. Забуў, як вадзіў, забуў, не забуў, а толькі дакуль жа то ўсё будзе? Добра, каторым зямля як зямля, у мяне пясок адзін, зелля і тое расці не хоча, нічого. А ў мяне, дак лепей, падтрымаў яго адзін голас, а ў мяне, праўду кажа. Ну от, як бы ўзрадаваўся Васіль. Ён увесь аж гарэў, гатоў быў, здавалася, люта кінуцца на кожнага, хто стане насуперак. Падтрымка людзей паддала яму смеласці, і ўжо не роспач, не крыўда, а абурэнне пачуліся ў яго голасе. Дакуль жа то мы будзем гнуцца на адным пяску, а другія будуць сабе, як паны, раскошувацца. То хіба так трэба? То па савецкіх законах? У хаце заківалі галовамі, загаманілі згодна, многія слухалі са здзіўленнем. Першы раз бачылі Васіля такім, чулі такога на людзях. Глушака паўніла злосць, адчуваў, надзея зноў гіне. Няхай хто што там думае, а толькі, па-мойму, трэба кеп пароўну всім было. Кеп і ў нас була зямля, як зямля, а не пясок. Людзі зноў зашумелі, і ён збіўся. Хацеў быў сесці, але выпрастаўся, ціха, рашуча аб'явіў: як хто? А я ад зямлі не адмаўляюся. Глушак бачыў, як гарэлі вочы ў хлопца, і пасля таго, як ён змоўк, сеў, старога аж душыла ад гневу, ад бяссілля. Мала каго за сваё жыццё ён ненавідзеў так, як гэтае хлапчанё-шчанё, гэтае прагавітае. От гадзяня! Няма на цябе кала, падумаў ён пра дзятліка. Ніякай надзеі на ўдачу цяпер не было. І лютасць, нянавісць яго мяшаліся з болем. Пасля таго, як Міканор дачытаў, колькі ў каго знойдзена лішняй зямлі, спрэчак аб тым, калі пачынаць перадзел, ужо не вялі. Амаль усе адразу згадзіліся заўтра. Упаўнаважаны з воласці аб'явіў, што слова мае каморнік. Раздзел 3. Васілю гэтыя дні далі таксама багата трывогі. Было яе многа да сходу, жыла яна, білася ў ім на сходзе, з ёю ж падаўся ён і дадому, несучы ў сабе цэлую буру сумненняў, неспакою, недавер'я. Трывога спачатку няпэўная, няясная, перамешаная з радасцю, з добрымі марамі, з'явілася ў ім, калі ён пабачыў, што камісія пайшла па хатах, цешачыся тым, што жаданы перадзел ўсё ж збудзецца, гадаючы, колькі пяройдзе яму зямлі, ён разам з тым непакоіўся, каб як-небудзь не абышлі яго, не схітравалі і не абдзялілі. І на людзей, абраных у камісію, ён глядзеў з надзеяй і асцярогай, як бы гадаў, што яны прысудзяць яму. Сярод гэтых людзей найбольш турботных думак даваў яму Ганнін бацька, які, здавалася Васілю, цяпер не можа быць, каб не стаў заступацца за карчоў, сваякоў сваіх, падрываць Васілёвы шанцы на ўдачу. Камісія не абмінула Васілёвай хаты, перамерала і яго поле. Васілій сам гаварыў, калі яны запісвалі, колькі ў яго зямлі, якая сям'я, хадзіў побач, калі перамервалі паласу. У тыя дні, як ніколі, была ў яго ахвота пасябраваць з Міканорам, і не праходзіла дня, каб Васіль раз, а то і два не зазірнуў да свайго суседа. Але Міканор дома сядзеў цяпер рэдка, не раз даводзілася гаманіць адно са старым дамецікам, ад якога не было ніякай карысці. Праўда, і ад сустрэч з Міканорам добрага было нямнога больш. Міканор неяк заважнеў,
Нешта таіў сабе, не выказваў вельмі зычлівасці, толькі і дазнаўся Васіль, што ў каго-нікаго знайшлі лішкі, што яму павінны прырэзаць з паўдзесяціны, але якія будуць гэтыя паўдзесяціны, зямля ці пустэча, так і не ўведаў. У Міканора на ўсе выпыты быў адзін адказ: сход збярэцца, камісія памяркуе, і Васілю было відаць, што на якую-небудзь асаблівую прыхільнасць спадзявацца не трэба. Гадаючы, якім бокам павернецца да яго доля, прызвычайны чакаць горшага, ён у думках не раз, не два нядобрым словам памінаў Міканора. Са злой радасцю цешыўся Васіль гаворкам, што асабліва багата павінны абрэзаць зямлі у глушакоў. Некаторыя гаварылі, што павінны пакараціць глушакоўскія палі не менш як напалавіну. Другія, што нават больш. Былі і такія гаворкі, што калі ўжо абразаць, то лепш было б, каб абрэзалі не абы-якую зямлю, а тую, каля цагельні. Праўда, потым за гэтымі гаворкамі папаўзлі чуткі, што зноў аб'явіўся маслак, гразіўся накарміць зямлёй усіх тых, хто яе вельмі прагне. І гаворкі пра перадзел прыціхлі. Канешне, і малому кожнаму было вядома, што калі людзі цяпер і менш гаварылі пра перадзел, то думалі, мусіць, яшчэ больш. Думаў і Васіль. Чуткі пра маслака, якія нагадвалі яму не такую далёкую страшную ноч, гразіліся хлопцу, напэўна, вастрэй, як каму другому. Яму і цяпер, здавалася, чуўся на спіне дотык бандыцкага абрэза. І цяпер пры адным напамінку халадзела сэрца ад страху. І ўсё ж надзея на зямлю, што стала была такой блізкаю, не хацела гінуць, тачыла і тачыла яго. Страх і надзея мяшаліся ў душы, змагаліся адно з адным, то прымушалі маўчаць, таіцца, то поўнілі хлопца адчайнай смеласцю, адвагай, гатовай на ўсё. Гэтая пакорлівасць і бунтарства, страх і адвага біліся ў ім асабліва горача тады, калі ён сядзеў на сходзе, сачыў, як то набліжаецца, то адступае яго шчасце. Ён праз увесь сход і не думаў гаварыць. Спадзяваўся, што і без яго абыдзецца, але раптам дрыгва, здалося, разарвалася і пад ім. Ён пачуў, што гіне. Надзеі ні на каго не было. Трэба было ратавацца, ваяваць за сваё жыццё самому. І ён ускочыў, рынуўся ў бой, закрычаў, не помнячы, не баючыся нічога. Цяпер ён ішоў па цёмнай вуліцы, мясіў куранёўскую гразь і патроху астываў пад сырым халаднаватым ветрам з балота. Непадалёк брэлі людзі, была чутна гамонка, але ён не далучаўся ні да каго і нічога не чуў, жыў сваім хваляваннем, сваімі клопатамі. Было трывожна ад таго, што от не ўтрываў, выскачыў супраць маслака, і невядома, што цяпер будзе. Але ні страх, ні каянне не бралі, цвярдзелі ў душы упартая непахіснасць і рашучасць. Ну і няхай грозяцца, што ж мне, ад зямлі самому адракацца. Так можна і без нічога астацца, калі баяцца ўсяго. Няхай яшчэ самі падумаюць, як бы іх то ніхто зямлёй не накарміў. У гэтую мінуту не толькі Міканор і другія куранёўцы, але і Харчаў з Шабетам прыгадваліся без крыўды, неяк не прыяцелі, а як супольнікі. І вельмі можа быць, што накормяць маслачкоў. Харчаў, мабуть, толькі чакае, цікуе дзе-небудзь, няхай толькі паткнуцца. Побач апынуўся Ігнат, хадошчын бацька, пайшоў нараўне. Багато ще малаціць, да ўжо хутко. Мо, скапу якую, і мне небагато, лёгко в етым годзе. Аге, няважко. Далей тупалі моўчкі,
Але Васіль чуў, што чалавек не так сабе падышоў, трымаецца побач не так сабе, шануе, паважае. Напэўна, за смеласць сённяшнюю, за тое, што не пабаяўся, выказаў праўду перад усімі. Калі Ігнат збочыў на свой двор, у Васіля засталася аб гэтым згодным сяброўскім маўчанні добрая лагодная радасць. Дома дымела, трашчала лучына, і каля прыпека варушыўся ў камізэльцы дзед Дзяніс. Васіль бачыў яго на сходзе і не ведаў, як стары ўправіўся вярнуцца раней. Мабыць, не дабыў да канца. «О, ты герой наш!» — задаволена сказаў дзед. Ён весела загадаў маці: «Дай бо чаго пад'есці». Паставіўшы міску з расолам і чыгун з картопляй, маці прысела на лаўку і доўга глядзела на Васіля вачыма поўнымі трывожнасці і шкадавання. «Ну, чаго вы?» — не вытрываў, няласкава буркнуў Васіль. «Всё адно, як не бачылі век». «Боязно мне, сыночак. Нашто табе было выстаўляцца?» «А што было тым часам рабіць, калі ўсе маўчалі, як вады ў рот набраўшы?» — адобрыў Васіля дзед. «Всё адно, кеп, барані Бог, паганага чаго не выйшло. Ну, от бо!» Васіль узлаваны гатоў быў кінуць лыжку. «Вечна вы! А ты не кіпі!» — строга зірнуў на яго дзед. «На то яна матка, чтоб за дзіця баяцца, і ты!» Ён папракнуў ужо маці. «Лезеш са сваім стогнам не ў пару, пад'есці не дасі». Ужо калі леглі, дзед Дзяніс прамовіў поцемку з печы: «Ед таго старога карча, аж трасучка ўзяла, як ты гаварыў. Разарваў бы, кеп прымеў. Не пападайся яму цяпер, ці Яўхіму. Але ты тым часам не бойся, не вельмі то і папускацца трэба, і нікому папускацца не трэба. Ніхто за цябе не заступіцца, як сам не заступішся. Дак няхай тым часам знаюць, што і ў цябе зубы є». Помаўчаў трохі, пакруціўся на печы, уладжваючыся. Мабыць, пёк чарэн. Як бы чытаў Васілёвы думкі, калі параіў: «І заўтра тым часам не драмлі, як будуць дзяліць, скажы, абы якой зямлі не трэба. Чтоб людскую ўдзялілі, патребуй. Не папускайся, адным словам. Не папускайся». Васіль прачнуўся рана, да першых пеўняў. У хаце ўсе яшчэ спалі, адно Володька на печы штосьці гаманіў у сне. Гэтая гаворка мусьці разбудзіла Васіля. Ён ужо гатоў быў зноў задрамаць, але ў санлівую бесклапотнасць яго раптам пранізалася згадка турбота. Сёння павінна пачацца. Толькі дайшоў сэнс згадкі, як спакою нібы і не было. Вспомніліся спрэчкі на сходзе, страх, што адкладуць перадзел, успомніліся, закружыліся, запяклі зноў гарачыя свае словы, якія вырваліся былі на сходзе. Зноў нібы гаварыў, крычаў, нападаў на тых, хто асцярогай, баязлівасцю ледзь не сарваў перадзелу, заступаўся за сябе, за свае паўдзесяціны. Добра вам казаць, калі еш чаго пракарміцца, удосталь зямлі такой, што як кінеш, дык вырасце нешта. А як мне на адным пяску на пустэчы ета, як? З гэтымі думкамі, крыўдамі перапляталіся зноў напамінкі пра маслаковы пагрозы, але і цяпер страху не паддаваўся. Самі няхай не вельмі вылазяць, калі хочуць, цэлыя будзь, вужакі балотныя. Чтоб не ўспамінаў разам з усім, ні на момант не прападаючы, жылаў ім, цешыла і вярэдзіла душу турбота пра зямлю. Да ўчарашняга дня ён толькі марыў пра яе, а цяпер яна была ўжо летняй у яго руках.
І не жменька, не дробязь якая, больш за паўдзесяціны. Калі б пашанцавала пры дзяльбе, ды людскі кавалак прырэзалі ўрадлівы, то гэта было б усё роўна, што ўраз пабагацець. Не першы раз прасіў, маліў у думках той бы, што каля цагельні, якую ў карча абрэжуць. Марыў, а сам паліў сябе, прадракаў упэўнена, як ведаў загадзя: чакай, так табе і дадуць яе, пабачыш, як свае вушы. Многа там дурных такіх у камісіі, ці з тых, што каля яеаціраюцца, кеп такі ласы кавалак аддаць некаму другому. Ён амаль на свае вочы бачыў, як гэты такі жаданы, даўно-даўно аблюбаваны кавалак пераходзіць у нечыя іншыя спрытныя, хітрыя рукі. На ласы кавалак лаўцоў тут аж занадта, і не агледзішся, як выхапяць з-пад носа. З кішэні і то, каб ухаваць можна было, выцягнуць лаўцам, тым як плюнуць. Трывожачыся, поўны лютасці да лаўцоў, праз якіх ніколі не абярэшся ад крыўды, Васіль як бы чуў дзедава павучанне, якое яшчэ больш гарачыла, падбівала на смеласць: не папускайся, няхай знаюць, што і ў цябе зубы є. Добра сказаць, не папускайся. Васіль гатоў быў злавацца на дзеда Дзяніса, няхай сам паспрабаваў бы не папусціцца з такімі людзьмі жывучы. І ўсё ж Васіль не хацеў і не мог папусціцца. Вельмі ж вабіў яго гэты ласунак, што каля цагельні. Вельмі ж шкода было б выпусціць дабро такое, даць, каб спажыў яго нехта чужы. Яно ж так блізка, дабро гэта, амаль у руках. Толькі б не прамаргаць, не даць выхапіць яго другім, самому хапіць раней, не чакаючы, пакуль хто з камісіі прыбярэ. Ён раптам пахаладзеў. А можа, пакуль ён думае попусту, той кавалак хто-небудзь ужо і прыбраў? Не аднаму ж яму пастанавілі даць зямлю. Устаў ад поначы і захапіў, і чакае толькі, калі падыдуць другія, кеп паказаць. А чаго ж? Прыедзе з плугам зарэ, і гаспадар уже, і ніхто нічога не зробіць яму. Васіля так устрывожыла гэта думка, што ён не мог ужо ляжаць. Ускочыў і стаў хутка адзявацца. Не падумаў нават, што можа разбудзіць матку ці дзеда. Не да таго было, але ніхто і не прачнуўся. Ім і клопату мала, што ў гэты момант нехта, можа быць, з-пад рук выхапіў іх багацця. На двары, чорным і ціхім, толькі шапацеў па саламянай страсе, булькаў па нявідных лужынах дождж. Ціха было і ва ўсім сяле, ніводзін агеньчык не жаўціў цемры. Але Васіля не супакоіла гэта цішыня. Хітрыя лаўцы робяць свае справы цішком. Не такі ён дурань, каб паверыць, што калі ў сяле нібы ціха, то ўсе і спяць. Асклізваючыся на мокрай дарожцы, Васіль выбраўся агародамі к прыгуменню, не вагаючыся рушыў шапаткую дажджавую чарнату. Ён то ішоў, то трусіў подбег. Думкі, як авадні, апаноўвалі, пераконвалі. Запазніўся, правароніў, занялі ўжо. Захапіў нехта, захапіў, і нічога яму ніхто не зробіць. Будзе панаваць сабе на такім дабры. У Васіля шчымела зайздрасць да гэтага невядомага, які так абхітраваў яго. Не проста зайздрасць, а зайздрасць з непрыхільнасцю, якая ўсё мацнела, станавілася ўсё больш злая. І як жа інакш? Амаль што з-пад рук выхапіў хапун гэты. Каму ж, як не Васілю, павінен належаць гэты кавалак, даўно-даўно нагледжаны, аблюбаваны, абмілаваны? Яшчэ ніхто і думаць не думаў нічога, як Васіль выбраў яго. І вось выхапілі, лічы, проста з рук, і ніхто не ўстановіць справядлівасць, ніхто не згоніць хапуна з заразы гэтай. Па закону, скажуць, забраў. На сходзе ж, маўляў, се чулі, што прырэзаць належыць. От бо людзі, а? Чаго толькі не нацярпішся, пажыўшы з такімі.
Хоць было цёмна, яшчэ зводдалеку лавіў. На глушаковым полі пуста, спакойна. Нікога быццам няма. Ён, аднак, не паверыў, прыцішыўшы хаду, асцярожна, пільна прыгледзеўся, павёў позіркам па суседніх загонах, прайшоў па мокрай пожні да краю паласы, вярнуўся. На душы палягчэла, нікога не было. Ён нейкі час стаяў тут, поўнячыся радасцю. Зямля не была захоплена, вольная была. Ён мог забраць яе, стаць яе гаспадаром, уладаром яе. Тут, адзін сярод поля, сярод цемры, адзін са сваімі марамі, неабмежаванымі нічым і нікім, ён у шчаслівы міг пабачыў, што не толькі можа, а што ўжо стаў гаспадаром і ўладаром жаданай гэтай зямлі, ўсяго, што яна таіла пад мокрай пожняю, пад цемрай. Всё ж Васіль быў чалавекам, які звычайна добра чуў навакольную рэальнасць. Ён вельмі хутка вярнуўся да яе, і ў гэты шчаслівы міг стала няўтульна, цёмна і клопатна, і радасць у момант выпарылася з яго душы, як і не было. І ўжо як і не было і зямлі гэтай дзівоснай, і ўсяго дабра, што яна абяцала. Ён пацягнуўся назад з такім настроем, нібы яму паабяцалі, нават далі скарбы, але толькі для таго, каб пасмяяцца. Раптам ухапілі назад, ашукалі, абрабавалі. Але ён не хацеў быць абрабаваным. Не хацеў і не мог, нават драбніцы. Не любіў выпускаць Васіль, калі яна трапіла ў рукі. І цяпер думкі яго ўпарта не адступаліся ад зямлі, якой ён, няхай у марах, міг валодаў. Чаму ж ёй быць чыёй-небудзь, а не яго, калі ніхто столькі не прагнуў яе, калі нікому ў свеце яна так не патрэбна? Ды і па закону хіба не належыць яму? Хіба ж не аб'явілі на сходзе перад усімі, што больш за паўдзесяціны павінны прырэзаць? Чаму ж яна мусіць дастацца некаму другому, а не яму? Але і так можна падумаць, чаму абавязкова сядзець, склаўшы рукі, ды чакаць, што вымудруюць тыя, которые ў камісіі, якім самім не терпіцца лепшы кавалак адхапіць? І чаму гэта нехта павінен выбіраць яму? Нібы ён сам сляпы, дурны, выбраць не можа? На момант прыгадалася, як ляжаў на саломе ў юравіцкай каморацы, дробнае акенца ўгары, грозны шабета, непадступны харчаў. Взяла боязнасць, каб зноў не прычапіліся. Але зямля каля цагельні так вабіла, так вярэдзіла душу неспакоем, як бы не выкаўзнула з рук, што страх адступаў, глух, не прычэпяцца. Васіль нагадваў сабе: помніш, што казаў Апейка, выпускаючы з-пад варты? Хочаце, чтоб за вас усё рабілі, а самі і за сябе пастаяць не хочаце. І хоць Апейка гаварыў гэта пра іншае, аб чым Васіль добра ведаў, згадка пра апейкавы словы зусім супакойвала. Дзед праўду сказаў, не трэба папускацца, бо я ж папускацца век будзеш у дурнях. Век зубамі з голаду ляскаць будзеш, ды голым целам свяціць. У цемры на мокрай шэрасці неба абазначыліся чорныя хібы стрэх. Прыслухоўваючыся, прыглядваючыся, Васіль пайшоў між гумнаў. У сяле, як і раней, не блішчала ні аднаго агеньчыка, не чутно было ні аднаго голасу, а хлопцу ўсё ж стала трывожна. З'явілася адчуванне небяспекі. Але ён не паддаўся страху, не спыніўся. У яго душы была цвёрдасць, рашучасць. Ён зойме заарэ зямлю каля цагельні акурат столькі, колькі вызначылі. Заарэ, пакуль не агледзеўся ніхто з камісій, а як заарэ, няхай паспрабуюць скруціць. Хочаш, не хочаш, а дадуць, быць не можа, каб не далі.
Дабраўшыся да свайго двара ў хату, як і ўсе іншыя ў сяле чорную і маўклівую, не пайшоў, а адразу падаўся ў павець, выцягнуў плуг, ціха зарыпелі вароты ў хлеў, лагодна гладзячы па шыі, вывеў паслухмянага гуза, стаў запрагаць, адчыніў ужо вароты, за якімі была дарога на прыгуменне, калі паблізу заўважыў постаць маці. Вечна яна прыйдзе, калі не трэба. Дзе ты быў? Хрыпата ад сну прамовіла яна. Васіль прамаўчаў. Ты куды я то? Да от гуза правяду, застаяўся. А плуг на што? От прычапілася, як шабета. Що ей знаць, канешне, там трохі з далонь засталося. Дак уночы на што? Яна, здаецца, не паверыла яму, пачула штосьці дзіўнае. Не дараўна дысь. Дак удзень хіба не можна б? Удзень, скора ўжо і дзень. Світаць ще не пачынае, пакуль даеду ды пабуду трохі. Не едзь, папрасіла яна. Васіль пачуў у яе голасе трывогу, на міг у душу яго ўвайшло сумненне, а можа і праўда не ехаць. Удзень паедзеш, дадала яна. Васіль раптам ускіпеў. Удзень. Ён узяў лейцы, прыліпла. Не ўдумай, барані Бог, чаго паганаго. Са свету жывуць, сам знаю. Глядзіш, Васільку, уже і так паплакала. Ат! Васіль вывеў коня за вароты к прыгуменню, асабліва ў поле. Гуз плёўся неахвотна, яму яўна не падабалася, што выцягнулі з цяпла такой ранню, гоняць у цемры пад дажджом. Яго, як п'янага, час ад часу вадзіла ў бакі. Спіць, падла, ніяк не прачнецца, злаваў Васіль. Жарці, дак падавай яму самае добрае, а рабіць? Дак не разбудзіш яго. Са злараднасцю думаў хлопец, што як толькі ўзаб'ецца на капейку, прадасць гэту падлу якому дурню, набудзе хоць бы жарабя. Злосць на коня брала тым больш, што і сам ішоў без ранейшага імпэту. Трэба было спагнаць злосць на некім. Кудысьці прапала нядаўняя нецярплівасць. Выпарылася невядома як і куды смеласць. У душу лезла кволая асцярога, упаўзала ліпкай, як балотны туман, боязнасць, ужо не ценямі, не жывымі, а грознымі непрыяцелямі раслі ў памяці Яўхім, Маслак, глушак стары. Ён глушыў маладушнасць, гнаў страх, але яму было самотна. Ён быў перад невядомасцю адзін. Ніхто не памагаў, не падтрымліваў нават. Таму і брала злосць на коня, які толькі ведае, што есці ды спаць. І пра матку са злосцю думаў. Таксама не знайшла зрабіць чаго іншага, як развярэдзіць душу. Прыцяглася не ў час, і няма таго, каб, як каторая іншая матка, падахвоціць, падбадзёрыць, дык яна са стогнамі сваімі, глядзіш, уже і так паплакала. І без таго на душы брыдка, а тут хоць бы слова добрае. Як жа тут не возьме злосць? На матку, на нездаляку коня, што нават ісці як трэба не ідзе. Але ні адзінота, ні страх, як не цяжка лажыліся яны ў душу, всё ж не змагалі яго. Хоць часам і з'яўлялася жаданне спыніцца, і, не зважаючы на нядаўнія прыціхлыя мары павярнуць назад, ён ішоў і ішоў. Цяжар важкіх думак і пачуццяў разам з тым узмацняў ім упартасць. З горкага свайго вопыту ён не тое што ведаў, але даўно лічыў як бы законам жыцця, што каб чаго-небудзь дасягнуць, трэба адольваць кволасць, неахвоту, страх. Всё жыццё прывык ён лічыць. Гэта неспакой, непрыемнасці, цяжар працы і змагання з бясконцымі перашкодамі. Злуючыся на маці, Васіль як бы браў на падмогу дзеда Дзяніса. Праўду казаў дзед, падбадзёрваў сябе хлопец, не трэба папускацца. І ён, Васіль, не папусціцца, не аддасць так проста добра свайго, толькі не трэба лішніх страхаў выдумляць. Смелей ісці трэба, і ўсё будзе добра.
Як мог, Васіль гнаў трывогу, падахвочваў сябе, падбадзёрваў, але трывога не адыходзіла. Нячэпна ішла яна з ім да глушаковай паласы. Была ў ім, калі ён, чуючы нядобры халадок усярэдзіне, паставіў нарог на глушаковай мяжы, калі павёў разору. Ідучы за плугам, кіруючы ручкамі, ён у звыклым клопаце працы на час амаль супакоіўся. Але калі пачало развідняць, трывога зноў заныла. Чым больш святлела, чым шырэй разыходзіўся далягляд, тым больш мацнела і трывога. Яна шчымела нават ад саміх разор, праведзеных на чужым полі, ад хады гуза, які павольна, але цягнуў і цягнуў плуг уперад і ўперад. Цяпер Васіль ужо не так сачыў за разораю, як за дарогаю, за полем у баку сяла. Хат амаль не было відаць за алешнікам каля сажалкі, адно выглядвалі стрэхі, над якімі варушыліся, паўзлі к нізкім сіняватым хмарам дымкі, і дымкі гэтыя таксама дадавалі трывогі. Яны нібы глядзелі на яго, паказвалі яго людзям. Да Васіля даходзіў з сяла віск свіней, рык кароў. Можа, нават таму выгляд пустой дарогі, пустога поля каля алешніку не супакойваў. Паглядваў туды з непакоем, чакаў, вось-вось паявяцца людзі. Калі яны зачарнелі, купка павольных постацей, халадок трывогі яшчэ памацнеў. Ён зрабіў выгляд, што не цікавіцца імі, але амаль кожную хвіліну кідаў у іх бок касыя позіркі. З меркай ідуць, значыць, мераць выправіліся. Адкуль пачнуць, куды адразу пакіруюць? Да цагельні, дзе ён робіць круг, ці пад лес на другі бок поля? Заўважылі ці не заўважылі яго? Купка яшчэ далекавата збочыла к лесу. На другое поле падаліся, не спыніліся, не звярнулі ўвагі, але позірк цікаваў то гэтую купку, то выток дарогі каля алешніку. Недарэмна зіркаў. Вось яшчэ вылезлі з-за алешніку 3 постаці. Ціха плятуцца, мабыць, не спяшаюцца. Адзін з іх вельмі рослы, здалёк відаць, другія 2 ледзь па плячо яму. Рослы, пэўна, Ларывон, здагадаўся Васіль, і з непакоем навастрыўся позіркам. А хто ж другія 2? Можа, Яўхім там ці стары? Постаці ўсё сунуліся па дарозе тым жа накірункам, што і папярэднія. Можа, збочаць, не заўважаць? Не, заўважылі, спыніліся, прыглядваюцца. Хвіліну пастаялі, гледзячы на яго. Потым адзін падаўся за першай купкай, а 2, Васіль насцярожыўся, рушылі проста да яго. Ларывон і Зайчык сталі наперадзе, чакалі, калі ён падыдзе. Не абмінуць, хочаш, не хочаш, а трэба ісці бліжэй і бліжэй. Ну і няхай. Ён падыдзе, знаку не падасць, што пабойваецца. Толькі вось на всякі выпадак, калі гэты дурань Ларывон кінецца за свайго дружка біцца, падрыхтавацца трэба, каб не заспеў знянацку. Васіль з усёй сілай сціснуў пугаўё. Няхай паспрабуе толькі. «Здароў, Васіль!» — весела крыкнуў Зайчык. Васіль паздароўкаўся ў адказ, але не спыніўся. «Добры кавалак табе ўдзялілі!» Пахваліў, падчапіў Зайчык. Васіль не адказаў. Праз хвіліну ён пачуў, што яго даганяюць. Па тупанню ботаў пазнаў, што гэта Ларывон, сціснуў пугаўё. Ларывон падыбаў побач, вось-вось замахнецца, дасць пудовым кулаком. «Табе ето выдзелілі!» — сказаў ён трохі задыханы. Васіль спасцярожліва зіркнуў на яго, прамаўчаў, упарта таптаў свежую зямлю ў разоры. Зразумеў нарэшце бугай. «Разумны!» Ён мацюкнуўся і адстаў.
Дайшоўшы да павароту, Васіль убачыў, зайчык падаўся да тых, што мералі, а Ларывон дыбае да сяла. К Яўхіму, здагадаўся Васіль, яго зноў узялі одум, страх, захацелася кінуць загон зямлю, якая не так прыцягвала, як палохала, гразілася бядою, але ён не кідаў. Ішоў баразною, зямля як бы трымала яго. Ногі прыліпалі да яе, маглі ісці толькі роўнай канаўкай разоры, не мог кінуць, бо пачатак быў ужо зроблены, бо яго ўжо бачылі тут, бачылі, што ён зрабіў. Адступаць не было куды, дарога была толькі ўперад. Всё адно пачаў дак рабіць да канца, не папускацца. Васіль паспрабаваў прыдушыць страх, супакоіць сябе. Шчэ пабачым, чыя возьме, мала што ён прыбяжыць. Няхай паспрабуе сагнаць, калі пастанавілі абрэзаць, няхай паспрабуе сунуцца, пабачыць. Васіль заўважыў. Людзі з сяла ўсё цягнуцца і цягнуцца, некаторыя, як і зайчык з Ларывонам, спыняюцца, глядзяць у яго бок, але потым ідуць к тым, што мераюць. Там народу ўсё большае, Васілёў позірк сочыць не так за імі, як за дарогаю, за тымі, якія паяўляюцца з арэшніку. Адна постаць збочыла, хутка прастуе да яго, гэта не ён, не Яўхім. Гэта, як Васілю не пазнаць здалёк, маці. Не пяшчоту, не радасць выклікае яна, прыкрасць. Век не ў час прыйдзе, век паявіцца тады, калі не трэба. Клуначак у руках, есці нясе, вспомніла. Самая пара зараз расцесціся, узяць у рукі скібу хлеба ды агурок. Акурат зручны момант, калі вось-вось чубаты ці стары корч прыпруцца. Як прыблізілася, пабегла, нібы на пажар бяжыць. Спатыкнулася, ледь не ўпала, стала здзіўлена, разгублена, азіраецца, як усё роўна не бачыць, не разумее ўсяго. Чаго прыйшла? Хмурна сказаў ён, прыпыняючы каня. Есці от вазьмі, прагаладаўся ж, мабуть. Лагодна ступіла маці да яго. Васіль нядобра таўхануў працягнуты клунак назад ёй. Як малога шукаць хоча паддобрыцца, а там пачне сваё. Ідзі, загадаў ён строга. Яна не кранулася. Цень трывогі прабег па яе твары, не таілася ўжо. Сыночак, што ж е то ты? Васіль адвярнуўся, каб не бачыць яе. Як агнём пякло кожнае слово. Удумаў, чужое, дазнаюцца ж, бяды не абярэшся. У гэты момант здалёк прыкмеціў, збочыла з дарогі, рушыць на прасткі яшчэ постаць. Яўхім. Усярэдзіне ў Васіля пахаладзела, пачуў сябе як ніколі кволым, адзінокім. Злосна абарваў матчын стогн. Ціхо, бо прыперлася, ідзі дадому. Не чуў ужо, плача ці не плача яна. Сачыў толькі за Яўхімам. Спрабаваў падбадзёрыць сябе, вярнуць смеласць. Няхай бяжыць, няхай пабачыць. Сам не ведаў, чым гразіўся. Што Яўхім можа пабачыць? Да болю сціскаў ручкі плуга, пугаўё. Пугаўё было яго адзінай зброяй. Чубаты ўсё бліжэй, бліжэй. Ужо добра відаць, твар чырвоны, люты, злы, зямлі пад сабою не чуе. Васілёвы ногі прыкра паслабелі, як не падагнуцца. Васілько, заўважыла карча, жахнулася маці, не пярэч, саступі. Васіль не зварухнуўся бы, нібы не чуў. Не зводзіў вачэй з чубатага, падахвочваў сябе. Няхай бяжыць, няхай пабачыць. Здзіўляўся, трэба ж, каб так паслабелі ногі. Маці раптам кінулася насустрач чубатаму, крыкнула, молячы: Яўхімко, Яўхімко, родненькі, не сярдуй, даражэнькі. Ён як бег таўхануў яе так, што яна і не войкнула. Тузанулася, упала на бок. Клуначак адляцеў далёка, чубаты наскочыў на Васіля, сходу дужа рвануў за плячо. Васіль упусціў плуг. Ты, што я то?
Яўхім, задыханы, цяжка соп, рот злосна крывіўся, шчэрыўся, зараз, здавалася, пена на губах завялее. Ты што? Ён грозна мацюкнуўся. А ты што? Адважыўся Васіль, натапырыўся, як малады каршачок, гатовы біцца. Што? Глушакоў твар яшчэ больш наліўся крывёю. Прэч! Раптам шалёна, з віскам закрычаў ён. Зараз жа! Чтоб духу твайго смярдзючага не было! Васілько, саступі! Кінулася да Васіля маці, ухапіла за руку, хацела адвесці. Ён вырваў руку, заявіў глушаку. То ще побачить треба! У кого дух смердючий! Василько, ти, гудот жовтароти, ще спрачаєшся? Вим'ятайся в мент, покуль не поздно! Василько, іди, синочок! Василю было не тое, што боязна. Страшна. Разумеў, што лепш было б паслухацца, адступіць. Але не мог перамагчы сябе. Ганарлівасць, злосць на глушака за зямлю, за Ганну, за ўсё заўпарціліся. Запомнили яго, не далі і выгляду паказаць, што баіцца. Он напужаў. Василько, сыдзі, не чапайся. Адпіхнуў Васіль матку. Не пойдзеш. Ну, глядзіш. Васіль пільна сачыў, вось-вось чубаты рынецца ударыць, ён мімаволі сціснуў пугаўё. Адпіхваючы маці, глушачы страх, хітруючы, сказаў: «Хто ты такі, чтоб табе загадваць?» «Кто? Не познаешь? Показать можа?» «Яўхімко!» Маці кінулася к глушаку, заградзіла Васіля. «Даражэнькі, ты разумнейшы!» Чубаты таўхануў яе, зноў закрычаў шалёна Васілю. «Показать? На чыю землю спёрся? Чыё поле паганіш? Не бачыш?» Яўхім хапіў Васіля за грудкі так, што стала цяжка дыхаць, але Васіль каўтнуў, прахрыпеў: «Было вашае! Было!» Чубаты матнуў плячом, адштурхнуў дзятліху, якая ўчапілася, як кептюрамі намагалася адарваць ад сына. «Было! Цяпер нашае! Вашае! Брэшаш, гад!» Яўхім толькі змогі сціснуў Васілёў каўнер, кінуў хлопца з такой сілай, што таму здалося, нібы тулава ў яго адарвалася ад ног. Васіль так грымнуўся патыліцай аб зямлю, што ў галаве загуло. «Тваё? Шчэ лезці будзеш?» «Буду! Не тваё!» «Звер ты! Звер, корч пракляты!» Учапілася зноў чубатага дзятліха. Васіль выдохнуў зларадна помсліва. «Напанаваліся ўжэ! Скончылася вашае!» Яўхім адкінуў дзятліху, загадаў люта: «Маўчы! Прэч, чаня, пакуль цэлы! Пляваць мне!» Васіль стаў на карачкі, намерыўся падняцца. Яўхім рынуўся на яго. «Пляваць?» Шалёны удар зноў кінуў Васіля на пожню, аж нібы трэснула шыя. «Не пойдзеш? Гад ты! Гад!» Наляцела каршуніхай маці, учапілася ў руды чуб, стала шаляла рваць, матаць яго. Гэта ўратавала Васіля. Выкарыстаўшы момант, ён ускочыў з пугаўём, пра якое толькі цяпер успомніў. Важка пайшоў на глушака. У гэты час чубаты злаўчыўся, ударыў маці каленам у жывот. Яна енкнула, скурчылася ад болю, а села. Васіль і Яўхім сустрэліся тварам у твар. Яўхім апярэдзіў, моцна ударыў пад сківіцу. Боль у сківіцы, у роце, ва ўсёй затуманенай галаве, няўдача дадалі Васілю лютасці. Крыўда, все крыўды, што даўно палілі, чакалі адплаты, цяпер ураз ажылі, запяклі зноў разам, усяго напоўнілі адным жаданнем дастаць, размалаціць гэту ненавісную пысу з чубам. Адкуль толькі ўзяўся, неспадзеўкі наляцеў стары глушак і рвануў руку з пугаўём. «Ты што, то, смурод, кінь!»
ледь не выкруціў руку, адкуль і сіла ўніз далякі старога знайшлася, каб трохі сагнуў бы Васіля. Дзякуй, маці выратавала, кінулася да старога, учапілася ў каршэнь, затузала, закляла, і стары пусціў хлопца. Каля Яўхіма апынуўся брат яго Сцяпан, але замест таго, каб памагчы Яўхіму, чамусьці пацягнуў яго назад. Чубаты адразу зазлаваў, даў Сцяпану па твары. Выйшла так, што Яўхіму давялося біцца не толькі з Васілём, але і з братам. Васіль ухапіў момант, трэснуў Яўхіма пугаўём па галаве так, што той зароў. Ашалелы ад болю, Чубаты ўраз адарваўся ад Сцяпана, не асцерагаючыся, як раз'ятраны дзік, і рвануўся да Васіля. Васіль мелькам заўважыў пачырванелыя бязлітасныя вочы, адчуў, што Яўхім прагне ўжо не толькі помсты, смерці яго. Заб'е, не пабаіцца нічога. Такая дзікая лютасць кіпіць. Па вачах відаць. Васіль адскочыў і даў яму яшчэ пугаўём. Даў так, што ад тоўстага дубовага пугаўя застаўся ў руцэ толькі кончык. Ох ты! Яўхім хапіўся за галаву, зноў з яшчэ большай лютасцю рынуўся на Васіля. Васіль замалаціў па ненавіснай пысе канчуком, пугаўя кулаком, але адбіцца не змог. Яўхім дапаў, схапіў за каўнер, наваліўся. Васіль тузануўся, спрабуючы вызваліцца. Яўхім не ўстаяў, яны упалі. У наступны момант абодва качаліся па пожні, па свежай раллі, крывянілі адзін аднаму твары, шматавалі сарочкі. Глушак вырваўся нарэшце з рук дзятліхі, кінуўся на падмогу Яўхіму, учапіўся ў Васілёву галаву, сілячыся прыгнуць к зямлі. У той жа час Сцяпан схапіў брата за плячо, за руку, стаў з усёй сілы цягнуць ад Васіля. Дзятліха напала зноў на старога, але ўбачыла скрываўлены твар сына. Пачула, як ён хрыпіць, з жаху, з роспачу скінулася, забегала позіркам па полі, залямантавала: «Або людцы, ратуйце, забіваюць!» Яна пабегла насустрач куранёўцам, што каля лесу чулі яе кліч, бегла і ўсё лямантавала, падганяла: «Забіваюць, забіваюць, ратуйце, людцы!» Недалёка адбегла, схамянулася, зноў кінулася да сына. Адбіваючыся ад яе, глушак заўважыў мужчын, што падбягалі з Міканорам наперадзе. Сагнуўся цярпліва, пакорліва, трываў удары асатанелай дзятліхі, аж пакуль яна не здаволілася, учапілася ў Яўхіма. «От бо, як пакруціліся!» паскардзіўся пастарэчы глушак, калі людзі прытупацелі. «Расчапіце, бо дурняў етых! Сцяпанко, адыдзі, без цябе ўжо абыдуцца!» Мужчыны, між якіх быў і Ларыон, кінуліся разнімаць тых, хто біўся. Сцяпан сам адступіўся, дзятліху таксама лёгка адцягнулі, а Васіль і Яўхім не даваліся, хапаліся адзін за аднаго, малацілі кулакамі, хрыпелі, гразіліся. «Эх, ваякі!» Гнуў назад Яўхіму руку Міканор. «Не выпускай!» — загадаў ён Хоню, што трымаў Яўхіма ззаду. «Як чэрці! Нядоўга і да смерці!» Бегала навокал спалоханая сарока. Яна крычала, склікала: «Сюды! Забіваюць!» У гарадцы Васіль Андрэю Рудому, які адрываў яго ад Чубатага, так стукнуў сківіцу, што той заенчыў і адскочыў, са страхам мацаючы сківіцу далонямі. Сямёра мужчын ледзь адарвалі іх адзін ад аднаго, але і адцягнуўшы, з цяжкасцю маглі ўтрымаць. Яўхім і Васіль праглі зноў шчапіцца. І рвалі адзін аднаго, ды крычалі: «Глядзі ж, попадзіся цяпер у дот, запарву дзе-небудзь! Сам глядзі, кныр, чтоб сам не папаўся!» «Эх, бранзбой-то няма з холоднай вадой, — сказаў Хоня, — што пастудзіць!» Маці ламала рукі, лямантавала каля Васіля, як каля нябожча: «А, сыночак ты мой! А, божачко ж, а што ж яны з табой зрабілі ж, а дзіцятко ж ты маё!» «Яўхімко, будь хоць ты разумны, — параіў сыну глушак стары. Все па яго выгляду маглі бачыць, як іх пакрыўдзілі, і як яму не патрэбна бяда гэтая, толькі ж хіба яго віна тут?» Дзятліха аж сумелася.
Ах ты, гнилая зараза! Разумны! Біць памагаў, а цяпер разумны!» Яна загаласіла: «Сыночак ты мой! Не чапай, Еўхімко! Бяды не абярэшся, бачыш, трываў няпраўду ад дзятліхі глушак, самі ж пачалі і самі ж вінавацяць». Але Еўхім не слухаў нічога, гразіўся: «Памочышчэ крывёй зямлю удот! Корч пранцаваты! Сам глядзі!» Народу вакол збіралася ўсё больш, падышлі Дубадзел і Зубрыч, праціснуліся наперад. Дубадзел рашуча, важна, Зубрыч лагодна, далікатна: «Што тут такое?» Строга кінуў вачыма Васіля, Еўхіма і іншых Дубадзел. «Кеп трохі, дак пазабівалі б адзін аднаго», выскачыла першая сарока. У тым, як яна сказала, як паматала галавой, чутно, відно было такі жах, такі жах. «Ад чаго выйшло ето?» Дубадзелаў позірк загадваў Васілю адказваць. Кроў цякла Васілю на вочы. Ён адпіхнуў маці, якая лезла памагчы, выцер лоб чорнай далонню, пачуў, як шчыміць парваная скура. Боль мяшаўся з крыўдай, са злосцю, якія палілі цяпер, здаецца, яшчэ больш, як да бойкі. Адказаў за яго глушак стары. Чужое поле хацеў захапіць гвалтам. Супроць савецкага закону, супроць сельсавету, адразу ўжо і супроць савецкай улады, падчапіў ехідна Міканор. «Не супроць!» — адгукнуўся Васіль. «А кеп і супроць, кеп і паараў сам», — накінулася на глушака дзятліха. «Дак за ето біць трэба, забіваць да смерці?» Ніхто яго не забіваў, сам ён Яўхіма чуць на той свет не адправіў. «Сам!» Дзятліха забошкала, загаласіла, як толькі магла. Все разумелі, што галошаннем сваім яна спрабуе абараніць, выратаваць сына. «Сціхніце, цётко! Ще не знаеце, што будзе», — паспрабаваў супакоіць яе Хоня, але яна загаласіла мацней. Зайчык улучыў момант, весела ўплёў: «От ты пачаўся, дзетачкі, перадзел!» Засмяяўся толькі Ларывон, але і ён тут жа зірнуў на Яўхіма і змоўк. Нікому больш зайчыкаў жарт, мусіць, не здаўся смешным. «Мо, няхай етыя пойдуць па хатах», — сказаў Дубадзелу і упаўнаважанаму Міканор. «Потом разбяромся, а то ж пачалі абрэзваць, сабралі столькі народу, давесці б да ладу абрэзку». «Правильно, час дарагі», — падтрымаў яго ўпаўнаважаны. І Дубадзел са ўсёй строгасцю загадаў Васілю і Яўхіму: «Заўтра, чтоб булі в сельсавеце, рано на расследаванне». «Я толькі павінен на некалькі хвілін затрымаць іх», — умяшаўся раптам зноў лагодны і разам з тым цвёрда ўпаўнаважаны, «для папярэдняга высвятлення акалічнасцей і прычын». Ён кіўнуў Міканору і Дубадзелу: «Прадаўжайце пакуль без мяне». Як толькі людзі пачалі разыходзіцца, дзятліха, якая была прыціхла, прыслухоўваючыся, што кажуць пра лёс Васіля, адразу загаласіла зноў. Зубрыч, як мог, дапытаў яе хутка, перабіваючы, ківаючы згодна, так, зразумела, мякка сказаў, што яна можа ісці. Дзятліха, аднак, не паслухалася, пачала лямантаваць зноў. І ўпаўнаважаны прыгразіўся, што плачам сваім яна толькі пашкодзіць. Справядліва разабрацца ва ўчынку сына. Пашкодзіць сыну. Услед за гэтым паўнаважаны таксама ж, здагадліва ківаючы, хутка дапытаў Сцяпана і старога глушака, таксама дазволіў ісці. Але ніхто з іх, як і Васілёва маці, у сяло не пайшоў. Адступіліся толькі на якую сотню крокаў і сталі, назіраючы за тым, што будзе далей. Ім не было чуваць, пра што гаварыў упаўнаважаны Васілю і Яўхіму, але, здавалася ім, трымаўся ён з абодвума інакш, не ківаў галавою. Засунуўшы рукі ў кішэні, выпрастаўся важна, строга, і ўсё нібы
нечым гразіўся, непадступны, нелітасцівы. І дзятліка, і глушак не на жарт трывожыліся. Упаўнаважаны, застаўшыся адзін з Васілём і Яўхімам, загаварыў не адразу. Засунуўшы рукі ў кішэні, пільна, аж неяк пранізліва разглядваў спачатку аднаго, потым другога, і не спяшаўся выкладваць тое, што таілася ў яго галаве. Доўга, здавалася, абодвум маўчаў. Аж трываць цяжка стала маўчанку. Ну, значыць, так, расчапіў нарэшце губы ўпаўнаважаны. Самі пачалі землеўпарадкаванне. Так, Яўхім запярэчыў, я не пачынаў. Ён ка мне ўлез. Я толькі за сваё дабро ўступіўся. Было тваё. Паўдзесяціны цяпер мае. Паўдзесяціны мне выдзелілі. А якія? Мо такія, як ты сам выбераш? Зубрыч адрэзаў строга, жорстка. Спыніць спрэчку. Тут не дыскусія. Я дапытваю вас. І будьце ласкавы слухаць мяне і адказваць тады, калі я запытаюся. Ён зірнуў на Васіля, раптам ударыў пытаннем. Сядзе ўжо! У Васіля в грудях пахаладзела. Ну, чаго маўчыш? Мяне адпусцілі? Можам вярнуць назад? Васіль паглядзеў. Не пазнаваў упаўнаважанага. Калі тут была усмешка, не твар, а камень. Зноў захацеў туды? Васіль быў разбіты. Всё адно, абраўся ўпаўнаважаны, што хачу, то я бяру. Законы яму нішто, нуль. Савецкія законы яму не пісаны? Анархізм поўны. Не анархізм, а разбой. Разбой сярод белага дня, адкрыты бандытызм. Я не бандит, не бандыт. Дык бандыцкі паслугач і не паслугач. Мы ўсё помнім. Мы не забылі, як вы маслака вадзілі пад вокны савецкіх дэпутатаў. Дык яны ж заставілі, абрэз уткнулі ў жывот. Васіль гатоў быў зараўці ад крыўды. Абрэз? Хто вам паверыць? Дурняў знайшлі. Вы ж і цяпер, толькі маслак, апякун ваш аб'явіўся, зноў расперазаліся. На законы савецкія плюяце? Думаеце, пры маслаку ўсё дазволена? Упаўнаважаны гневна паківаў пальцам перад Васілёвым тварам. Не, рукі кароткія. Савецкая ўлада не такіх уціхамірвала, не такіх абсякала. Зубрыч з тымі ж пагрозай і гневам загадаў. Ідзіце. Ды чакайце, як мы вырашым. Ён заўважыў, што хлопец і не глядзіць на гуза, які мірна дрэмля. Крыкнуў услед. Коня забярыце. Васіль схамянуўся, паплёўся да гуза. Маці, радая, што допыт скончыўся так хутка, што Васіля адпусцілі, хоць і бачыла, што сын вельмі шпаныла горбіцца, выцерла слёзы, сказала весела. А я баялася, што, барані Бог, заарыштуе. Аж не пусціў і не мучыў доўго. Яна, відаць, хацела супакоіць сына. Добры, кажуць, справядлівы ён, кеп крывароты, не дай Бог, той пападзержаў бы. Добрый, аж запякло Васілю ад матчыных слоў. Чтоб яму на тым свеце такому добраму, не знаю што. Все яны добрыя, справядлівыя такія, няхай іх сарочка не чапае. Маслака прыплёў. У паслугачы маслаковы запісаў, справядлівы такі. Помнім, кажа, не забылі, не дакапаліся толькі, але дакапаюцца, выкапаюць всё, чаго і не было ніколі. Абы толькі захацелі, выкапаюць, набрэшуць, а ты паспробуй, дакажы, што няпраўда. Такім дакажаш. Не бачыў, як дабраўся да загуменнай дарогі,
пацёгся між восецяў, гумнаў, платоў. З-за чарнушкавых варот да яго кінуўся радасны Володька з Хведькам, але Васіль нават не зірнуў на брата. Хведька адразу ж адстаў, паскакаў назад, а Володька доўга ішоў моўчкі, таіў сабе турботу. Ты даў яму? Не вытрываў, запытаў ён ужо каля павеці. Правда даў? Што? Не зразумеў Васіль. Етаму карчу даў? Васіль зазлаваў. Ідзі ты, спрос, адумаўся. Даў, канешне. Я так і знаў, узрадаваўся Володька. Ён сказаў з захапленнем, з зайздрасцю. Ты дужы. Прасачыўшы, як хлопец пляцецца да каня, упаўнаважаны доўгім позіркам зноў паглядзеў на другога віноўніка бойкі. Паглядзеў ужо не так пільна, але з нейкай патайнай вострай усмешачкай, за якой хавалася, як пачуў Яўхім, штосьці пагрознае. Упаўнаважаны, здавалася, гатоў быў нечым ударыць у любы момант. Але, як і спачатку, ён не спяшаўся. Яму нібы прыемна было бачыць ахвяру, якой усё роўна няма куды дзецца. Няхай паспрабуе. Я яму не дзятлік. Абнадзеіў сябе Яўхім, рыхтуючыся адбівацца ад усяго. Але рыхтаваўся ён дарма. Неўзабаве і ён, як перад тым дзятлік, быў у дужых руках таварыша упаўнаважанага. Зубрыч усміхнуўся ўжо адкрыта, сказаў з нейкім гуллівым папрокам. Што ж гэта, таварыш Глушак? Кулачкамі права сваё абараняеце? Я разумею вас і нават, можна сказаць, хвалю за тое, што заступаецеся за сваё дабро, не аддаеце паслухмяна, як пакорлівае цялё. Гэта з пункту гледжання барацьбы за існаванне правільна, трэба трымацца, ваяваць за сваё права жыць пад сонцам. Але ваяваць не кулачкамі, нават калі яны такія, як у вас. Кулачкамі ў наш час много не доб'ецеся. Гэта атавізм, аджыло. Тым больш, што слова кулак цяпер і не вельмі добра гучыць. Чым больш Яўхім слухаў яго, тым больш не разумеў, нашто ён вярзе разводзіць эту антимонію. У нерад завесці дурнем хоча, ці што? Ці не на гэтыя кулачкі? З той жа гуллівай усмешачкай сказаў упаўнаважаны. Вы разлічвалі, калі гразіліся на сходзе, і на вас суправа ёсць. Это значыць на камісію па землеўпарадкаванню? На прадстаўнікоў сельсавета і воласці? Яўхім насцярожыўся. От яно тое, да чаго вёў ён, кажа такое і смяецца. Хоць бы што. А прызнайся да купячэ, што і не выберешся. На тое мы табе адкажам, як трэба. Але адказаць не давялося. Зубрыч апярэдзіў, адказаў сам. Не на кулачкі? Ведаю. Спадзяваліся на савецкія законы? Савецкая ўлада не дасць у крыўду працоўнага чалавека. По савецкаму закону не положено таго, што браць ад чалавека, што ён зарабіў сваім мазалём. Не положено. По савецкаму закону. Упаўнаважаны хітра, недаверліва хмыкнуў. Гулліва засмяяўся. Брэшаце. Па вачах відаць, што брэшаце. Не ўмееце лгаць. Вы мяне не разыгрывайце. З годнасцю рэзка сказаў Яўхім. Я гэтых смешак не люблю. Не любіце? Што ж, пахвальна. Упаўнаважаны перастаў смяяцца.
Хоць мне і даводзіцца жартаваць, я таксама люблю сур'ёзныя размовы. Сур'ёзных людзей, будзем гаварыць як сур'ёзныя, сталыя людзі. Спакойны, нібы задуменны, ён разам з тым уважліва глядзеў на Яўхіма, як бы хацеў дазнацца, што той думае на яго словы. Гэты нязводны позірк трымаў Яўхіма в насцярожанасці. Калі вы згодны, я вам магу адразу і ясна заявіць. Мне добра вядома, што значыла ваша пагроза. У мяне няма ніякіх сумненняў тым, на каго вы спадзеяцеся. Упаўнаважаны скоса павёў позіркам па полі, прыцішыў голас. Атаман Маслак. Яўхім зніякавеў, але не падаў выгляду. Бач, падступае, на кручок бярэ, з ГПУ. Па ўсім відаць, з ГПУ падасланы. Вы мяне не блытайце, сказаў Яўхім. Калі вам так хочацца, то возьміце сабе гэтага гада. Ён убачыў, упаўнаважаны выслухаў з іроніяй. Ні аднаму слову не паверыў. На спине Яўхіма лёг холад. Знае штось. Гад! Ха! Ось як! Гад! У голасе упаўнаважанага пачуўся здзек. Быў друг, надзея, збавіцель, стаў гад! Якія зігзагі лёсу! Яўхім зноў пахаладзеў. Спакойная, здзеклівая ўпэўненасць упаўнаважанага пераконвала. Знае. Што знае? Упаўнаважаны помаўчаў, сказаў з роздумам. А ўвогуле, калі гаварыць па шчырасці, мне ваша асцярожнасць зусім зразумелая. Ад гэтага небяспечнага тыпа цяпер трэба ўсяляк адхрышчвацца. Это беспрэчна разумна. Асцярожнасць такога роду можа быць толькі на карысць. А між тым, гад гэты цікавіўся вамі чуб. Яўхіма пранізала страхам. Прапаў. Канец. Маслак часта зваў яго чубам. Дык Маслака, праўда, не забілі, жыве ён, але ж як жа тыя чуткі, што забіты быў? Не знаю я яго. У вочы не бачыў нават, не бачыў. Цёмна было. Дзе вы сустракаліся апошні раз? Калі вы ўгаварылі яго прыйсці? Прыгразіць таму сяму з ахвотнікаў да землеўпарадкавання? Не каля могілак? Рэшткі надзеі прапалі ў Яўхіма. Знае ўсё. Думаў, ні адной душы невядома, як дрыгвой зацягнула, думаў, аж на табе знаюць. І хто? Упаўнаважаны. ГПУ лічы. Хто е то? Наплёў такога? Всё вядома. Гэты дзяцел, з якім я толькі што, дзякуючы вам, пазнаёміўся, калі не памыляюся, быў у тую ноч нечаканым памочнікам? Гэта ж на яго вы так хітра навялі. Ведае ці не ведае ён, каму павінен удзячны быць за тую ноч, за юравіцкую каталажку? Все это выдумка, абы не маўчаць, сказаў разбіты ўшчэнт Яўхім. І адкуль ён узяўся, Маслак? Як уваскрос, скажы ты, уваскрос, ды не дзе-небудзь, а можа, у камеры турэмнай. Высачылі ды знянацку наскочылі, скруцілі рукі, дапыталі, выказаў усё, што было. Пагібелі няма на чорта. Упаўнаважаны раптам зазлаваў. Кінь! Не мялі лухту. Брыдка слухаць, дарослы чалавек. Ён глядзеў на Яўхіма з пагардай. Бачыш жа, ўсё ведаю. У гэтай тайне для мяне няма нічога тайнага. Все яўнае, все вядомае. Кінь лухту. Адкуль жа вы дазналіся пра ето? Пайшоў на рызыку Яўхім.
Хто ж я то выказаў? Гэта ўжо дзелавая мужчынская размова, пахваліў паўнаважаны. Паведаміў той, хто падарыў табе польскі карабін. Костка? Так бандыты часамі велічалі альховага, маслаковага супольніка. Ён. Дзе ён? Жыве удваіх з атаманам. А дзе, лічы, не ведаеш. Яўхім пачуў, што выплыў на паверхню з халоднага цёмнага дна, дзе бачыў сябе ўжо тапельцам. Страх, трывога, праўда, яшчэ жылі ў ім, гнялі, але ўжо не так, як некалькі хвілін перад гэтым. Хто вы такі? Я ж век бы не падумаў, як бы павінаваціўся ён упаўнаважанаму. І цяпер не верыцца неяк. Я супрацоўнік валвыканкама. Прашу запомніць, савецкі служачы, строга сказаў Зубрыч. На людзях мы незнаёмыя. Мы не толькі нічога не ведаем пра нейкага адшчапенца па прозвішчу Маслак, але і адзін аднаго. Я не ведаю вас, вы мяне. За выключэннем таго, што я меў непрыемную для вас сутычку, як супрацоўнік валвыканкама. Ясна? Ясно, немалы, не забывай. Зубрыч загаварыў мякчэй з давер'ем. Ведай таксама, цябе помняць, калі будзе неабходна, к табе прыйдуць. І ты павінен зрабіць, што належыць. Ну, што яшчэ? Яшчэ карысна вось што мець на ўвазе. Ты, кажучы кадравым штылем, не адзін, нас многа. У сёлах, у мястэчку, у горадзе, за мяжой, так, многа. Мы маўчым да пары, да каманды, якая пачне ўсё. Яна можа быць не скора, але яна будзе. Калі прыйдзе гэта пара, для нас пачнецца іншае, сапраўднае жыццё, не жменька. Вся зямля навокал будзе наша, поле, лес, лугі, ўсё. Зубрыч захапіўся. Яўхіму слухаць яго гаворку было, як добрую казку. У гэтай казцы Яўхіма надзялялі не палоскай нейкай, цэлымі абшарамі зямлі, лясамі, рабілі яго гаспадаром вялікага дома, кароўнікаў, стайняў. У гэтых кароўніках і стайнях такая драбяза, як дятлік. Рабіць лічылі за шчасце. Яны трапяталі пад адным позіркам Яўхіма, лавілі на ляту кожнае яго жаданне. Ён быў валадар і бог. Яўхіму было прыкра, што Зубрыч хутка перарваў гэту казку і, суха аддзяліўшы ўраз сябе ад яго, Яўхіма загадаў: а пакуль канспірацыя і канспірацыя. І калі выдасі каго-небудзь з нашага легіёна, ведай, галавы не знасіць. Нідзе не ўхаваешся. Вы это мне не говорите, покрыўдзіўся Яўхім. Мне это лішняе. Зубрыч нібы не пачуў яго крыўды. Заклапочана дзелавіта сказаў: чалавек, які прыйдзе ад нас, пытаецца ў цябе: ці не бачылі вы чорнага коня, што кульгае на заднюю нагу? Это будзе з нашых. Ясно? Ясно. Ну вот і все. Ён напомніў: мы па-ранейшаму незнаёмыя. Я толькі гразіўся табе на полі. Зубрыч холадна, кіўком галавы развітаўся, павёў вачыма ў бок сяла, коратка па-вайсковаму загадаў: ідзі. Яўхім, ідучы побач са старым глушаком і Сцяпанам, сказаў, што ўпаўнаважаны вельмі сварыўся за бойку, пагражаў нават судом, і стары слоў не знаходзіў, клянучы ўпаўнаважанага. З клядзьбою ён і адстаў ад Яўхіма і Сцяпана, пацягнуўся да натоўпу, што брыў па полі з меркаю. Ад радасці ісці Яўхіму было лёгка, жартаваць хацелася. Але калі, перавейваючы са Сцяпанам жыта, стаў перабіраць зноў усё ў памяці, раптам ажыў непакой. А што, калі ён падасланы, гэты ўпаўнаважаны, і выведаў толькі для ГПУ?
Вельмі ж дзіўна, нечакана ўсё прыйшло. Ён перабіраў у памяці, што бачыў, калі гэты чалавек сядзеў у прэзідыуме, калі праціснуўся праз натоўп у полі, калі крышыў дзятліка, гразіўся яму, Яўхіму, перабіраў у думках усё, што чуў ад яго. Спакой, упэўненасць не прыходзілі. Вельмі ж многа было нязвычнага, незразумелага. Розныя, зусім розныя словы, розныя ўчынкі, нібы розныя людзі, зусім не падобныя адзін на аднаго, нават непрыяцелі. Канешне, у жыцці не раз даводзіцца гаварыць адно, а рабіць другое. Яўхіму самому цімала прыходзілася душой крывіць. Але ў самім сабе добра відно, дзе праўда, а дзе мана. Ды і ў другіх куранёўцаў гэта не так ужо і цяжка было аддзяліць. А тут, як тут спакойна чуць гэтых розных людзей у адным чалавеку. Ведаць, што адзін з іх дакапаўся да такой тайны. Хацелася верыць, што ашуканства няма, баяцца не трэба, і верыў часам, супакойваўся, але спакой быў нядоўга, выпаўзала іншая трывога. Каб не стала ўсё гэта вядома каму не след. Калі гаворка з Маслаком і Альховым, якой ніхто, акрамя іх трох, не чуў, дайшла аж да Юравіч, то чаму не могуць уведаць пра гэта другія? Калі ён, гэты Юравіцкі, і не з ГПУ, то хто можа паручыцца, што ён не наткнецца дзе-небудзь на іх? А там як прыціснуць, хіба не вылажыць усё? Вылажыць як міленькі. Всё выверне, абы за саломінку хапіцца. Няўжо ж пашкадуе яго, Яўхіма? Добрыя казкі баяў ён, а толькі казкі не для дарослых. Казка ёсць казка, а жыццё — жыццё. Як бы паверыўшы у байкі тыя, пагнаўшыся за тым журавлём у небе, не страціць і тое, што яшчэ засталося. Пагана ці непагана, ўсё ж такі жывеш, якая там не ёсць, а гаспадарка не горшая, як у людзей, не ходзіш па свеце з торбай, а можаш пайсці з карынцы, чэрствай будзеш рады дзе-небудзь у салаўках. І радасці няпэўнай было, і трывогі, і лішняга клопату, нязвыклай, неадчэмнай турботы думка, перад самым вяселлем. Але калі думаў пра бойку з дзятлікам, цешыўся. Прыйдзе пара, паенчыш, удот жаўтароты. Не раз, не два ўспамінаў сустрэчу на могілках, жалкаваў, трэба было тады так даць маху, а? Чаго тады было не копнуць смаркача? Не падказаў ім, дурань. Многа неспакою было чалавеку перад самым вяселлем. На наступную раніцу Васілёва маці, увайшоўшы з двара, паставіла пустую рашку, сказала занепакоена: «Божа, таго яшчэ не хапало». «Чаго ты там?» — адгукнуўся дзед, што вырэзваў з кляновага бруска лыжку. «Ідзіце на ганак, паглядзіце». Васіль выйшаў першы, не апранаючыся, у белых портках і сарочцы, хоць яшчэ развіднела не зусім, было ўжо добра відаць на дзвярах вялікі чорны крыж. Дзёга дзе-нідзе падцёк, папоўз ніткамі да масніц. «Маслакі? Няўжо маслакі?» — падумала ўголас маці, калі ўсе зноў сышліся ў хаце. Яна верыла і не верыла. Стрыманая, разважная, яна была зусім іншая, як учора ў полі, была такая, як звычайна. Дзед узяў кляновы абрэзак, таксама падумаў. Маслак то, можа, маслак, толькі тым часам можа быць, што жыве ён не ў балоце і не за балотам. Карчоўе то работа, заявіў Васіль.
Етыя цяпер не дадуць спуску. А няхай не даюць, абарваў матчыну гаворку Васіль, пляваць мне. Пляваць тым часам не вельмі наплюешся. Я-то такая зараза, а тут калі ў яго шчэ хэўра, у сельсавет бы на іх, чтоб упяклі ў Юравічы, аге, упяклі, не даказаўшы. Не злавіла, не кажы, што злодзей. А можна было б і падлавіць. Падлаві, тады кажы, дзед падумаў. Чуе і моя душа тым часам, што той маслак і праўда блізко. І тое можа бути. Маці апала духом. Можа бути, от жа вужака. Ніяк не прыціснуць, чтоб не выкруціўся. Памагаюць гаду, якіясь. Асцерагацца трэба. Делавіта разважыла маці, як малому сказала Васілю, у лес адзін, чтоб не ездзіў, з дзедам са мною ці з кім з добрых таварышаў і са стрэльбай дзедавай. Ну от, вучыце. А і вучу. Вучыць трэба. Рано ад матчынай навукі адбіцца захацеў, от і выходзіць такое. Увечары, чтоб не хадзіў позна, і ўночы, чтоб не выпіраўся на ганак. Дак, можа, мне і як малому ўсё адно. А і ў хаце, ці ў сенцах, калі ўжо так сорамно. Пану, кажуць, Аскерко, дак ніколі поначы не выходзіў. Не то што ў холад, а і ў лето. Пан, от бо сказала, куры падохнуць ад смеху. Глядзі, чтоб сам жывы быў. Сказала маці, дадала мякчэй. А што такое? Што дома знаць ніхто не будзе. Не думай. Всё адно, не ўсё адно. Пад кулю няма чаго лезці. Праўду кажа, кінуў дзед. Васіль плюнуў са злосцю, выйшаў з хаты. У той жа дзень, трохі пазней, Яўхіму выпала яшчэ раз спаткацца з Хадоськай. Падсачыла за агародамі, выткнулася тварам у твар. Яўхім скіпем, чаго чапляешся? Знаеш жа, што ўжо кончылася ўсё. Вяселле ўжо, гуляць сабіраюся. Знаю, а толькі скажу. Горка пракаўтнула яна, скажу. Няхай табе на тым свеце будзе так, як мне на етым. Не ўтрывала, губы задрыжалі, на вачах замутнелі слёзы, але апярэдзіла яго, кінула неспадзявана цвёрда. От і ўсё маё слово. Астатняе. В яе голасе пачулася столькі нянавісці, што ён зніякавеў. Болей не прычаплюся, можаш не баяцца. І не пабачыш болей. Яна адразу ж адвярнулася, пайшла першая незнаёмая, страшная. Астатняе не пабачу. Яўхім правёў яе позіркам. Яна ішла цвёрда, мусіць, не маніла. Ад нядобрай здагадкі на сэрца лёг неспакой. Ведае ці не ведае, хто пра ўсё? А што, як дойдзе да Ганны? Трэба ж столькі прыкрасці перад вяселлем. Раздзел 4. Хадоська была ў роспачы. Што рабіць? Думала і не магла прыдумаць нічога, не прыходзіла да чаго-небудзь добрага. Дзіця. Радавацца, здаецца, трэба б. Мілае, дарагое стварэнне нарадзіцца павінна. Яе дзіця, не чыё-небудзь. Яна так любіць дзяцей, нават чужых. Як жа любіла б яна сваё, і як хацела б яго пабачыць, палашчыць, пагушкаць. З якім зачараваннем часам думала пра яго, якое яна ведала, хоць і не заўсёды верылася, неяк ужо дзіўна завязалася ў ёй. Завязалася невядомае нікому, толькі ёй ды Яўхіму.
Павінна была б радавацца, але тое, што было ў ёй, не толькі не радавала, але і спакою не давала. Жыццё ўсё захмарыла, заблытала ўсё. Тое, што жыло ў ёй, не было такое, як усе іншыя, з Божай ласкі. Тое было ад грэху. Могуць сказаць нават, страшна падумаць пра гэта, ад блуду. Як не балюча выходзіць, грэх быў, як не мяркуй, а цяпер, калі Яўхім адмовіўся, дык і думаць не думай другога, дзіця грэшнае. Адмовіўся. Нагуляла з некім, кажа. Як бы яна і праўда блудніца якая. Як бы не прасіла, не маліла яго, як бы не прыпамінала яму Бога, як бы не з ім адным, Яўхімам, Бога не паслухалася, а ён угаварыў. Дабіўся, пацешыўся, ды яшчэ кажа такое. А цяпер от змовіны згуляў, зусім забыў, што абяцаў ёй, адрокся зусім, раней хоць надзея нейкая была, што сумленне возьме яго, адумаецца, дзіця сваё пашкадуе, а цяпер, дык нічога, ніякай надзеі, кінуў, і грэх ужо толькі яе грэх, яе бяда. Цяпер усякі скажа, грэх, блуд, і не абаронішся, не апраўдаешся. Всякі можа, як Яўхім сказаць, нагуляла з некім. Любы можа блудніцай назваць, хоць і не блудніца ніякая. Поверыла проста, спадзявалася, думала, праўда возьме. Крыўдна, ой, як крыўдна. Ад крыўды слёзы ўсе выплакала, а боль пякучы ў грудях не ўціхае, не ападае. Чула часам, нельга болей такой пакуты трываць. Цярплівасць, роспач змяніліся злосцю, прагай помсты. А што, калі пайсці да Ганны ды выказаць усё? Няхай ведае, што было ў яго, з чым пасватаўся, які ён. Былі хвіліны, калі думкі прабіваліся далей, да старога карча пайсці, расказаць. Ён слухаецца Бога, па-божаму жыць стараецца, няхай рассудзіць па-божаму. Тады, калі думала пра гэта, пануры корч, якога баялася раней, здаваўся ужо добрым, чулым другам, родным бацькам, збавіцелем. Гэты збавіцель нібы паклікаў да сябе. Хуценька сабралася, амаль у подбег, задыхаючыся, з радаснай палёгкай падалася па вуліцы да карчовай хаты. Сэрца так калацілася, што гатова была вось-вось выскачыць. Надзея, што раптам успыхнула, білася ў ім, гнала хутчэй да старога. Але як толькі дапала да хаты карчоў, прыпынілася разгублена. Надзея кудысьці знікла, падступіў страх. Корч зноў зрабіўся суровы, непадступны, слухаць не стане, разлуецца, выганіць. Не асмелілася зайсці, заміраючы, прайшла міма. Схуднела, затаілася панура, перастала смяяцца, не спала начамі. Думкі і апоўначы не давалі спакою. Днём хадзіла па хаце, па двары, як хворая, увесь час забывалася пра тое, што трэба было рабіць. Вочы як бы не заўважалі нікога, не цямілі. Бацька, маці трывожна пыталіся, што з ёй. Яна хмурыла брыво, казала, каб адчапіцца. Нічого, не здаровіцца трохі. А што яшчэ магла яна сказаць? Ёй было так цяжка. Так трэба было ёй расказаць каму-небудзь пра бяду, хоць трошкі суцішыць збалелую душу, просто паплакаць перад кім-небудзь. Ёй памагло б адно слова суцяшэння, не тое, што парада, але ёй даводзілася маўчаць, таіцца ад бацькоў, ад дзяўчат, ад усіх. Ад адной думкі, што гэта можа адкрыцца, яна гатова была памерці. Яна несла ў сабе сваю бяду, сваю горкую тайну адна кідалася, шукала з роспачу, што рабіць. Білася, шукала
і не знаходзіла, збавення не было. Яе чакала ганьба, людская пагарда і ганьба. Калі яна бачыла ў думках гэты час, у яе так балела душа, што смерць здавалася ёй радасцю. Скінуць адразу гэту пакуту, гэту безнадзейнасць, усё адразу знікне, як і не было, не будзе бяды, сораму. Лёгка, добра будзе. Яна ахвотна, нецярпліва абдумвала, дзе і як зрабіць гэта. Утопіцца ў рэчцы за Міхалевым. Не, у возеры ля Глінішчу. У рэчцы вада хуткая, вір адразу зацягне, бераг высокі, можна скочыць, скочыш і ўміг закруціць, зацягне ўміг. Падумаць не ўправішся ўраз. Але за хвілінамі гарачага, хваравітага трызнення ўпаўзаў разважлівы одум. Губіць сябе Божы грэх. Не можна гэтага. А больш за ўсё хвалявала згадка: татачка, мамка, як ім будзе, калі дазнаюцца, што дачка рукі на сябе налажыла? Як яна сама прывядзе ім такую бяду? Толькі ж і так, калі жыць застанецца, добра ім ад яе ўсё роўна не бачыць. Сорам, ганьба на ўсё сяло, навекі вечныя. А можа, яшчэ што-небудзь можна прыдумаць? Прыдумаць? Што прыдумаеш? Адна надзея хіба што на Захарыху, глінішчынскую знахарку. Яна ў момент зробіць, сказаў Яўсім. Чула бывала і ад іншых, што Захарыха тайна рабіла жанкам такое. Мабыць, рабіла. Нездарма ж гаворка ідзе між людзей. Канешне, рабіла знахарыха і не такое ўмее, толькі ж як пайсці да яе, як сказаць, адкрыцца чужой зусім вядзьмарцы, дазволіць учыніць ёй такое, зноў узяць сабе грэх, такі грэх. Што ж зрабіць, што зрабіць? У яе яшчэ не было яснасці, яшчэ не ведала добра, што зробіць, калі стала збірацца ў дарогу. Быў толькі страх перад тым, што адчувала яна скора, неадменна ўчыніць над сабою. Канец яе бядзе, яе пакутам блізка. Сёння яна ўсё зробіць, што б ні было. Страшачыся таго, да чаго збіраецца, тоячыся, яна знарок спакойна сказала маці: «Мамачко, я хачу к цётцы наведацца». Маці нават узрадавалась. «Ідзі, ідзі, пагуляй, развейся». Хадоська заўважыла, як яна глянула з пяшчотай, з жалем, пашкадавала. Ёй, мусіць, захацелася суцешыць дачку. «Можа, коня запрэгці? Не, дайду недалёку». «Ну, ідзі». «Ой, мамачко, кеп ты ведала, куды ты мяне, дачку сваю няўдалую, з такой ахвотай выпраўляеш». Маці кудысьці заклапочана выйшла. Хадоська надзела хустку лепшую сваю, забрала са скрыні прыхаваныя грошы, ўсё, што зберагла, збірала не адзін месяц, з брацькамі, з сёстрамі развіталася, цалавала быццам бы спакойна, сама думала: можа, ўжо і не пабачымся ніколі. Агледзелася навокал. Нізкія цёмныя лаўкі, прагнілая падлога ў кутку, з якога лазілі мышы, шыбкі на чорных акенцах запацелыя, як бы заплаканыя. Всё здалося такім мілым, такім дарагім. Маці ўнесла нізку сушаных грыбоў, загарнула ў латку. «Нават гасцінец цётцы занясі. Нядобра без гасцінца». Хадоська ўзяла. Калі сабралася выходзіць, маці перахрысціла яе. Хадосьцы здалося, быццам яна чуе, што дачка штосьці нядобрае затаіла. Так глянула, адпускаючы ад сябе. Але гэта, мусіць, толькі здалося, бо маці ні словам не перасцерагла. Всё ж вочы яе, жаласць, трывога і любоў запалі ў сэрца.
І пакуль ішла вуліцаю і дарогаю к грэблі, матчын позірк паліў душу. А ісці старалася знарок спакойна, каб і падумаць ніхто не падумаў, нічога ведала, глядзець могуць на яе, сачыць. Дзень быў халодны, пануры, брудная, памерзлая трава на ўзбочынах дарогі была ўжо быццам пасыпана соллю. Зіма скоро, прайшло ў яе галаве. Чамусьці падумала сумна, як бы з зайздрасцю. Вячоркі скора добрыя. Больш ужо не заўважала нічога, ні дарогі, ні грэблі, якая потым пачалася, ні чэзлага алешніку і лазняку, што падступіў у сутыч, глядзела тупа, спакутавана, невідушчымі вачыма, а ў галаве было такое ж тупое, цьмянае. Што рабіць? Перабраўшыся цераз падмерзлую грэблю, за якой блізка чарнелі алешніцкія хаты, пайшла не сялом, а паўз болатку, сцежкаю. Нікога не хацела бачыць, хацелася быць адной са сваім клопатам, са сваёй тайнай. У галаве так і не яснела, так і не ведала, пэўна, што зрабіць. Было вядома толькі адно: трэба зайсці да цёткі, матка прасіла. Вось ужо глінішчанскія могілкі, глінішчанскія хаты, агароды з аднаго боку лезуць у балота. Позірк мімаволі пашукаў лясок за другім канцом сяла, пачула, як тужліва стала ў грудзях. Там Захарыха. Хата асобна ў хмызняку, адна, як лясун, а трохі далей возера, страшнае вока. Хадоська пайшла да цёткі, стараючыся зноў жа аб адным, каб не заўважылі, нічога не падумалі нядобрага. Цёткі дома не было, паехала з дзядзькам на луг. У хаце толькі дзеці гулялі. Хадоська выняла з хусткі гасцінчык, дала кожнаму па сушанай грушцы, спраўдзіла матчыну волю, паклала на стол нізку грыбоў. Пагаварыўшы сама, не помніла аб чым, пагладзіла галоўку меншаму і стала збірацца зноў у дарогу. Яна спачатку пайшла не ў той бок, дзе было возера і дзе жыла знахарка, а нібы у курані. За глінішчанскім выганам збочвала у балотны хмызняк сцежка, па якой прабіраліся ў курані, калі падсыхала на балоце. Па ёй да куранёў было многа бліжэй. Хадоська і пайшла па гэтай сцежцы. Але вярсты праз паўтары яна з гэтай сцежкі перабралася на другую, што вяла ўжо да рэчкі. Паўз рэчку хмызняком яна і надумалася ісці к возеру, к Захарысе. «Пайду лепей да Захарыхі», — рашыла яна. «Зробіць, і знаць ніхто не будзе, як і не было». Супакоіўшы сябе, яна ішла ўжо лёгка і хутка, з той яснасцю і пэўнасцю, якая бывае, калі вядома, што трэба рабіць. Але чым бліжэй падыходзіла яна да месца, дзе жыла знахарка, тым больш лёгкасць гэта і пэўнасць знікалі. Мацнеў страх. Захарыха з нячыстай сілай, казалі, знаецца, з ведьмакамі бачыцца. Яна пайшла цішэй. Які непрыветны дзень, які нядобры гэты голы чорны балотны хмызняк. Густая халодная вада ў рэчцы, трава памерзлая мокне ў вадзе. Аж самой холадна робіцца, холадна і непрытульна, думаць не хочацца, нічога не хочацца. Не пайду к вядзьмарцы, грэх у вядзьмаркі. З-за чэзлага алешніку выглянула вольная з рэдкімі купамі кустоў прагаліна, чубы чароту. На прагаліне там і тут лужыны, цёмная паска вады між чароту. Мімаволі прыпынілася. Возера. Адразу, як ступіла на прагаліну, пачула, як апала, зазыбалася пад нагамі дрыгва, вось-вось прарвецца. Тут ужо звычайна стаіць вада, проста за лета сышла крыху, сухмень быў такі.
Халады прихапілі лужаны лятком, купіны пацвярдзелі, асядаючы, падтрэскваюць, лядок крэкча, лопаецца, чуючы, як угінаецца дрыгва, пайшла мімаволі асцеражней, каб не праваліцца, схамянулася адразу ж, падумала тьмяна, цяпер усё роўна. Прарвецца, не прарвецца, баяцца няма чаго, і ўсё ж ступала асцярожна. Ну, от і ўсё. Зараз там, за чаротам, а чарот перад тварам. Крок яшчэ крок, цішыня якая. Нідзе ні душы, ніхто ведаць не будзе. Не памінайце ліха, мамачко, татко. Не карай, божачка, ты бачыш, іначай не можна. Ішла як у сне. Правалілася адной нагой па калена, ледзь утрымалася на купіне, пасунулася далей. От ужо чарот. Ён амаль усюды ў вадзе. Трэба пашукаць сухога купіння, падабрацца да глыбіні. Там, дзе вока, правалілася, кажуць, царква. Было роўнае сухое месца, а правалілася царква, і стала вока. Возера, не такое, як усюды, без дна. От тут, каля лазовага куста, сушэй, можна падабрацца за беражком, чыстая вада, глыбіня. Пачула, як калея гарыць нага, зірнула на лапцях, на лытцы чорная твань стыне, выцерла краем світы, скура чырвоная, аж заходзіцца ад холаду, і вада, пэўна, сцюдзёная. Не стаять, не думаць, хутчэй туды. Дрыгва ўгнулася глыбей, вось-вось прарвецца. Якая ж яна чорная, жахлівая глыбінь вока. Дзіва, без дна, все рэчкі і азёры маюць дно, а тут без дна. Таму яно такое чорнае, страшнае. Недарма чэрці любяць яго. Толькі 2-3 крокі, і ўсё. І бездань. Здалося раптам, штосьці цягне туды, у бездань, галаву кружыць. Жах напоўніў грудзі, скаваў холадам. Хадоська ўхапілася рукой за дубцы куста, толькі б утрымацца, здалося, пачула, адплывае, паўзе ўніз мярэшка, а тое невядомае страшнае ўсё вядзе, цягне глыбіні, ўсё кружыць галаву, хацела сысці, адбегчы і скрануцца не магла. Тое страшнае нібы трымала за рукі, за ногі. Мамачко, татко! Застагнала, закрычала, але і голасу не пачула, голасу не было, нібы анямела. Яна кранулася, яшчэ не цямячы нічога, чула, што хтосьці глядзіць услед. Баялася азірнуцца. Страх поўніў усю яе, але яна ішла, дрыгва апаўзала, гнулася, трашчала. Хадоська ніяк не думала пра тое, што можа праваліцца, чула за сабой толькі страшнае, што цягнула ў глыбінь. Яна ўжо была блізка ад алешніку, што ішоў вакол прагаліны, калі пачула раптоўны трэск. Трэснула сухая галіна, але яна не зразумела, што гэта. Неспадзяванасць як бы вярнула ёй прытомнасць. Яна страпянулася і дзіка рынулася к лясочку. Калі возера засталося ззаду, Хадоська не адразу супакоілася. Доўга бегла па алешніку, баючыся азірнуцца, пакуль стала разбірацца, дзе апынулася і куды трэба ісці. Ні сняжку, ні інею тут не было. І густы нават цяпер хмызняк здаваўся надзіва цёмным. Месца было глухое, хоць бы след дзе трапіўся. Яна ішла наўздагад, заблудзілася зусім, непрыкметна падышла аж пад самыя глінішчы. За дрэўцамі зусім блізка на грудку былі агароды, хаты. Толькі тады зразумела яна, дзе сама. Як знайсці хату Захарыхі. Цёмны, затоены курень, які шукала. Вокны чорныя, страха навісла, зялёная, струпаватая. Над хаткай дымок уецца.
Хадоська зірнула з падазронасцю, ці не ўбачыць чаго ў тым дыме. Дым як дым. Хадоська стаяла, аддыхвалася, чула, як мерзнуць ногі, але стукаць не спяшалася. Паволі збіраўся прыцемак, дрэвы гусцелі, збліжаліся адно з адным, насоўваліся, абступалі шчыльней. Калі наважылася пастукаць, з кураня за дзвярыма пачулася асцярожнае: «Хто тут?» Голас быў нізкі, як бы прастуджаны. То я», — выціснула Хадоська. «Хто? Не пазнаю. Аўдоля?» «Я. Хадоська». «Якая Хадоська?» «З Куранёў». «З Куранёў?» У хаце шарганула засаўка, дзверы крыху адчыніліся, і ў вузкую пройму высунулася галава. Толькі зірнуўшы, жанчына адчыніла дзверы смялей і ўпусціла Хадоську. Адразу ж, як Хадоська ўвайшла, засаўка шарганула зноў. У хаце было ўжо зусім цёмна, і Хадоська стала як сляпая. «Отут лаўка», — пацягнула, пасадзіла яе знахарка. Хвіліну яна маўчала, і гэтае маўчанне здалося Хадосьцы доўгім і нядобрым. Хадоська нібы пачула на сабе позірк, дзіўны ў такой цемры. Як знахарка магла што ўгледзець. «Што ў цябе?» — прасіпела нарэшце. «Баліць што?» Хадоська пачула, што твару стала горача. Не магла сказаць ні слова. «А ты, калі што якое, не думай нічого, не саромейся». Хадосьцы зноў здалося, што знахарка ў цемры прыглядаецца да яе, чагосьці чакае. Але Хадоська, як і раней, маўчала, няёмка, насцярожана. Знахарыха раптам ударыла. «Нагуляла?» Хадоська аж сціснулася, згорбілася. Ледь не згарэла. Здалося, знахарка смяецца з яе. Захацелася ўскочыць, кінуцца, абы куды, толькі б з хаты, куды вочы глядзяць. Дурная прыйшла, панадзеялася, але знахарыха сказала чула, спачувальна: «Што ж, дело маладое». Яна падышла да печы, сунула к агню лучынку, запаліла агонь на каменку. Хадоська недаверліва ўгледзелася ў Захарыху і паспакайнела. Нічога страшнага. Жанчына як жанчына, не старая, не худая, твар, як у другіх жанок, нос шырокі, зусім не вядзьмарскі, і валасы падабраны пад хустку. На шчацэ чорная плямка ад сажы. Не адна ты, не першая, не апошняя. Захарыха таксама акінула позіркам Хадоську. «Давно это ў цябе? Месяц, два?» Хадоська, чырванеючы, адказала. Знахарка супакоіла: «Нічого, не позно». Калі Захарыха стала занавешваць посцілкамі акенцы, пасмялелая Хадоська агледзелася. Агонь з каменка добра асвятляў палаці, накрытыя посцілкаю, стол, на якім пад абрусам горбікам значыўся хлеб. У кутку над сталом, абвешаныя ручнікамі, цьмяна паблісквалі абразы, такія, як і ва ўсіх, і ўсё было такое ж, як і ў другіх, і палічка з міскамі каля дзвярэй, і драўлянае вядро на лаўцы, і невялікая старая скрыня, толькі на цёмных з мохам і крывымі шчылінамі сценах многа касмылёў сушанай травы. Ды на палічках каля печы нейкія пляшачкі. «Глядзіш, як жыву?» — перахапіла яе позірк Захарыха. «Пагана жыву. Зайздросціць няма чаму». Хадоська ціха паківала галавою. «Була пара, жыла. Ды кончылася ўсё. Дурноты ў людзей развялося, не знаюць дабра свайго, сляпыя, як дзеці. На антихрыстаў, на душагубаў і тых дактароў надзеюцца і прападаюць цераз тое. Бо дактары тыя толькі рэжуць ды труцяць». Яна загаварыла даверна шэптам.
Загад таки выйшаў, кеб усіх, которые нутром нядужыя, пераводзіць, кеб, значыць, папсаваных не было. Всё адно, як который нядужы саўсім, той і не чалавек. Я колькі такіх хворых вылечыла. Жывуць, ды Бога і мяне хваляць. Так начальнікі дактароў тых злосць вялікую на мяне займелі, што я лячу людзей. Не па закону, кажуць, лечыш, не маеш права, маўляў, хворых лячыць. Хворых па закону трэба пераводзіць. Хадоська слухала, вельмі спачуваючы няшчасным. Хворых нішчыць загадваюць. Падумаць толькі. І ад таго гразіцца сталі мне начальнік. Цюрму нават абяцаў адзін шалапут з сельсавета. Захарыха ўздыхнула. Ой, цяжко, хоць у пельку. Яна кінула вокам на Хадоську. Дзелавіта запыталася. Прынесла чаго? Хадоська задуменная, расчуленая, не зразумела. Што? Ну, я кеб заплаціць за работу. А, прынесла. Хадоська дастала з-за пазухі насоўку з грашыма, выбрала ўсё да капеечкі, аддала, зняла світу, скінула скарб свой каптанчык вышываны, скажа матцы, што згубіўся. Захарыха, якая хацела была лічыць грошы, ухапіла каптанчык, нецярпліва пакруціла ў руках, агледзела. Каптанчык, відаць, прыйшоўся даспадобы. Дзіва, каб такі каптанчык не спадабаўся. Захарыха нават надзела яго, але тут жа схамянулася, зняла, згарнула. Палічыўшы грошы, знахарка глянула на Хадоську. То всё? Усё, прашаптала Хадоська. Багата ж, як ёй трэба. Яшчэ чаго добрага і не захоча рабіць. Мало є таго. Хадоська маўчала. Канешне ж, не захоча. Верне грошы, скажа, ідзі, як прыйшла. Але ж дзе ёй, Хадосцы, узяць тых грошай яшчэ? Няма болей. Ну, няхай уже, прамовіла мякчэй Захарыха. Адно, што шкода мне цябе. Добрая я. Яна схавала грошы кудысьці пад паху, паклала каптанчык у скрыню, якую тут жа замкнула на замочак, падалася к печцы. Упраўляючыся пры печцы, загадала Хадосцы разуцца, дала рваныя сухія анучы, прынесла карэт з гарачай вады з чабаровай заваркай. Хадоська пераабулася, напілася, пачула, як па целе пайшла лагодная, млосная цеплыня. Угрэлася, заўважыла Захарыха. А ты распраніся, скінь світу, няма чаго. Хадоська зноў зняла світу. Цяпер ужо сядзела, як дома, у шэрай зрэбнай кофце, сіняй спадніцы, на якой фарба ляжала плямамі. Сядзела, сачыла за знахаркай, якая поркалася каля печы, і чула, што ўжо амаль не баіцца яе. Ныла толькі тужліва ў грудях трывога перад адным, нязнаным ніколі, але нядобрым, страшным, што было цяпер так блізка. Вярнуўшыся ад печы, Захарыха глянула зноў так строга, што Хадосцы стала боязна. Пакляніся, кеб ні слова пра ўсё, ніколі, нікому. Хадоська хуценька, спяшаючыся, сказала: ніколі нікому ні слова, як перад Богам. Яна перахрысцілася. Як скажаш, добра не чакай, пагразілася Захарыха. Хадоська так зірнула в адказ, што было відаць, хай рэжуць, хай паляць, не дазнаюцца нічога. Тады Захарыха загадала: лажыся. Хадоська не варухнулася, як бы не чула. Знахарка хацела пакласці яе сама, але як толькі кранула рукой, Хадоська дзіка адкаснулася. Не! Дурная, чаго ты? Хадоська прамаўчала.
сорам, страх, агіда, роспач. Всё было на яе твары разам. Ён гарэў агнём. Як бы што якое, як бы адна такая. Было тут перабуло такіх. Вочы Хадоські таксама гарэлі, дзікія, поўныя адчаю, не верылася нічаму. Дзело простае, дзявочае, няма чаго тут. Захарыха пайшла да палічкі, вярнулася са шклянкай нейкага настою. На от, выпі, супакойся. Хадоська паслухмяна ўзяла. Зубы яе дробна, трывожна калаціліся аб край шклянкі. Усё аказалася такім страшным, такім балючым, што дзіва як выцерпела. Балела як ніколі нішто, але горш за ўсё было страшэнна брыдка, агідна, сорамна. Так агідна, сорамна, што, калі скончылася, не магла вачэй падняць на Захарыху, хацела хутчэй выбегчы адсюль абы куды, толькі б не бачыць, не чуць яе побач. А Захарыха гаварыла, супакойваючы: от і ўсё. Лічы ўжо нічога і няма, як і не было. Кроўшча будзе ісці, але ты не думай нічога, так і трэба. А так лічы, ўсё ўжо. Нічога няма. Яна сама правяла Хадоську за лес. Хадоська ішла, стомленая без меры, дзіўна аслабелая, чуючы ў сабе нязнаную страшную спусцеласць. З тупым здзіўленнем думала, што вакол яшчэ той жа самы вечар, які пачынаўся, калі яна прабіралася сюды. Той жа вечар. Толькі сцямнела так, што дрэў не разабраць. Так мала мінула часу, а колькі перадумана, перажыта, як усё, здаецца, перамянілася. Яна ўжо нібы не яна, нібы зусім другая, зусім перамянілася, зусім нібы незнаёмая. А вечар яшчэ той самы, толькі што пацямнела. Тады толькі пачынала цямнець, а цяпер змрок. Дрэвы здаюцца плямаю, сцежка плямаю, святлейшай трохі. Неба ледзь шарэе. Усё так хутка абышлося, а здаецца, не хутка. Многа, здаецца, часу прайшло. І так важка на душы, так пуста і брыдка, нядобра перад Богам. Ён жаліцца, даруе. Даруй, Божачка, ты ўсё знаеш. Даруй. Да кроў будзе яшчэ. Ты не бойся, калі што якое. А так, як і не было. Захарыха напомніла з пагрозай: да кеб нікому ні слова. Хадоська пачула палёгку, калі знахарка прапала ў змроку. Цяпер Хадосцы хацелася быць адной, ні з кім не сустракацца, ні з кім не бачыцца, адной з тым нядобрым, брыдкім, што гняло, прымушала стараніцца ўсіх. К цётцы яна не пайшла, абышла полем і сяло, каб ненарокам не сустрэцца з кім-небудзь са сваякоў, абмінула, як і ўдзень, алешнікі. На балоце абхапіла яе грознай цемрай. Хадоська падалася крадком, пільна прыслухоўваючыся. Падступіў, сціснуў грудзі страх. Божа, не карай мяне. Даруй, Божачко. Абышлося. Прабілася цераз грэблю ціха. Бог пашкадаваў, але як толькі зажаўцелі рэдкія агеньчыкі з сяла, нядобрае, брыдкае, ажыло зноў. Каля чорных хат стала зусім, нібы не сваё сяло, чужое. Ісці наважылася не скора. Падалася, тулячыся да платоў, баючыся сустрэцца.
Ніхто не спаткаўся. Дома таксама спалі. Маці прачнулася, прамармытала праз сон, што вячэра ў печы. Хадоська сказала, есці не хочацца, і хата свая здалася не такой, як раней. Всё іншае. Хадоська хутчэй раздзелася, легла, накрылася з галавою посцілкай. Нічога не чуць, нічога не думаць, заснуць адразу, прачнуцца, забыўшыся пра ўсё. Але не спалася. Всё, што бачыла, наплывала і наплывала ў памяць. Было чагосьці вельмі шкода, і было горка, і хацелася страшэнна плакаць. Яна плакала, душачыся слязьмі, баючыся, каб хто-небудзь не пачуў. Са слязьмі і заснула. Абудзіў яе трэск агню ў печы, рып дзвярэй. Маці гатавала сняданне. Бацька скінуў абярэмак дроў. Хадоська хацела, як заўсёды, ўскочыць, адзецца, але як толькі варухнулася, пачула унізе жывата апякло, як агнём. Сарочка была мокрая, яна паднесла руку к вачам. Кроў. Нічога, супакоіла сябе Хадоська. Захарыха казала, што кроў будзе, каб не пужалася. Так, мабуть, трэба. Яна больш занепакоілася аб тым, каб маці і бацька не ўбачылі, не сталі дазнавацца. Увесь дзень Хадоська хадзіла, завіхалася, як магла, старалася адагнаць, заглушыць сорам і прыкрасць, што ніяк не хацелі ні адступацца, ні ціхнуць. Не магла глядзець у вочы бацькам, здавалася, вось-вось даведаюцца пра яе ганьбу. Ёй было так нядобра. І калі б толькі адна тая пакута, што на душы, боль у жываце часта рэзаў так, што губы кусала, каб не застагнаць. Яна са страхам заўважыла, што ўсё больш слабее. Ногі самі падгінаюцца, толькі б не ўпасці, датрываць бы да вечара, абнадзейвала, суцяшала сябе. Нічога, нічога, пройдзе. Пад вечар маці паслала яе ў склеп прынесці бульбы. Ледзь Хадоська ўзняла каробку з бульбай, як пранізаў такі востры і моцны боль, што аж зацяло дыханне. Адразу ж няспынна пайшла, палілася кроў. Яе ахапіў жах. Ад жаху яна не помніла, як выбралася ўгару. Калі выйшла з прыгрэбніка, галава кружылася так, што яна ледзь не ўпала. Всё ж неяк дацягнулася да ганка, і тут без сілы аб'ехала на ступенькі. Людзі пабачаць, падумала з трывогай. Але ўстаць адразу ужо не хапіла сілы. Яна на ўколенцах дабралася да парога, чапляючыся пальцамі за дрэва, паднялася, увайшла ў сенцы, адчыніла дзверы ў хату. Маці, як толькі ўбачыла збялелы твар яе, жахнулася. Дочачко, што з табою? Хадоська важка дапала да ложка, павалілася. Маці спалохана залямантавала. Ой, горачко ж ты маё, што ж е то? З'ела што паганае? Ці што, горачко ж гора? Хадоська маўчала. Яна чула, як кружыцца галава, дзіўная, пустая, вялікая, як нейкія хвалі гайдаюць туды-сюды. Было чамусьці вельмі холадна нагам, плячам, спіне, всяму целу. Яна стала ўся дробна, нястрымна дрыжаць. Маці накрыла яе спачатку коўдры, потым світая, холад гэты ўсё не адыходзіў, дрыжыкі не ўціхалі. Калі прыехаў з лесу, увайшоў у хату бацька, яна ўбачыла яго як бы праз ваду і пачула як бы праз ваду. Табе мо што трэба? Яна адно моўчкі павяла галавой. А кроў
ішла і ішла. І здавалася, не сунімецца ўжо ніколі. І здавалася, што з крывёй ідзе з яе і цяпло, і жыццё. Заплюшчыўшы павекі, на якія падала з каменка чырвонае святло, яна скрозь дрымоту падумала раптам: от і канец мой падыходзіць, смерць моя. Падумала і не адчула ні страху, ні жалю. Всё было абыякавым, пустым. Толькі адно дайшло, ўзварушыла. Даючы нейкага зелля, маці сказала, што, можа б, Захарыху знахарку пазваць. Хадоська як бы ажыла, падняла галаву ціха, але рашуча прамовіла: не. Всю доўгую ноч маці не адыходзіла ад яе, укрывала, уздыхала, шаптала малітвы, давала піць зелля. Хадоська то драмала, то абуджалася, то ляжала так, што сон і ява спляталіся, трацілі межы. Памру. Ну і няхай памру, думала яна, вяртаючыся да явы. Пад раніцу бацька запрог каня, паехаў па доктара ў Загалле. Яны прыехалі, калі ў вокнах было ўжо бела. Мітусіліся першыя дачасныя сняжынкі. Доктар, распрануўшыся, пагрэўшы каля печы рукі, выгнаў усіх з хаты, калі ён падступіўся. Хадоська спачатку запрацівілася, але варушыцца, гаварыць было так цяжка. І не было ўжо ахвоты. Было ўсё абыякава. У Юравічы, у бальніцу зараз жа, сказаў доктар, пазваўшы бацьку з сянец. Калі заплаканы Ігнат, Хадошчын бацька, вёз дачку цераз грэблю, яму спаткаўся Чарнушка, які ехаў з глінішчаў ад Годлі. Чарнушка, задаволены тым, што клопат з кофтай збыты, і збыты ўдала, ахвотна спыніў каня. Куды то, Ігнат? Дачка. Ігнатавы губы горка таргануліся. Памірае. Ганна саскочыла з калёс, палохана падбегла да Хадоські. Яе ўразіла. Хадоська ляжала нібы ў дамавіне. Незнаёма схуднелая, без крывінкі, як нежывая. Хадосячко, што з табой? Хадоська зірнула на яе, як бы здалёк. Яна быццам не адразу пазнала, але калі пазнала, ажыла, павекі варухнуліся трывожна, непрыхільна, адразу ж непрыязна заплюшчыліся. Глядзець не хоча, сумелася Ганна. Хадошчын бацька правёў рукавом па твары, тузануў каня. Раздзел 5. Апошнія перад вясельным дні ішлі ў хапатлівай гонцы, абдзіралі, рэзалі, секлі цяліцу, смалілі, разбіралі кабанчыка, пяклі хлеб, каржы, коржыкі, смалілі, пражылі столькі, што з непрывычкі ад пахаў станавілася млосна. Усё, над чым дрыжалі не адзін месяц, і што трэба было расцягнуць да лета, хутка на вачах рабілася смажаным і печаным, ненадоўга зносілася ў сыры і цвілы Чарнушкаў пограб. Ганнін бацька ўдзень і ўвечар прападаў недзе на ўзболатку зарасніках, поцемкам вазіў туды бочкі з брагаю, адтуль кратком валок барыльцы і беклагі самагонкі. Добра, што мелі самі, хоць падмяталі да чыста, было мала. Кідаліся па хатах, дзе толькі можна, пазычалі, не думалі, душылі страх, як потым жыць, як з пазычаным разлічыцца. Думай, не думай, усё адно не выкруцішся інакш. Пакуль абы адзін клопат адолець, вяселле збыць, а там Бог бацька, там будзе відаць. Рупіліся
Абы пабольш было, абы хапіла. Хата поўнілася мітуснёй, гоманам, чадам. Вечарамі ў Ганны балелі рукі і спіна, у роце было горка, сон браў дурнотны, нездаровы, ад утомы, недасыпання, чаду. Галава стала нейкая няцямная, важкая, і сама, як бы ацяжэла, хадзіла, рабіла ўсё без ранейшага спрыту, павольна, абыякава. Бацька і мачыха варушыліся таксама, нібы заведзеныя, стараліся больш таму, што трэба было спяшацца, падганяў усё неспакой, не спазніцца б, управіцца б у пару. Увечары ў суботу сабралі дружак маладой, бліжэйшых сваякоў, пасядзелі трохі за сталамі, пасядзелі так, каб не выдаткавацца загадзя, проста абы, паказаць, што помняць законы, шануюць, і каб не сарамаціцца перад людзьмі, бо ў жаніха ж гулялі. У нядзелю з самага ранку Чарнушка стаў ладаваць вясельны воз. Калёсы былі не свае, пазычаныя, ладнейшыя, на лягчэйшым хаду, моцныя, акурат для таго, каб ехаць у такую дарогу. Папрасіць прыйшлося не аднаго коня. Чарнушка накарміў яго добра разам са сваім канём, даў нават аўса, каб прудчэй кацілі калёсы, не ганьбілі маладую. Тады, як дружкі прыбіралі стужкамі вуздзечку, на рытнікі, дугу, ён палажыў на воз лепшага мурожнага сена, якое выбраў загадзя, старанна заслаў яго коўдраю. Ужо збіраўся запрагаць коней, калі з хаты прыйшоў Хведька. «Вас мамо заве?» Чарнушка памацаў хамут, неахвотна падаўся к ганку. У хаце было трохі жанок, дзяўчат, Ганніных дружак і сябровак. Жанкі хадзілі разам з мачыхай пры печы, каля сталоў з гарэлкай і ядою. Дзяўчаты ў кутку каля дзвярэй шапталіся аб нечым. Ганна была між іх. Мачыха, як толькі ўбачыла Чарнушку, з заклапочаным выглядам адвяла яго ў куток да акна, сказала ціха, разважліва: «Маладую адзяваць. Час уже». «Час дак час? Час!» Мачыха яшчэ наблізілася, яшчэ прыцішыла голас. «А сам што надзенеш?» «Што е, тое і надзену. Буў жа учора ў нечым. Буў у дзіравых штанах, латка на латцы». «З латкамі, дак з латкамі, вялікая бяда. Не жаніх грэц яго». «Не жаніх, то не жаніх, дак нявеста дзіця тваё, нявесцін бацько, не чужы, кеп абы як можна, кеп так старцам к жаніху выйсці. Учора то ще нічога, свае былі, гулякі, такія ж сказаць. А тут сойдуцца са ўсяго свету, дай жаніх які, багацей першы». «Багацей, багацей, а што ён? Чужы, не знае, сколькі ў мяне капіталу? І то яшчэ дзякуе няхай, што угашчэнне сабраў». Мачыха нецярпліва коса павяла позіркам. Ніхто чужы, здаецца, не слухае іх гаворкі, а ўсё-ткі зашаптала цішэй: «Асцярога ніколі не лішняе. Угашчэнне угашчэннем, а толькі вочы не зальеш. Всё разгледзяць дай абгавораць. Адзецца трэба, каб не сорам перад глушакамі стаць. І сядзець жа разам з імі прыйдзецца. Я дак у Хімы пазычу. У яе кохта є сіняя з палярынай». Мачыха сабралася выходзіць. «А ты к грыбку б збегаў, пакуль суд ды право. Штаны ў яго дабрэнныя, са службы, которые прынёс. Мне і ў сваіх непагано. А каму не падабаюцца, няхай не глядзіць. Табе то, можа, непагано, дак дачцэ як?» Мачыха кінула позірк на Ганну, якая падышла паслухаць бацькоў. Думала, Ганна падтрымае, але тая хоць бы слова. «Мне як? Перад людскімі вачыма. Глядзець будуць. Всё разгледзяць, што было і чаго не было, абы даў прычэпку, абсмяюць. Голае цела, маўляў, латкамі прыкрыў, а таксама к багатым лезе, маўляў. Няхай смяецца, каму хочацца, а мне ўсё адно. Ад
От бо розум, як дзіця, страціла рэштку нецярплівасці, ўскіпела мачыха, дзіця і тое даўмела б. Знаеш што? Ускіпеў бацька. Ён загаварыў ужо так, што жанкі і дзяўчаты прыціхлі, сталі здзіўлена слухаць. Хочаш да Хімы ісці, дак ідзі, а мяне не чапай. І так, чорт душу скрабе, не да штаноў паганых, каб яны згарэлі. Тут на душы такое, а на Грэцыі штаны, латкі, ідзі, калі хочаш. Маці азірнулася, перахапіла позіркі жанок, сказала Цімоху як можна мірна. Мне што? Я ж аб табе, каб табе лепей. А не хочаш? Не трэба? Яна стукнула дзвярыма. Бацька ад душы плюнуў, зрабіў выгляд, што шукае штосьці на чорным, чыста вышкрабаным вымытым падаконніку, ля палацяў, сказаў Ганне, як бы апраўдваючыся. У грыбка вазьмі. Бы на чужыне, бы ніхто не знае, якія штаны ў мяне, якія ў грыбка. Тыя штаны ўжо хто не насіў. Мо паўсотні вяселляў справілі. Ледь не всякі жаніх у грыбковых штанах. Ён пакруціў у руках свае святочныя штаны. Якія е? Такія е. Затое не чужыя. Ганна, задуменная, сур'ёзная, адгукнулася. Дзірка ў іх на латцы, на каленях. Дайце за шыю. Ты б сказала, каб самую сабіралі. А тут прыехаць могуць. Управлюся. Яна ўзяла штаны, прысела на высокіх палацях, засланых новаю коўдрай, пад якой было всякага рыззя, пачала звыкла завіхацца з іголкай. Штаны былі не то шэрыя, не то жоўтыя. Іх хацелі неяк паднавіць, пафарбавалі, але фарба аказалася з фокусамі, взялася няроўна, а лапіны вымалявала. Зусім інакш, пад спелую цыбулю. Але Чарнушка як бы і не бачыў гэтага знаку сваёй беднасці. З сумам, з замілаваннем глядзеў на дачку, на яе рукі, на чорныя валасы, смуглявы лоб. Калі Ганна падала яму штаны, ён пачуў, як збіраюцца недарэчныя слёзы. Ледзь стрымаўся. Ну, от, перахаджу неяк у сваіх. Мачыха вярнулася ад суседкі, радая, з кофтай, але як толькі ўбачыла Чарнушку, пакрыўджана нахмурылася, адвярнулася, мабыць, не збіралася дараваць спрэчкі. Бацька таксама было відаць, не збіраўся вінаваціцца. Матко, маладую час убіраць, сказала старая Аўдоля, што корпалася пры печы. Знаю сама, што пара. Мачыха, не гледзячы на чалавека, паклала кофту на палаці, загадала Ганне садзіцца на ўслон. Все, хто быў у хаце, жанкі, дзяўчаты, абкружылі Ганну. Адны, каб памагчы мачыся, другія дружкі, каб зрабіць тое, што належыць ім, выбраным за дружак. Трэція, каб проста паглядзець, такая ж падзея. Чарнушка квола хіснуўся, падаўся к дзвярам. Заўважыў на печы Хведзьку, які таксама прыціх, навастрыўся вочкамі, хмурна кіўнуў галавою. Злазь. Узяўшы малога за руку, бацька рвануў клямку і знік у сенцах. Ён выйшаў на ганак, коні былі ўжо запрэжаны, мокры вецер варушыў каснікі на вуздзечках на дузе. Чарнушка пастаяў разгублена, трымаючы ў руцэ забытыя штаны. Патупаў назад у сенцы. У сенцах ён памыўся, перайшоў каморку, памазаў лоем валасы, каб ляжалі, пераадзеўся ў картовыя з цыбулькавымі лапінамі штаны, раптам без сіл апусціўся на кубел. Невядома, колькі сядзеў бы так ён, калі б Хведзьку не надакучыла гэта. І малы не шмаргануў яго за рукаў. Чарнушка зварухнуўся.
Калі ён зноў ступіў у хату, Ганна ўжо стаяла заплеценая, у новай атласнай кофтачцы, у чырвоным з зялёнымі клетачкамі андараку, у чырвоных матчаных чаравіках-паўбоціках. Чарнушка глянуў. Вянок на Ганне. Вэлюм спадае дадолу лёгкі, нібы і не важыць нічога. Над белай атласнай кофтачкай у вэлюме так добра прыгожа віднеецца смуглявасць яе твару, дужкі броваў, вільготныя, як спелыя вішні, ранкам вочы, і ўся яна, як вішня, як кветка з вішні, падумаў Чарнушка, чуючы, што душу сціснула вялікая журба. Вянок, вэлюм. Убачыўшы іх, ён, як ніколі яшчэ, пачуў бяду. Не, ён не толькі пачуў, ён, здалося, убачыў гэтую бяду ў вянку, ў вэлюме, грозную, страшную. У яго зноў аслабелі ногі, рукі так, што ледзь хапіла сілы, каб падняць руку, сцерці з вачэй штосьці мокрае, туманлівае. Ён адразу адарваў позірк ад Ганны, стаў тупаць па хаце, абы тупаць, абы не думаць, не глядзець на дачку ў вянку, ў вэлюме. Всё, што ён бачыў, што чуў, дзіўна адгукалася ў ім журбою. Некалькі разоў убягалі ў хату дзяўчаты, аб'яўлялі: «Едуць!» Пачыналася мітусня, трывога, і журба ў ім пякла мацней. Потым аказвалася, што трывога дачасная, все прыціхалі, але сум яго не прападаў. Дзяўчаты, жанкі спакойна гаманілі, спявалі, нудзіліся, а яго журба ўсё тачыла і тачыла. Нават тое, як спакойна сядзела, чакала свайго дачка, таксама вярэдзіла яго душу. Яна была такая ціхая, якой бацька і не помніў ніколі, слова, здаецца, не прамовіла. Вакол яе перакідваліся смешкамі, прыслухоўваліся нецярпліва. Толькі яна адна была маўклівая, ціхая, гарэзніца, нецярпліўка заўсёды. Нішто не змянілася ў ёй, і калі пачулася музыка. Спачатку толькі буханне барабана, бух-бух-бух, потым урачыстыя, з жаласным хліпаннем пералівы гармоніка, пісклявы прарэзлівы візг дудкі, музыкі хутка набліжаліся, дудка і гармонік чуліся ўсё лепш і лепш. Адна з Ганніных дружак, гарэзная вяртлявая Маруся, ускочыла, прислухалася са страхам, абвяла вачыма дзяўчат, крыкнула: «Дружыно, я то ж чужыя, якіясьці пад'язджаюць, маладую нашу Ганулечку, мабыць, адабраць хочуць». Яна грозна нахмурылася, кінулася к дзвярам: «Не аддадзім яе! Не аддадзім, выручым, прагонім, калі што якое. Ці няхай па-добраму, выкупяць няхай». Усе, хто быў у хаце, акрамя Ганны, з вясёлым шумам, крыкамі высыпалі на ганак на двор. Чарнушка зірнуў на Ганну. Толькі яна не ажыла. Уздыхнуў, ціха выйшаў за ўсімі. Музыка на вуліцы перад самай хатай сціхла, і Ганне стаў чуваць гоман многіх галасоў, воклічы, нейкія каманды, спрэчкі, рогат барацьбы. «Не пушчаюць, выкупы дабываюцца!» прайшло ў яе галаве. «Багата народу», падумала, пэўна, як думаюць аб нечым далёкім, чужым. Увесь гэты гоман, спрэчкі, смешкі гэтыя, што прабіваліся з вуліцы, з двара, даходзілі да яе, як у сне. Як бы зусім і не датычыліся яе. Яна сама была як у сне. Жыла неперажытым. Это пачалося учора, калі сышліся госці. Пілі, елі, гаманілі. Яна таксама піла. Піла не таму, што хацела, а таму, што не піць гарэлку маладой нядобра.
Есці яна зусім не магла. Пасля таго, здавалася, бясконца гатавання, ад якога і цяпер балелі рукі, і было моташна, на яду і глядзець не хацелася. Чого ты, Гануля, не есі нічого? А? Падыходзіў бацька, які паглядваў на яе пільна, журботна. Ну, з'ела б чаго. А, дочачко, пад'ела ўжо. Не хочацца. Пірага б узяла, ці халадцу. Я хіба коржыка возьму. Еш, бо так скора сп'янішся. Яна і праўда хутка сп'яняла. У галаве шумела, перад вачыма ўсё гайдалася, плыло, міскі, пляшкі, мачыха, людзі, і ад гэтага мацнела дзіўнае адчуванне, што ўвесь гэты тлум, гэтая п'яная вячэра, ўсё гэта не для яе. Далёкае і чужое ёй, чужое свята, чужое вяселле. Калі госці разышліся, ёй сп'янела і ледзь хапіла сілы, каб раздзецца, залезці пад коўдру, але сон доўга не ішоў. У галаве кружылася, блыталася, гамонка, песні, твары, зыбаўся, плыў кудысьці ложак, было вельмі млосна ў грудях, і здавалася, гэта ніколі не скончыцца. Заснуць бы як-небудзь, не чуць, не бачыць, забыць усё. Сон быў такі, што і ў ім штосьці доўга блыталася, перамешвалася, плыло. Раптам яна закрычала са стогнам, прачнулася зусім мокрая ад поту, поўная гідоты і страху. Рукі яе, ўсё цела было нацята, дрыжала. Што ты? Што з табой? Трывожна запытала мачыха. Нічога. Ой, сон прысніўся. А, перахрысціся, спі. За акном цірусіў дождж, было чорна і ціха, як у магіле. Лежачы, спакваля спакайнеючы, яна паспрабавала было ўспомніць, што снілася, але не змагла. Згадваліся толькі абрыўкі, луг, заліты сонцам, Васіль косіць, капа сена, і неспадзеўкі абруч гадзюкі на назе. Дурман ад гэтага сну не выходзіў увесь ранак, жыў і цяпер. Што ён значыць, гэты сон? Аб чым кажа, што прадвяшчае? Яна чула ўтому ва ўсім целе, як пасля цяжкой працы. Балела галава, і як шчасця хацелася цішыні, спакою, адзіноты. Але на ганак у хату ішоў гоман, людзі, многа людзей. Нібы ў сне, нібы чужога, убачыла яна Яўхіма, які пад віск і грукат музык, што зайгралі марш на двары, уварваўся ў хату з ларывонам, з сарокай, з цэлай хэўрай прыяцеляў сваіх, такіх жа, як яны, шумлівы, рухавы, вясёлы. Ён быў у новым касцюме, в скураных блішчастых галіфэ, в блішчастых ботах, сам увесь блішчасты. Твар льсніўся, чырвоны, як памазаны салам. Нават вочы былі быццам памазаныя, блішчалі масляніста, радасна. Шапачка з шырокім блішчастым казырком зухавата з'ехала на самае вуха, і ўвесь ён кідаўся ў вочы незвычайнай зухаватасцю. Не было відаць і знаку таго, што ён не спаў ноч, гуляў, піў. Набраліся ўжо і сягоння, апахмяліліся, прайшло ў Ганнінай галаве. «Памагай вох у хату!» — голасна сказаў Яўхім, зірнуў вясёлымі масляністымі вочкамі на Ганну. «Дзякуем, дзякуем на добрым слове!» — выбегла наперад яму мачыха. Ганна ўбачыла, яна, як дзіця, прыціскала да грудзей новыя боты. Напэўна, Яўхімаў падарунак. «А залаціў ты мяне!» — аж заспявала яна. «Век, пакуль буду Бога малітьму за твою ласку!» Усе навокал шумелі, зайздросцілі мачыся. «Гэта дык падарунак, багацце цэлае! Вось жа шчасце ўвалілася ў рукі Цімашыся! Я то
кеп не гразко и не холодно ходить было к свайму зятю. Яўхім так гаварыў, так глядзеў на ўсіх, што Ганне падумалася. Лічыць, ён тут самы жаданы, самы важны, гаспадар і бог. От, няхай табе, Яўхімко, не магла супакоіцца мачыха, што ты хочаш, няхай усё будзе за такую тваю дабрату. Яна паглядзела на боты, жаласна скрывілася, засмаркалася і раптам палезла к Яўхіму цалавацца. Кеп табе ўсяго было добрага, вазамі, кеп удача вялася, кеп не пераводзілася. Калі Яўхіма павялі на покуту, яна бегла побач. От тут, Яўхімку, зяцёк ты мой залаты, тут тваё мясцечко, а тут буяры твае. Яўхім сеў за стол, скамандаваў: «Бояры, гусары! Наша пазіцыя, кажуць, тут! Садзіся!» Ганну з дружкамі пасадзілі за другі стол. Як толькі паселі, барадаты Пракоп наліў чарку гарэлкі і за сталамі, і не толькі за сталамі, у парозе каля печы, дзе тоўпіліся цікаўныя, нават за шыбамі, да якіх плюшчыліся твары, ураз прыціхлі, ўсе ведалі. Зараз будзе неабыякое відовішча. На талерку пастаў, пачулі ўсе ў хаце сарочын шэпт. Сорока ж марганула свата за рукаў. «Не трашчы, сам знаю!» Вырваў ад яе рукаў, аб'явіў голас Пракоп. Сорока закапыліла губы, пакрыўджаная, злосная. Пракоп жа паставіў чарку на талерку і няўклюдна з важным выглядам паднёс да Ганны. Чуючы на сабе позіркі многіх людзей, Ганна, як у даўно завучанай ролі, паклала на чарку хустачку. Усе, хто сядзеў за сталамі, стаяў у парозе і за вокнамі, добра ведалі, што і як павінна быць далей, але сачылі з пільнай увагай. Жыццё ў людзей было не надта багатае на падзеі, на ўцехі. Усе нязводна глядзелі, як Яўхім узяў хустачку, як выняў з пінжака, паклаў на талерку грошы. «Цэлыя 3 рублі!» Заварушыліся, зашапталіся многія. Ледзь не ўсіх здзівіла, што Ганна взяла такія грошы абыякава, быццам гэта былі не 3 рублі, а нішто. «Бач ты, ганарыстая качка, ще й не пажаніліся, а ўжо як багачка!» асудзіла маладую Сорока. Сорока сачыла заўсім не так, як іншыя. Яна цікавала, нецярпліва прагнула. Вось-вось прыйдзе момант, калі яна пакажа сябе. Але недарэка Пракоп і Ганна, быццам назло ёй, рабілі ўсё як трэба. Узяўшы грошы, маладая ўзяла потым і чарку. І выпіла. Як толькі выпіла чарку гарэлкі Ганніна дружка Маруся, мачыха выштурхнула наперад к сталам разгубленага, напалоханага Хведьку, які, апынуўшыся перад людскімі позіркамі, стаў дзікавата азірацца, яўна хацеў шмыгануць у сенцы. Столькі казала, вучыла маці, што трэба рабіць, як прыйдзе яго пара, а выйшаў, ураз забыўся. «Хадзі ка мне», — пазвала яго Ганна, — «вазьмі за руку». «Ідзі, не бойся, браток», — падскочыла да Хведькі Сорока. «Вядзі к сталу маладога, каб даў залатога». Хведька азірнуўся на сенцы, падумаў трохі, неахвотна паслухаўся, узяў руку, якую падала Ганна, глянуў, куды ж весці. «Туды, да сватоў», — шапнула браціку Ганна, пайшла к Пракопу і Сароцы, якая ўжо важна сядзела за сталом. «Скажы, кеб заплацілі за маладую», — неўтрывала памагла маці. Хведька выціснуў: «Заплаціце за маладую». Страшны, як лясун, Пракоп паклаў яму ў далоньку вялікі важкі кружок. Гэта быў пятак. Хведька
Зацікавіўся, паднёс далоньку з кружком да твару, не адразу і заўважыў, што на яго забыліся. А калі заўважыў, як птушка, перад якой адчынілі дзверы, нырнуў у сенцы. Пасля таго, як бацька і мачыха блаславілі маладых на вянчанне, пад візг дудкі, плач гармоніка і буханне бубна, Ганна і Яўхім выйшлі на двор. Ганне кінуліся ў вочы музыкі ў лапцях, аблепленыя гразёю да кален. Было, як і раней, ветрана, хмарна, нібы збіраўся дождж. «Трэба ж, столькі гразі нарабіло», — сказаў бацька і заспяшаўся коням. «Бліжэй падгані! Самаму ганку!» — крыкнуў ён хлопцу, які трымаў лейцы. Ладаваліся ў царкву 3 вазамі. На першым Ганна з дружкамі, на другім Яўхім з братам Сцяпанам і дружынай, на апошнім Пракоп і Сарока. Трэба было выпраўляцца ўжо, а працэсія не краналася. Музыкі, якім трэба было ісці за сяло пешкі, і перад вазамі азіраліся на вазы, тапталіся. Цераз некалькі крокаў холадна паблісквала лужына, па калена, не менш. «Чаго сталі?» — весела крикнуў Яўхім. «Не бойцеся! Не патонеце!» Ён зарагатаў. Пад гэты рогат музыкі асмялелі, зайгралі марш і, хоць без ахвоты, але і без скаргі, пацягнуліся к лужыне. Абавязак ёсць абавязак. Добра, што хата была край сяла. Вуліца, дзякуй Богу, нарэшце скончылася. За сялом неўзабаве дарога пайшла не такая гразкая, цвярдзейшая, і да таго ж тут музыкам па закону можна было ўжо сесці на воз. Яны з радасцю і палезлі да сватоў. Цяпер, як і трэба, паехалі наўскач, з галёканнем, са звонам, аж гразь ляцела з-пад капытоў, з-пад калёс. Імчалі нядоўга, за цагельняй прыцішылі коней, з'ехалі на грэблю. Хоць было гразка, вазы спачатку ішлі цвёрда, лёгка, адно падрыгвалі дробна. Што б там ні казалі, добрую грэблю намасцілі. Шкода толькі не дарабілі. «Ну, памагай Бог!» — крыкнуў Яўхім, калі першы Ганнін воз, хістаючыся на нявідным ламаччы, уехаў балотную гушчу. Але Бог не хацеў памагаць. Неўзабаве штосьці пад возам хруснула, і ён асеў так, што дружкі з крыкам паўскоквалі, гразь была пад самымі драбінкамі. Вось-вось на сена, на сядзенне ўспаўзе, і да ўсяго коні сталі. Як ні гразіўся, ні сцябаў іх скураной пугай паганяты, як ні пяліся яны ашалела, водзячы вачыма, воз не кранаўся. «Эй, чаго там? Расселіся!» — крыкнуў дружкам Яўхім, рагочучы. «Скакайце на землю! Памагайце! Сам саскочыў быць, такі добры!» — адгукнулася за дружак Ганна. «Мне не можна, я малады, от і пасабіў бы маладой сваёй». Яўхім раптам весела ўстаў, выпрастаўся. «Е то праўда, маладой пасабіць трэба, праўду сказала». Ён, як быў пад дзёўцы у наваксаваных хромавых ботах, скочыў у гразь. Грузнучы ледзь не да пояса, перавальваючыся з гарэзнай усмешкай, рушыў да Ганны. «Маладую трэба выручыць з бяды». Ускочыў у гразь, ён адчувала Ганна таксама з форсу. Няхай, маўляў, глядзяць, бачаць усе, які ён. І ўсё ж учынак гэты, смеласць яго, адданасць узварухнулі, усцешылі. За Яўхімам улезлі ў гразь Сцяпан і яшчэ двое. «А ну, зялі!» — загадаў Яўхім паганятаму, таварышам сваім. Ён паспрабаваў падняць воз ззаду, штурхнуць наперад. Узялі раз, два. Ганна ўбачыла блізка закаханы, гарачы позірк яго. Зірнула мякка, ўдзячна. Ён рабіў гэта для яе. Ён і не такое гатоў быў зрабіць для яе, абы толькі
трэба было. Як бы пабачыла Ганна. Форс яго толькі для віду, для другіх дробязь. Воз нехаця вылез з ямы, а сеў у другую, нахіліўшыся так, што, здавалася, траха не перакуліўся, вылез і з гэтай, і з трэцяй, і ўвесь час, пакуль не кончыліся гэтыя ямы, Яўхім ішоў след, памагаў. Цягнуліся па грэблі доўга, хоць алешніцкія хаты на нізкім чорным пагорку за хмызняком былі, здаецца, рукой падаць. Холодная, ліпкая твань абапал грэблі, голая, панурая шчэць хмызняку, быццам трымалі пры сабе, не хацелі пускаць, адступалі марудна, неахвотна. Калі выпаўзлі на сухое, спыніліся, пасаскоквалі з вазоў. Жмутамі сена, што выцягвалі з-за драбінак, сціралі гразь з конскіх жыватоў і ног, з калёс, чысціліся, прыбіраліся самі. Яўхімавы хлопцы, хто сам не вельмі вырабіўся ў твані, з рогатам завіхаліся каля Яўхіма, здымалі боты, выкручвалі анучы, абціралі штаны, і от так жа не іх, чулася адтуль іржання. Самой Захарыся ў пару, і тая спужалася б. Ганне таксама было клопату. Хоць пераседзела грэблю на возе, фарбаваную світку і андарак гразь пабіла нібы шротам. «Ето ж трэба, чтоб так разліло!» – здзіўлялася сарока. «То мароз снег, то гразі па вушы. Траха не патапілі душы!» У сяло ўехалі, як і трэба ўязджаць у сяло маладым, важна, урачыста. Яўхім наказаў каціць так, каб зналі нашых. Музыкі, якія зноў мясілі наперадзе у лапцях, як толькі падышлі да першых хат, далі такога зыку, грукату, што алешнікаўцы, хто ў чым быў, у момант высыпалі на вуліцу, як на пажар. Старыя, малыя, тулячыся каля платоў і варот, разглядвалі працэсію, гаварылі штосьці адзін аднаму. Найбольш гаварылі, мусіць, аб ёй. Ганна чула сябе няёмка, як у куранях, калі гулялі змовіны. Зноў былі ў душы сорам, вінаватасць, нядобрая, няясная трывога. Недалёка за паваротам завіднеўся пад бляшаным дахам папоўскі дом, за якім, трохі ў баку за хатамі ўскрай поля, забялела сценамі, зазелянела купаламі і паддашкамі, акружаная частаколам і голымі бярозамі царква. Чым бліжэй пад'язджала Ганна вуліцай прысадамі да гэтай царквы, тым трывожней, цяжэй станавілася ў яе на душы. Перад царкоўнай агароджай коней спынілі, і маладыя, і ўсё іх акружэнне пайшлі к царкве па ўтаптанай дарожцы пешкі. Калі Ганна ступіла за агароджу, трывогу ў яе, раптам, як увечар пасля змовін, пранізала пякучае джала шкадавання аб тым добрым, дарагім, якое яшчэ нядаўна не толькі не берагла, але і не заўважала, якое заўважыла, пачула так позна, перад тым, як страціць. Ступіўшы на ганак, яна мімаволі прыпынілася, так захацелася стаць, пачакаць, адцягнуць тое, што павінна было зараз адбыцца. Павінна было палажыць мяжу між ёй і ўсім мінулым, неперажытым яшчэ, дарагім, так хутка і назаўсёды. Але ні стаяць, ні чакаць нельга было. Ззаду, збоку тоўпіліся людзі, дружкі яе, Яўхім, дружына яго, сарока, Пракоп, алешнікаўцы. Яе, нібы вада дрэва, несла гэтая людская плынь у пройму дзвярэй. Проста перад ёю, пабліскваючы пазалотай, чырвона свяціліся алтар, абразы, лампады. Ганна ўбачыла бляск рызы і перавяла позірк на бацюшкаў твар. Стары глядзеў насустрач, здалося, пранізліва, строга, быццам бачыў, ведаў усё. Што ж я? Грэх жа, грэх, Божа мой! Апомнілася, схамянулася Ганна і вінавата, хутчэй,
пайшла к бляску рызы, к строгаму позірку. Цяпер яна ўся поўнілася паслухмянасцю і пакорай. Той пакорай, якая брала яе ў сваю ўладу тут заўсёды з тых даўніх часоў, калі ўпершыню прывяла яе сюды маленькую, палахлівую нябожчыца маці. Паслухмянасць, страх, пакора. Што перад гэтым бляскам і таямнічасцю увайшлі ў яе ў той дзень, так і засталіся ў Ганне на ўсе гады. Няхай не такія моцныя, як у маленстве, але ўсё ж жывыя, неадступныя. Са звыклай тут паслухмянасцю рабіла яна ўсё, што трэба было, чула, ловячы кожнае слова рудога алешніцкага старасты і бацюшкі, сачыла без думак, як увішная сарока з Пракопам рассцілаюць скрутак палатна на падлозе, кладуць на яго два пятакі, па знаку рудога алешнікаўца пакорліва стала побач з Яўхімам, правай нагой на манету, зняла свой перстень. Бацюшка, на твары якога ад варушэння святла маршчыны то амаль знікалі, то вырэзваліся крывымі глыбокімі раўчачкамі. Даў ёй запаленую свечку, якая мігала і чадзіла, і Ганна стаяла, як скамянелая. Пакуль ён перад Богам і святымі, што блішчалі, сачылі адусюль, надзяваў Яўхімаў перстень ёй на палец, а яе перстень Яўхіму. З усяго, што было тут, гэты момант здаўся ёй як самы важны. Яўхімаў перстень, які яна добра чула на пальцы, быў як знак, што паказваў яе новае становішча. Вот і ўсё. Уже чалавек мой, а я жонка яго. Ясна прайшло ў яе галаве. Гэтая думка цяпер не выклікала ўжо ні трывогі, ні шкадавання. Ганна пачула нават дзіўную палёгку. Столькі думала, трывожылася, а яно вось прыйшло, адбылося, і ўсё стала на сваё месца. Адбылося, як у людзей, па-божаму, і думаць няма чаго. З гэтай палёгкай, бездумная, спусцелая, ехала яна, прабівалася цераз грэблю назад, аж пакуль пад віск і буханне марша не сышла каля сваёй хаты, перад якой ужо стаяў на двары стол. Калі яна ішла побач з Яўхімам між натоўпу, які ціснуўся, варушыўся абапал, позірк яе неспадзеўкі наткнуўся на Володьку, Васілёвага брата, які глядзеў на яе, здавалася, нядобра, бязлітасна. Яна на міг зірнула на яго з увагай, убачыла, што ён проста зніякавеў, аказаўшыся перад людзьмі, таму і глядзіць з-пад ілба, і ў той жа момант пачула, як няпрошаныя, кінутыя царкве шкадавання, трывога зноў упаўзлі ў душу. Дружкі быццам зразумелі гэта, быццам заглушыць трывогу яе хацелі, заспявалі ахвотна, голасна. «Выходзь, матко, з свячамі, пазнай дзіцятко між намі. Мы тваё дзіцятка звянчалі, а цяпер выходзь, матухно, проціў нас, да вітай кубачкам усіх нас, да пытай донечку, дзе была, у Божым доме не твая, Господу Богу прысягла, Яўхіму ручаньку аддала». Ганна спачатку амаль не чула, што спявалі дружкі. Дайшло толькі апошняе. Господу Богу прысягла, Яўхіму ручаньку аддала. Дайшло, адазвалася такой скрухай, што ў горле зашчымела. Яўхіму ручаньку аддала. Калі маладыя з дружкамі, са сватамі, са сваякамі
Уціснуліся ў хатнія дзверы, мачыха забегала, залямантавала: «Маладыя нашы, жанішок наш дарагі, сваточкі-госцячкі, сядайце, паспытайце, чаго Бог прыслаў, чаго з яго міласцю прыдбалі, каб пасядзець разам, пачаставаць з такой радасці». «Сядайце», – ціха сказаў Ганнін бацька. «Ад чаго ж? І сядзем», – весела абвясціў Яўхім. «Мы не ганарлівыя, можна сказаць, для гэтага і прыехалі». Іх пасадзілі разам, Яўхіма і Ганну, на покуце. Госці яшчэ доўга тоўпіліся ля лавак, залазілі за сталы адзін за адным, рассаджваліся. Плёўся жвавы, радасны гоман са смехам. Чулася бы ў хаце той настрой, які звычайна прыходзіць перад гульбою, гарэлкай, добрай ядою. Мачыха гаманлівая, памаладзелая, прыгорблены, задуменны бацька пайшлі з бутэлькамі паўз сталы, пачалі наліваць карцы, шклянкі, пазычаныя аж у Міхалеве, далікатныя чаркі. «Чтоб шчасце маладым было», – сказаў Пракоп і грозна ўзняў карэц к чорнай барадзе. «Кеп пілося і елася, кеп было ўсяго, чаго хацелася». Яўхім выпіў зразу, перакуліў карэц, няхай бачаць, да дна. Ганна ж, як бы штосьці перахапіла горла, ледзь прыгубіла. «Всё трэба да канца», – першы заўважыў, крыкнуў Яўхім. Усе ўраз зашумелі, падтрымалі яго. «Да канца! Всё!» І прыйшлося паслухацца, перасіліць сябе. Потым ускочыла сарока, паспытала, нібы гарэлку, скрывілася, як ад плыну, стараючыся перакрычаць усіх, заявіла, што піць не можна, бо гарэлка горкая. І людзі, душачыся ядою, заверашчалі, загулі: «Горкая! Горко!» Яўхім зухавата ўскочыў, пацягнуў Ганну. Яна ўбачыла перад сабой зноў пачырванелы, задаволены твар, зноў нібы падмазаныя маслам гарэзныя вочы. На плячах яе быў моцны, упэўнены поціск далоні. Калі апусцілася на лаўку, пачула, што ў галаве пачынае шумець. Але закусваць не стала, не хацелася. Стомленымі вішнёвымі вачыма паглядвала на гасцей, не магла дагнаць зноў адчування, быццам бачыць усё ў сне. Людзі за сталамі пілі, елі, як згаладалыя ў полі, чамусьці амаль не гаманілі, а крычалі, аж дрыжалі шыбы. «Яўхімко, зятёк мой даражэнькі!» – завіхалася каля маладога мачыха. «Пі і закусувай, чым Бог паслаў. Не грэбуй, Яўхімко, калі што якое ненарокам. Чым багаты, тым і рады, са ўсёй душы стараліся, кеп усё добра было, кеп не гора, як у другіх людзей. І вы, госцейку, дружына, компанія ўся, піце і закусувайце, чаго каму хочацца». «А мы п'ём і закусваем», – акідваў вачыма дружыну Яўхім. «Мы эту работу любім, нам, а вы поболей такой работы». Яго прыяцелі дружна ржалі. Толькі от маладая чагосьці не есць, не п'е, схіліўся Яўхім да Ганны. І так уже у галаве шуміць, як дождж, сказала, апраўдваючыся Ганна. Бацька ўчуў, заступіўся. «Не воліць не трэба. Кожны сам знае, сколькі яму выпіць. Сколькі хто можа, няхай столькі і п'е». Ён паспрабаваў адвесці гаворку ад Ганны, сказаў да Яўхімавых хлопцаў: «Каторыя могуць, няхай п'юць, не баяцца, гарэлка, сказаць, не куплёная, грошай не пераводзіў, сам у кустах нацадзіў. А едкая! Ядры яе, пячэ горай за агонь, это не тое, што хвабрычная», – пахваліў Ганнінага бацьку Ларывон. «А закуска? Шчэ лепей!» – падтрымала гаспадароў, помнячы пра свой абавязак, дружка Маруся.
Такое ўсё смачнае, і смажэнне, і пячэнне. Дзяўчаты, жанкі дружна заківалі галовамі, сталі хваліць яду, мачыху, Ганну, бацьку, хваліць усё, што падабалася, і што не падабалася. Ганна слухала гэта без уцехі, ведала, хваляць больш таму, што так трэба ў гасцях. Да і чаго дзівіцца? Многім перабіраць вельмі не было чаго. Дома картопля з рассолам за шчасце. Людзі п'янелі, і крык за сталом усё мацнеў. Мачыха ўжо не паглядвала з непакоем на сталы, на гасцей, не гадала, хопіць ці не хопіць, хадзіла няроўна, піла і ела з усімі, падавала, што толькі было. Ганна бачыла, як яна падыходзіла то да адной, то да другой, прыўзнімала доўгі андарак, паказвала Яўхімавы боты, якія былі ўжо на нагах. Самы раз, як на мяне шыты, хвалілася яна Марусі. На шкура, памацай, прасіла яна, і калі Маруся мацала халяву бота, гаварыла радая: шкура цупкая, вырабленая, а падошвы як залезныя, на ўвесь век хопіць, хоць кожны дзень насі, не зносіш. Але гэтага было мала, шчасце яе павінны былі бачыць усе. Выйшла на сярэдзіну хаты. Глядзіце, глядзіце, які падарак зрабіў мне Яўхімко. Яна павяла вачыма, поўнымі шчасця і слёз у бок Яўхіма. Зять мой, залатая душа. Бацька взяў яе за руку, хацеў адвесці ў куток, далей ад бяды, але яна не паслухалася. Адхінулася ад яго, павярнулася кругом, каб бачылі з усіх бакоў, якія боты. От прыдбала зятька. У шуме і гомане гасцей мачыха, размазваючы па твары слёзы шчасця, пайшла да Яўхіма, абняла. А залаціў ты цешчу сваю, Яўхімко. Век не забуду такія чобаты. Насіце на здароўе, мамо. Голасна і таксама задаволена сказаў Яўхім. А парвяце, новыя падару, насіце, не шкадуйце. Ён быў сп'янелы, але трымаўся яшчэ моцна. Між усіх, хто сядзеў поблізу, ён, здаецца, і піў, і галёкаў найбольш. Ён і тут чуў сябе самым важным, самым дужым, як бы хваліўся тым, што і піць, і крычаць можа без канца. Калі сталі сварыцца прыпеўкамі сваты і дружкі, Ганна неспадзеўкі зноў бачыла Васілёвага браціка. Ён, аказваецца, быў ужо ў хаце, сядзеў з Хведькам на прыпечку і глядзеў, і слухаў. Зноў здалося Ганне хмурна, не па-дзіцячы сур'ёзна. Ён, мусіць, адзін не рагатаў, чуючы, як дружкі на чале з задзірыстай звонкай Марусяй кпілі, здзекаваліся са сватоў. Наш сваток не ўмее ля стала стаяць, і дай з дружкамі размаўляць, і ідзі ў места, ды купі сабе мыла, чтоб жонка любіла, чтоб дзеці пазналі, дай бацькам назвалі. Ганна сачыла за малым з вінаватасцю і пяшчотай. Глушыла ў сабе жаданне падысці да яго, пачаставаць, пагладзіць галоўку, сказаць што-небудзь добрае, ласкавае. Як не туманіла галаву сп'янеласць, помніла, все ведаюць, што было ў яе з Васілём, і пяшчоты з яго брацікам асудзяць. І ўсё ж жаданне падысці да малога не адступала, не хацела слухацца развагі. Сп'янелай ёй так цяжка, проста немагчыма было адагнаць раптоўную спакусу. Пайду бы да Хведькі, скажу што-небудзь Хведьку, а тады яму бы ненарокам. Яна ўзнялася, пастаяла трохі каля печы, прытуліўшыся спінай к пабеленай сценцы. Стаяць было нялёгка, падлога хадзіла, як плыт на вадзе. Цяпер спявалі, кпілі з дружак сваты, на яе Ганну не глядзеў ніхто, як яе не было тут.
як і не яе вяселле. І праўда, можа, не яе, сон толькі. Глупства якое, чаго толькі не прычаўпецца з п'яну, не сон. Не сон. Прапіваюць яе, некаго другога прапілі ўжо. Але, думаючы гэта, яна цяпер не трывожылася, не шкадавала ні аб чым. Усё было абыякавае. Хацелася толькі аднаго — падысці да Валодзькі, дзіўнага, сур'ёзнага малога, якога раней нібы і не заўважала. Яна знайшла ў печцы некалькі коржыкаў, усхвалявана падала малому: «На, вазьмі, паспытай». Ён не адразу ўзяў. Хвіліну як бы думаў, браць ці не браць. Белыя, марымонскія. Ганна не ўтрывала, пяшчотна правяла далонню па яго галаве. «О, ты, беленькі мой!» Наказала абодвум: «Глядзіце ж, жывіце добра, дружненько». Ледь толькі сваты і дружкі перасталі спяваць, за сталамі зрабілася вельмі сумна. Всё было з'едзена, гарэлкі не налівалі. Як не пяліся, не хапіло, прайшло ў Ганнінай галаве. Мабыць, каб не даваць у ганьбу гаспадароў і не марнаваць людзей за сталамі, здагадлівыя сваты абвясцілі, што пара дзяліць каравай. Але раптам заўважылі: прапаў дзесьці Ганнін бацька. Мачыха неўзабаве вярнулася, хмурная, злосная, засіпела ціха Ганне: «Сорам які, на ўсё сяло п'яны, як Міця!» Яна чамусьці скрывілася ад плачу. «За ўсю маю ласку, за ўсё аддзячыў!» «Дзе ён?» — абарвала яе хліпанне Ганна. «За прыгрэбнікам, на калодзе». На дварэ было сыра, холодна і так цёмна, што каб не цьмяны водбліск ад святла з вокон, не пабачыла б і Ганка. Ганна пастаяла трохі, чуючы, як ад свежага ветру яснее галава, дужае цела, стараючыся не паслізнуцца, падалася цераз жоўтыя палосы ў цемру. Бацька, ледзь відны, нават не варухнуўся, калі падышла, быццам драмаў. «Тато, вам пагано?» — схілілася яна над чарнушкам. «А, Гануля!» Бацька пашукаў яе руку, лагодна ўзяў сваю. Ён азірнуўся. «А этай гадзюкі няма?» Ганна здагадалася, пра каго ён пытае, сказала, супакойваючы: «Няма нікога. Пайшлі б вы, тато, дадому. Шукаюць там вас, каравай дзяліць трэба». «Падзелюць, паспеюць». Ён раптам нядобра, з болем гмыкнуў, прамовіў квола: «Ты помніш, дочачко, маці нябожчыцу?» «А еш? Чаму ж не помню? Хадземце, тато, холодно, прастудзіцеся яшчэ, не дай бог». Не даждалася. Ганна пачула ў бацькавым голасе пякучыя слёзы. Не пабачыць, не паплача. «Не трэба, тато. Ці ж я вораг дзіцяці свайму, дочачко? Не вораг, тато. Але не трэба вярэдзіць сябе. Всё добра будзе. Добра?» Ганне здалося, што ён паслухаўся, паспакайнеў. Але праз момант ён забедаваў зноў: «Ой, дочачко ты моя, Ганулечка, пабачыла б усё нябожчыца. Не трэба, тато, всё добра будзе, то вам толькі здаецца так. Выпілі вы трошкі лішне. Шкода мне цябе вельмі. І я вас шкадую, тато. А толькі не думайце нічога паганага. Всё добра будзе. Ці ж вы не знаете свою Ганну?» «Знаю, знаю, а толькі... А знаете, дак не бойцеся і не журыцеся, бо мне маркотна будзе. Чуеце, а?
Чую. Не буду. Бацька пусціў яе руку, выпрастаў плечы. Будьце вясёлы, чтоб и мне было весело. И встаньте, люди ждут недобро. Дайте я приберу вас трохи. Ходем. Ходем, дочачко. Гаворка з бацькам зноў нагнала на Ганну сум. Але яна і знаку не падала нікому на тое, што затаілася ў душы. Увайшла ў хату спакойная, нават вясёлая, лагодна трымаючы за руку бацьку. Нядобра штосьці стала яму, сказала гасцям. Гарэлка, мабуць, не ідзе. Бацька стрымаў сваё слово. На мачыху глядзеў мірна. Бедны падарунак, на які толькі наскараблі грошай картовыя штаны ў пасачку, даў маладому ветліва, зычліва, кіўнуў згодна, калі мачыха дадала: чым багаты, Яўхімко, тым і рады. Не пагневайся. Мне вы і так падарылі, усім падарункам падарунак. Яўхім узяў Ганну за стан. Як ён, відаць, хацеў, каб вакол пачуўся смех. Сарока вставіла: от дак хвала бацьку і маці, ад разумнага дзіцяці. Яўхім схіліўся п'яна. І за етае, за штаны дзякуваць спатрэбяцца. Толькі калі ўнеслі каравай, і трое жанок, пастаўшы на лаўкі, узяліся здымаць з Ганны вянок і завязваць хустку, бацька зноў спахмурнеў, і губы яго смыкнуліся журбою вінаватасцю. Ганна перахапіла позірк яго весела, з любоўю усміхнулася, і ён паяснеў, нібы асветлены яе усмешкай. Клапоцячыся пра бацьку, яна зусім не пашкадавала, што страціла вянок, знак сваёй дзявочай волі, але весялосці, як ні старалася, хапіла ўсё ж ненадоўга, пакуль не падзялілі каравай. Пасядзелі для прыліку трошкі, і сарока тоном знаўцы аб'явіла: от, папілі, пагулялі, пара і выходзіць. Пора уже к другому дому, к суджанаму, к маладому. Госці пачалі вылазіць за сталоў хутка, ахвотна. Наперадзе былі лепшая гарэлка і закускі ўдосталь. Але Ганна не чула крыўды на гэта. Іншае падышло, зноў вяло ў душу жаль, трывогу. Бачыла, бяруцца выносіць скрыню, весці к маладому. Вот і настала пора ісці з дому, ісці зусім, назаўсёды. За старой дубовай скрыняй, што засталася ад маці, пойдзе і яна, пойдзе, і ўжо не вернецца ніколі сюды, як у сваю хату, у свой прытулак. Іншая цяпер будзе ў яе хата, іншы прытулак і іншая доля. Всё, што было дасюль добрае і злое, тут застанецца ў гэтым такім любым кутку. Не, злое тут не застанецца, злога тут, здаецца, ўжо не было нічога. Тут было ёй толькі добрае. А там? Як будзе там? Калі ехала па вуліцы, хоць старалася не глядзець у цемры, краем вока заўважыла: на Васілёвым двары ціха, пуста, і хоць не ўбачыла нікога, хоць госці радасна на ўвесь свет галёкалі, штосьці кальнула сэрца, як пры паглядзе на яго браціка, вінаватае і жывое. Ад гэтага ўсю дарогу амаль не чула, не прыкмячала нічога, толькі і запомнілася, як ужо на карчовым двары, мусіць, прытка зляцеўшы з воза, сарока паслізнулася і ўпала ў гразь, але не разгубілася, борзда ўскочыла, заверашчала: выходь, свякруха губата, приехала невестка богата.
Свякруха і свёкар, якія ўжо стаялі на ганку, добра відныя ў святле, што падала з хаты, запелі наперабой: «Заходзьце, заходзьце, нявестачка моя, людзі ўсе добрыя, пад нашу страху, заходзьце». Глушачыха ўгледзелася ў Ганну, па-мацярынску пацалавала. Тады п'яная, расчуленая мачыха прилипла до гаспадыні. «Ой, сваццячко бо моя, ай, рыбачка ты моя!» Ледзь Ганна, акружаная гоманам і тлумам, ступіла ў цяперашнюю сваю дамоўку. Вінаватасць перад Васілём адразу прапала. Ганна раптам пачула сябе дзіўна няўпэўненай, нясмелай. Ішла з асцярогай, паглядвала неспакойна, быццам баялася непрыемнай нечаканасці. Здавалася, нібы ступіла на кладку, якую невядома як прайсці. Тут усё было такое непадобнае на яе родны кут, і роўная ганарлівая печ, і далікатныя з хітра выразанымі спінкамі пафарбаваныя канапы, і пільныя багі, і халодная карціна за шклом з зялёнымі гарамі і жоўтымі цэрквамі, і дзіўны пах, цеплаваты, душны, што прабіваўся нават праз пах смажэння. Яна ўжо бачыла гэты пакой некалькі разоў, прыходзіла наймацца рабіць, прыносіла мяшок з-пад пазычанага жыта. І кожны раз чула яна цеплаваты пах гэты, кожны раз брала яе тут нясмеласць. Гняло неяк, і хацелася хутчэй выбрацца на вуліцу, на волю. Можа, у гэтым вінаваты былі толькі непрыемныя згадкі, але і цяпер, хоць яна ўступала гаспадыняй, нясмеласць, даўкасць зноў дзіўна агарнулі яе. Ганна заўважыла, што і другія з яе рукі, хто ўваходзіў у хату, таксама прыціхлі, хутка хрысціліся на абразы. «Заходзьце, заходзьце, людзі добрыя!» жвава тупаў, трос сухою галоўкай глушак. «Світы от тут павесіць можна на кручкі, ці от на лаўку кладзіце. Каля печкі на палаці можна», памагала глушачыха. «Кладзіце, кладзіце, і не тапчыцеся, як у гасцях. Туды, бок сталам, адразу заходзьце, садзіцеся. Всё даўно гатова, уже ідзіце. Аге, заходзьце і садзіцеся, дзе каму лепей, спадобней». Але людзі не ішлі, тапталіся каля дзвярэй, каля сцяны, як бы чакалі яшчэ нейкай каманды ці прыкладу якой-небудзь адважнай галавы. «Садзіцеся, пакуль просяць!» Выступіў раптам незаўважаны спачатку в агульным тлуме дубадзел, што стаяў каля акна на вуліцу. Ён стаяў, раскарачыўшы цыркулем тонкія ногі, дробны гарбаносы ў вайсковай гімнасцёрцы, акінуў мутнымі вачыма гасцей і, як у прэзідыум, упэўнена пайшоў за стол. Все моўчкі сачылі за ім. Начальства! «А то, мабуть, гарэлка ўжо ўсохла», адразу падтрымаў яго Яўхім. «Ну, чаго стала, як все адно ў гасцях», зарагатаў, штурхнуў ён пад локаць Ганну. «Праўда ж, бо будьце ўсе як дома», запела глушачыха. «От глядзіце, як Андрейко», кіўнула яна на Крываротага. «Словом, бярыце прыклад з уласці», кінуў стары глушак. «Ідзіце, бо сваток і сваццячко, да дзяцей сваіх. Авечка да ягнята, курачка да куранят», уставіла сарока. Мачыха і Ганнін бацька паслухмяна палезлі за стол, за якім ужо ўладкоўваліся ў куце побач з Крываротым Яўхім і Ганна. Правёўшы іх крыху нібы пад вартай, пасадзіўшы сароку і Пракопа, стары глушак вострым каршунячым позіркам глянуў на іншых. Людзі ўжо не тапталіся каля дзвярэй, разыходзіліся, разбіраліся па лаўках. Ганна сядзела на покуце, всё з той жа нясмеласцю і асцярожлівасцю, якія не ападалі, не адступаліся,
сядзела амаль не варушачыся, нерухомая і прамая, як бы скамянеўшы, глядзела перад сабой. І так жа нерухома ляжалі на каленях яе рукі. Ад няёмкай, лішне прамой, нацятай паставы, ад нерухомасці чулася ёй у целе стома, але яна цярпела, трымалася так, як вучылі яе, трэба было трымацца ў гасцях. Тут, у чужой хаце, ў дзяржаве, дзе цараваў строгі глушак, неяк асабліва адчувалася непарушная ўлада звычаяў і законаў. Дзіўна, якія ўсе тут былі ціхія, паважныя, не толькі не крычалі, але амаль што і не гаварылі голасна, перашэптваліся ці найбольш маўчалі. Адзін дубадзел трымаўся вольна. Адваліўшыся на спінку канапы, засунуўшы рукі ў кішэні штаноў, аглядваў Ганну такім позіркам, што ёй было няёмка. Яна была рада, калі ён адвярнуўся, паблукаў вачыма па гасцях. — А ты, глушак, не промах, — прамовіў дубадзел, не пазіраючы на Яўхіма. — Дзеўка з перцам. — Хто? Моя? З перцам, угадаў. Ганна пачула Яўхімаў смех. — Вока ў цябе з аднаго пагляду заўважыў, угледзеў. Як зірну, на вылёт бачу, што да чаго. Гаворка на гэтым перарвалася, бо падышоў Яўхімаў бацька з пляшкаю, стаў наліваць гарэлку маладым. Пасля Ганны глушак намерыўся напоўніць шклянку дубадзелу, але той узяў пляшку, паглядзеў на фабрычную наклейку, паморшчыўся. — Ты што мне, бацько, етую гарадскую, як усё адно антилегенту, упаўнаважанаму якому? Ён чуў, што ўсе сочаць за ім, і ўжо гаварыў нібы не аднаму глушаку. — Ты мне свойскай куранёўскага вырабу, простай мне, як усяму народу. Дубадзел павёў вачыма па людзях, як бы чакаў адабрэння. За сталамі шумелі прыхільна. Нашай яму, кустоўкі куранёўскай, свой чалавек, па-простаму. Дубадзел улучыў момант, калі шум заціх, крыкнуў асцярожнаму глушаку, які стаяў, вагаўся. — Не бойся, шабету не перакажу. Грымнуў рогат. Яўхім сказаў са смехам: — Дайце, тато, не бойцеся, чулі ж, кажа, што не перадасць у міліцыю. Яшчэ да таго, як глушак управіўся наліць усім, дубадзел падняўся, абцягнуў гімнасцёрку пад поясам, важна пакашляў у кулак. Яўхім крыкнуў: — Ціхо! Улада хоча гаварыць. Хоць адразу стала ціха, дубадзел не спяшаўся гаварыць. — Грамадзяне, жыхары сяла Курані, — заявіў ён, вытрымаўшы належную паўзу. — На даным этапе, калі мы сабраліся тут у дзядзькі глушака і сядзім за сталом, а таксама тут сядзяць маладыя, которые уступают тым самым у сумесную жизнь, Яўхім глушак і яго нявеста, а цяпер уже, можна сказаць, яго законная жонка, хоць яны і вянчаліся ў царкве, а не рэгістраваліся ў сельсавеце, як то раяць савецкая ўлада і бальшавіцкая партія ўсім свядомым элементам. На данном этапе советская ўлада и партия призывая ўсіх сялян, которые своим мозолем робят на земли, организовываться у кооперативы, а таксама, которые могут и у коммуну, кеб, значить, обагульнить все разом. И землю, и коні, и курей, и все іншае, як у Вадавічах. А тых, хто ще не вступіў і честно робіць на сваёй землі сам, советская власть и партия
призывае так рабіць і далей і сплачваць точно ў тэрмін падатак, не чакаць, як каторыя напамінання і пены. Выказаўшы гэтую сваю дэкларацыю, якую госці слухалі хто з пачцівай, а хто з цярплівай увагай, Дубадзел момант перадыхнуў і вярнуўся зноў да маладых. А таму ад імя Алешніцкага сельсавета Юравіцкай воласці жадаю нашым маладым глушаку Яўхіму, яго нявесце, а цяпер жонцы глушак Ганне, каб былі здаровыя і жылі дружна і ў дастатку, як належыць па савецкаму закону. Ён хацеў яшчэ штосьці сказаць, але думка, мусіць, не далася, і ён раптам крыкнуў: «Адным словам, горко!» За сталамі ахвотна закрычалі ўслед за ім, і Ганна зварухнулася, паслухмяна встала. «Кеб жылося і кеб вялося!» — не прамінула ўставіць сарока. Старому глушаку і прамоваў, якой былі непрыемныя, асабліва ў такі дзень напамінкі пра падатак ды камуну, і тое, што чужы чалавек у лес паламаў законны парадак за сталом, адпіхнуў яго гаспадара ў бок, не спадабалася, але ён прымусіў сябе змаўчаць і нават выглядам не паказаць нездавальнення. Хай чорт яго чапае, крыварота гэтага, які ён не ёсць, а улада. Разважыўшы, глушак нават падышоў да кутка, дзе сядзеў Дубадзел, пахваліў: «Разумны ты чалавек, Андрейко, як сказаў, аж заслухацца можна. Калінін чысто». «Калінін далёко, а ён блізко наш», — адгукнулася сарока, цягнучыся чаркай да Дубадзела. «Калінін хоць далёко, ды галава над усім народам, галава, усесаюзны стараста. І ты, Андрейко, галава, усім галавам галава». Дубадзел не стаў спрачацца. Мутным, важным позіркам прайшоў па тварах гасцей, запыніўся на Ганне. Глушак падліў яму ў шклянку і сказаў да ўсіх: «Тут сядзіць у гасцях наша савецкая ўлада. Андрейко, таварыш Дубадзел, наш алешніцкі Калінін. Да кеп ён быў жывы і здаровы!» Глушак узяў ужо да губ шклянку. Ужо госці зашумелі. Кеп быў жывы і здаровы, калі Дубадзел ускочыў, крыкнуў: «Няхай жыве змычка горада сялом!» Пад гул і крыкі адабрэння ён уліў сябе поўную шклянку самагонкі, паставіў шклянку дагары, нібы паказваючы, як трэба піць за такую вялікую справу, да кропелькі. Дубадзел не паморшчыўся, не адразу стаў закусваць, павёў на Ганну задаволеным, ганарлівым позіркам. Ён быў нецвярозы, яшчэ заходзячы за стол, а цяпер, бачыла Ганна, хмель разбіраў яго больш і больш, і яго п'яныя позіркі выклікалі ў яе гідоту. Ёй і так было тут нявольна, нялёгка, гэтыя позіркі дадавалі ёй няёмкасці. Добра яшчэ было, што хоць сядзеў ён не побач за Яўхімам. Але неўзабаве Дубадзел з п'янай адкрытасцю сказаў Яўхіму, каб Ганна села між іх. «Не аднаму табе сядзець з ёй». «А мне што? Няхай каля цябе пасядзіць». Яўхім зарагатаў: «Я не раўнівы». Ён загадаў Ганне: «Перасядзь сюды». Ганна не адразу паслухалася. Думала спачатку, што не будзе прымушаць, зменіць усё на жарт, але ён маўчаў, і ў маўчанні яго чулася упартасць, злосць на яе непаслушэнства. Ён не збіраўся мяняць загад, чакаў, і яна перасела. Што ж, не свая хата, нявольная воля.
Чаго не хотела перасаджвацца? А вам это так важно знать? Вы, бабы, любите, каб мужчина красивый был? А вы не любите красивых женок, а того не знаете, что скалечила меня так за советскую владу? Поляк шаблей ударил под городом Барановичи. Ясно? Человек кроў проливал за советскую ладу. Правильно, глушак. Дубадзел памкнуўся да Яўхіма задаволена, моцна ляпнуў яго. Ганна як магла адхілілася ад пляча, штовхнулася ёй у грудзі, ледзь прамаўчала. Стары глушак падліў гарэлкі, і Яўхім з Дубадзелам чокнуліся. Тады старшыня павярнуўся са шклянкай да Ганны, прымусіў і яе ўзяць чарку. Трэба піць, заўважыў ён. Ганна пачала ставіць чарку на стол, амаль не кранутую. Я выпіла, сколькі хацела. Всё трэба. А калі я не хочу? Всё адно. Госцю гадзіць трэба, не адставаў Дубадзел. Всім не нагодзішся. Гостей унь сколькі, а я адна. І ён адзін. Заўпарціўся Яўхім. Ён такі адзін. Герой начальство. Ну, можа, і адзін, так хай і п'е сабе адзін. А я не хочу піць сам з сабою. Так выпіце з цёткай Сарокай, яна будзе рада. А ён хоча з табою, рачыўся Яўхім. Тады, калі яму так хочацца, няхай пацерпіць да другога разу. А ён цяпер хоча, насядаў Яўхім, шалеючы ад яе ўпартай непакоры. За сталамі ўсе прыціхлі, якія не былі п'яныя, пачулі: наскочыла каса на камень. Яшчэ не згулялі вяселля, а ўжо шчапіліся. Так шчапіліся, што, відаць, і адзін не саступіць, і другая не паддасца. Глядзі, як набычыўся Яўхім. Яму і цвярозаму слова папярок не кажы, а цяпер п'яны, як рысь той. І яна ж белая, толькі вочы агнём гараць. Выпі, прасіпеў Яўхім. Не буду, цвёрда сказала яна. Па тым, як сказала, чулася, што ні перад чым і ні перад кім не пераменіцца. Дубадзел сам паспрабаваў ціхамірыць Яўхіма. Не хоча, ну і няхай. Вып'ем удвух. Ён сунуўся са шклянкай да Яўхіма, але той адвёў яго руку, і яна вып'е. Не буду. Ганна раптам ускочыла, кінулася з-за стала. Адразу ўзнялася мітусня. Адны абкружылі Ганну, якая рвалася з хаты, суцяшалі, супакойвалі, другія трымалі, угаворвалі Яўхіма. Волі багато бярэ сабе, крычаў Яўхім. Слухаць нічога не хоча. Падумаеш, паненка, не буду я тут, не хочу. Не слухала жаночых угавораў Ганна. Дадому пайду, дадому пусціце, дадому. Ціхо ты, ціхо, Ганначко, лагодна сказала мачыха. П'яны ён, п'яны, выпіў, ну, хмелю галаву, і пайшоў, замуціў, п'яны чалавек, чаго толькі не нагаворыць. Выпіў, сама ж бачыш, працверазіцца сам будзе не рады, памагала ёй свякруха. Дадому, хачу дадому, хочу, тато, хадземце дадому. Ціхо ты, ціхо, Ганначко, супакойся. Не ўбівай сабе ў галаву, чаго не трэба. Всё будзе добра, добра будзе, павер. Мачыха зірнула на Ганнінага бацьку, які стаяў побач, гатовы любую хвіліну на падмогу дачцэ. Адыдзі, без цябе разбяромся. Супакойся, Ганначко, всё добра будзе. Не хочу тут аставацца. Дадому хочу. На, от выпі вады халоднай. Ці, можа, ў сенцы пойдзем, астынеш? Хадзем, Ганначко, рыбко. Калі вялі Ганну ў сенцы, мачыха супакоіла. Яшчэ не такое пабачыш. Всякае будзе, пажыўшы. Маладых супакоілі.
прымірылі, пасадзілі зноў разам і рэшту вечара дагулялі, як трэба па закону. Толькі калі госці разышліся і маладыя засталіся адны ў прыціхлай чыстай палавіне, перад шырокім, купленым к вяселлю ў Юравічах жалезным ложкам, Яўхім нагадаў спрэчку, але без злосці, згаворліва. Забываць бы трэба, што нічыя була. Мая цяпер і слухацца павінна б. Не ганьбіць. Помніш, што я табе адзін раз казала? Прамовіла Ганна ціха. Ёй здавалася, што да іх з-за сцяны прыслухоўваюцца старыя глушакі. Што са мной трэба, Кеп по-добраму, по-добраму, ну і цаца ж ты. Як бы Бог знае, дзе расла. Дзе не расла, такая вырасла. Урода такая, і другая не буду. Дрэвы з гадамі мяняюцца, не тое, што людзі. Рэчка вунь, якія алешыны выварочвае. Ты не рэчка, а я не алешына, помні. Хоць і жонка я, не сваёй воляй жыць павінна, а толькі, што по-добраму са мной. Яўхім паглядзеў на яе. Ну, вось жа, скажы ты, упартая. Яшчэ толькі ўвайшла, ўжо камандуе. Але спрачацца не стаў. Прымусіў сябе засмяяцца. Хопіць уже гаворкі ета, і так галава трашчыць. Лажыцца ж мо уже час. У тую ноч, першую ноч замужжа, Ганна доўга не магла заснуць. Адсунуўшыся ад Яўхіма, адвярнуўшыся, стараючыся не чуць, як ён храпе, ляжала яна, спусцелая, стомленая, атупелая ад перажытага, ад нядаўняга гоману, ад самагоннага дурману, ляжала ў душнай цемры, здавалася, забытая ўсімі, пакінутая, адна адзінокая ў цэлым свеце. От і ўсё. Як бы прарываючыся праз туман, думала яна з такой тугою, нібы настаў канец свету. Всё, гаварылі, паўтаралі ёй бясконца ходзікі на сцяне. Што ўсё? Губляла, намагалася яна зноў злавіць сэнс гэтага ўсё і часта не магла знайсці, вярнуць хоць якую яснасць галаве, якая поўнілася непадатным нядобрым туманам. Всё адно, рано ці позна, ніхто не мінае. Прывыкну як-небудзь. Все прывыкаюць, і я таксама. Прадзіраліся часам у галаве важкія, цягучыя думкі, потым зноў усё прападала ў тумане і атупеласць. На двары то адзін, то другі, то абодва разам звінелі ланцугамі, брахалі, вылі сабакі. Адзін басавіта, паважна, другі па-дзіцячы пісклява, але вельмі злосна, аж захліпваўся. Начныя старажы не спалі, пільнавалі глушакова дабро, іх брэх сплятаўся з храпеннем побач, з храпеннем за сцяной, з мерным чыканнем ходзікаў, гукамі, якія ўвесь час напаміналі, што яна ў чужым доме, у чужым жыцці. Прывыкну. Все прывыкаюць, і я, як усе. На трэці дзень, калі вясельны тлум сціх, свякруха разбудзіла яе яшчэ на досведку і сказала: ну от, пагасцявалі, пагулялі, хопіць вылежвацца, трэба свіней карміць. Ганна слова не сказала, усхапілася, стала хутка адзявацца. У канцы гэтага тыдня куранёўцы-алешнікаўцы, якія рабілі грэблю, нарэшце сышліся.
Грэбля была скончана, роўная, шэрая, а там, дзе толькі што скончылі, жоўтая ад свежага пясочку, ішла яна між багны, між згалелага хмызняку ад нізкага куранёўскага берага да шырокага адхону перад алешнікамі, як добры знак чалавечай моцы. Яна ўжо нідзе не перапынялася рудой балотнай тванню, твань мокла толькі па баках, адступіла перад грэбляю, перад чалавечым жаданнем. Дзядзькі з абедзвюх вёсак, сышоўшыся, задаволена пакурылі, пагаманілі, разышліся кожны сваёй дарогай. Праз дзень у нядзелю на адхоне перад алешнікамі сабраліся на мітынг. Народу сплылося столькі, колькі не заўсёды было і на Юравіцкім пляцы ў кірмашовыя дні. Былі не толькі з Куранёў і алешнікаў, але нямала і з Глінішчаў, і з Мокуці, і з іншых сёл. З Юравіч на тачанцы прыехалі на свята Апейка і двое рабочых. Сярод натоўпу там і тут чырванелі весела сцягі, ігралі два гармонікі, басавіта грымеў вялікі бубен, людзі гаманілі, спявалі, жартавалі, людзям было весела. У гэтым натоўпе, можа, аднаго Васіля тачыла туга. Разварушаны агульнай весялосцю, як сам не свой, снаваў ён між людзей, мімаволі чакаючы ўбачыць Ганну. Дзіўнае чуў пры гэтым. І нібы хацеў пабачыць, і не хацеў, злаваў, баяўся, ведаў, што всё з ёй кончана яму, а душа всё трывожылася, як бы спадзявалася яшчэ на штосьці. Замест Ганны ўбачыў Яўхіма. Лепш бы не прыходзіў сюды Васіль. Сэрца заныла балюча, як убачыў карча. Стаяў Яўхім з Ларывонам, вясёлы, рагатаў, увесь аж свяціўся шчасцем. Нават лакаваны чорны казырок, сунуты на бок, шчасліва зіхацеў. У такім настроі Васіль мала чуў, што гаварыў дубадзел, які першы ўзлез на прывезеныя калёсы, што былі замест трыбуны, стаў слухаць толькі тады, як з калёс загаварыў Апейка. Дзядзькі, цёткі, хлопцы і дзеўкі, дарагія нашы таварышы, мы ўсе сягоння сабраліся тут каля грэблі, як на свята. І праўда, хіба ж не свята? От, ляжыць яна роўная, сухая, новая грэбля. У дождж, у слату, зімой і ўвесну едьце па ёй калёсамі, ідзіце пешкі, ідзіце. Не будзеце не толькі што тануць па пояс, а і ногі не замочыце. Не толькі мужчына, дзіця можа прайсці балота цяпер любой парою. Можна хадзіць у школу, можна ездзіць на кірмаш, можна ў госці, адзін к аднаму, абы зажадалася. Вялікая радасць, грэбля, і ўсе мы, ўся воласць, радуемся з вамі і віншуем вас. Апейка перачакаў гул задавальнення. Грэбля гэтая звязвае курані, якія па паўгода, можна сказаць, былі адрэзаны ад другіх сёл з алешнікамі, з Юравічамі, са ўсім светам. Цяпер курані будуць і для алешнікаў. Грэбля — это ого-го, таксама не абы што. Я не кажу, што цяпер дарога ў лес на сенажаці стала ім бліжэйшая. Грэбля гэтая звязвае разам сёлы, лясы, сенажаці. Звязвае людзей з людзьмі. Па такіх грэблях пойдзе ў нашы балоты, ў нашу цемру святло, новае жыццё, культура і дастатак, кніжкі, кіно, трактары. Рабочы, што гаварыў за Апейкам, сказаў толькі некалькі слоў, потым разгарнуў чырвоны сцяг, на якім былі намаляваны з аднаго краю жоўтае поле і жоўты трактар, а з другога жоўтая труба з дымам. Між трубы і поля былі ў моцным поціску дзве рукі. Рабочы перадаў сцяг дубадзелу, па знаку якога гармонікі каля калёс пад важкае бухканне бубна зайгралі «Інтэрнацыянал». Апошнім ад куранёў
стал на колесы Миканор. И он сказал, что бедность и темра закрывают жыццё ў куранях, як раска закрывае балота. Раска заўсёды чапляецца за балота, за ваду, якая не варушыцца, стаіць. Каб разагнаць раску, трэба разварушыць жыццё, і грэбля гэта першая вочка, першы пробліск у моры векавечнай раскі. Трэба, не шкадуючы нічога, не баючыся варушыць балота, затхлае жыццё, і цемра і раска назаўсёды прападуць. Будзе адна чыстая, светлая вада, светлае жыццё. Міканор сказаў апошнія словы асабліва горача, можа, на ўвесь голас, і тым сапсаваў сваю прамову. Хоць ён яшчэ хацеў было, відаць, гаварыць, музыкі дружна ўдарылі марш, хочаш не хочаш, прыйшлося злазіць з калёс. Калі ішлі назад, ужо ў самым канцы грэблі, Васіль убачыў Міканора зноў. З Міканорам быў Хоня. Васіль здагнаў іх, падаўся побач. Ішлі доўга моўчкі, паглыбленыя кожны ў свае думкі. Круціліся белыя снежныя матылі, мякка дакраналіся да твару, раставалі. Раставалі пад нагамі людзей, уся дарога была пярэстая ад чалавечых слядоў. Блізка ад цагельні Васіль не ўтрываў, мімаволі прабег вачыма па глушаковай паласе. Заныла ў грудях. Ажыла, як незагоеная рана, трывожная ноч, надзеі яе і страхі, як бы зноў пачуў пад нагамі цёплую мяккасць свежай разоры. Унь тое месца, дзе наляцеў на яго корч, дзе шчапіліся, качаліся, дзе гразіўся яму чалавек з воласці. Грозьба яго пакуль так і засталася грозьбай, а толькі ўсё скончылася на карысць карчу. Як знарок усё напамінала Васілю ў гэты дзень пра крыўды, пра няўдачы. Грэблю от правялі, прамовіў Васіль з папрокам. А корч, як сядзеў на выгодзе на лепшай зямлі, так і сядзіць. Што яна табе далася, етая яго зямля? Адгукнуўся Хоня. Што? Рассеўся як рэпа на добрай зямлі, ні гадкі, і ўпарадкаванне яму ніпачом, і не зачапі яго, савецкая ўласць сама за яго. Савецкая ўлада тут не вінавата, сказаў Міканор. А не сагналі ж? Сагналі б. Каб не ўлез ты, я вінаваты. Найшлі вінаватаго. Вінаваты. Я ты зубрыч з воласці. Калі заікнуліся адабраць паласу ад глушака, адразу ўрэзаў. Злачынство! Патураць беспарадку, разбою. Трэба вучыць паважаць савецкі закон, і аставілі глушаку, як было. Міканор дадаў з роздумам. Всё адно. Кепы адабралі ў глушака і аддалі каму другому. Мала хто б парадаваўся. Крыўды было б всё адно багата. Всіх не задаволіш адным кавалкам, етым не сакрэт. От чтоб да балота падступіцца, ды асушыць, ды раздзяліць. Слухаць няма чаго, абы пачасаць язык. Я то толькі ў нас дзіво. Балото цэлае, падумаць, і то страшно. Нам усё страшно. Всё выдумка. Нічога. Прыйдзе пара. Недалёка ўжо віднеліся прыцярушаныя снежком, як бы не такія панурыя, як заўсёды, куранёўскія стрэхі. Ты пот Ганну лепей трымаў пры сабе, зачапіў Хоня. Такую дзеўку упусціў. Упусціў, не упусціў, што з таго? Чаго мне было дзяржаць яе? Як я то? Чаго? А так, сам голы, ды яшчэ голую браць на шыю. Это не сакрэт, на шыі не была б, сказаў Міканор. От дзеўка, што вродаю, што рукамі, першая яму на ўсю воласць. Мяне аж зайздрасць брала, што яна з табою. Упусціў. Упусціў. Васіль раптам ускіпеў. Ну, упусціў. Што вам? Міканор сумеўся. Упершыню чуў такі сум.
такі боль у гэтым маўклівым, недаверлівым хлопцу. Каб суцешыць, супакоіць трохі Васіля, сказаў вінавата: «Нічога, можа, яшчэ і не ўсё кончылася. У жыцці не сакрэт, всяляк бывае». Васіль не адказаў.